Вітаю, шановні глядачі. В ефірі Белсат. Ми це вже в ефірі Белсат. Готово. Добрый день, шановныя гледачы. У эфіры Белсат, і мы вядзем жывую трансляцыю з Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе чакаюцца пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй. Я нагадаю, што гэта ўжо другі пратэставы дзень. Павел Севярынец учора па сканчэнні акцыі заклікаў прыходзіць о 12:00 на Кастрычніцкую плошчу, каб працягваць выказваць нязгоду з палітыкай паглыблення інтэграцыі з Расіяй. Я таксама нагадаю, што учорашнія перамовы паміж Александром Лукашенком і Владимиром Путиным у Сочы цягнуліся 5,5 гадзінаў, аднак не былі дасягнутыя такія дамоўленасці, якія дазволілі б сёння паляцець у Маскву двум кіраўнікам дзяржаваў і падпісаць там тую самую праграму інтэграцыйную, тыя самыя дарожныя мапы. Я нагадаю, што іх 31, і хутчэй за ўсё гэта будзе працягваць абмяркоўвацца. Ўжо ёсць паведамленне пра наступную сустрэчу паміж Пуціным і Лукашэнкам, запланаваную на 20 снежня. Пакуль што невядома, няма канкрэтнай інфармацыі пра тое, што Лукашенко вярнуўся ў Менск, але мы будзем абавязкова сачыць за заявамі. Учора яны абодва, і Лукашенко, і Путін, з'ехалі без заяваў для прэсы. Якой-кольвек важнай інфармацыі няма, аднак агульныя словы пра тое, што прапрацоўваць гэтыя дарожныя мапы будуць і далей да 20 снежня. А які план у пратэстоўцаў, які план у тых, хто учора заклікаў людзей выходзіць на плошчу? Я нагадаю, што учорашняя акцыя цягнулася амаль 5 гадзінаў. За гэты час пачалася яна жывым ланцугом, працягнулася на плошчы Кастрычніцкай, на плошчы Незалежнасці і на плошчы Свабоды, пасля чаго людзі зноў вярнуліся сюды, на Кастрычніцкую плошчу. Максімальная колькасць удзельнікаў паводле лічбаў назіральнікаў склала прыкладна 700 чалавек. І вось Павел Севярынец ужо сёння зноў знаходзіцца на месцы, дзе прызначаная акцыя пратэсту супраць інтэграцыі. Мы папросім вас, спадар Павел, на кароткі каментар, калі можна. Мы бачым, што пакуль што літаральна некалькі удзельнікаў акцыі прыйшлі сюды. Распавядзіце, калі ласка, які план на сёння у пратэстоўцаў супраць інтэграцыі? Як мы ведаем, не былі дасягнутыя якія-кольвек дамоўленасці паміж Лукашэнкам і Пуціным. Наступная сустрэча 20 снежня. Што збіраецеся рабіць вы ў гэтай сувязі? Па-першае, зараз мы дачакаемся іншых арганізатараў, тых людзей, з кім мы раімся. У мяне план ёсць, і калі ён будзе падтрыманы іншымі арганізатарамі, мы яго агучым прыблізна ў 12:15, 12:20. Акрамя таго, што Лукашенко не дасягнуў ніякіх дамоўленасцяў, і сёння ў іх, мяркуючы па ўсім, не будзе сустрэчы ў Маскве, праблема нікуды не падзелася. Таму і сёння наш пратэст будзе працягвацца, і, магчыма, 20-го. Калі Лукашенко збіраецца сустракацца з Пуціним. Калі гэта праўда, калі гэтая сустрэча не будзе адмененая, я думаю, мае сэнс пратэставаць і 20 снежня.
Давайте трошки з вами вось так абмяркуем, чаму учорашняя акцыя склалася менавіта так, як склалася. Не было затрыманняў, хаця яна была недазволеная ўладамі, не было ніякіх такіх інцыдэнтаў, яна збольшага прайшла мірна. Чаму гэтак, на вашу думку? На некаторы час інтарэсы Лукашэнкі супалі з інтарэсамі беларускага народа. Незалежнасць гэта шырма, якая дазваляе захоўваць поўную ўладу Лукашэнку. Але адначасова незалежнасць это тое, за што 1000 гадоў змагаліся самі беларусы. І таму вось гэтае супадзенне дала магчымасць і дала, напэўна, пэўныя загады на спакойнае правядзенне учорашняй акцыі і спакойны збор на сёння. Вы бачыце, зараз, дзякуй Богу, ніхто не перашкаджае прыходзіць. Мы чакаем тут шмат беларусаў, таму што вядучыя СМІ паведамілі пра працяг акцыі. І сёння я звяртаю вашу увагу, сёння гадавіна развалу Савецкага Саюза. Это сімвалічны дзень, у які мы збіраемся. Дзень, калі былі падпісаныя Бескулёўскія пагадненні. Так. Бескулёўскія пагадненні. Так. Вось ёсць такі тэлеграм-канал, звязаны з уладамі, называецца «Пул первого». І там публікуюць інфармацыю пра Лукашэнку, пра ягоныя дзеянне нейкую актуальную. І вось учора яны апублікавалі фота жывога ланцугу, калі людзі стаялі ўздоўж праспекту Незалежнасці. З такім подпісам, маўляў, яны выйшлі на падтрымку Лукашэнкі. Што вы пра гэта думаеце і што ўвогуле думаеце вось пра такія спекуляцыі на гэтай тэме? Бо гэтыя людзі, ці яны сапраўды выходзілі падтрымліваць дзеючую ўладу? Видите, махлярство – это лад жыцця. Это тычыцца дорожных картаў, это тычыцца дзяржаўнай прапаганды, таму тут каментавалі людзі адназначна учора з прыступак Палацу Рэспублікі. Я думаю, усе цудоўна чулі. У нас ёсць добрая крычалка, калі мы пытаемся Путін, народ адказвае не, Лукашенко, народ адказвае не. Адказ відавочны. Конечно, это не акцыя падтрымкі Лукашэнкі, это акцыя падтрымкі Беларусі. Лукашенко за 25 гадоў мог стаць патрыархам гэтай нацыі. Калі б ён падтрымаў беларускую мову, культуру, праводзіў рэальныя выбары, ён мог бы перамагаць на іх з ягонымі здольнасцямі. Але, на жаль, ён выбраў іншы шлях. Ён выбраў іншы шлях інтэграцыі, за якую зараз расплочваецца. Ён выбраў шлях хлусні, шлях гвалту. І, канешне, на гэтым шляху адзінае, чаго мы ад яго чакаем, это пакаяцца і мірна сысці. Калі ў 99-м годзе падпісвалі дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы, напярэдадні тых падзеяў выходзілі пратэставаць дзясяткі тысяч беларусаў на вуліцы Менску. Гэта былі вельмі масавыя акцыі, марш свабоды, у якім выбралі ўдзел. Чаму сёлета супраць інтэграцыі з Расіяй выходзяць 700 чалавек? Ведаеце, учора было трохі болей, па маіх падліках было больш за 1000, але гэта не мяняе кардынальна праблемы. Праблема ў тым, што за 20 гадоў рэжым проста біў па галаве беларусаў. Шмат хто з'ехаў, шмат хто вырашыў, будзем так казаць, прыстасавацца да гэтай сітуацыі. Але зараз наша задача той народ, які баіцца, той народ, які спіць, які не адчувае непасрэднай пагрозы, которая навісла над ім у выглядзе Расіі, абудзіць. І гэткія акцыі дапамагаюць абудзіць беларускі народ. Так што будзем працягваць, будзем пратэставаць. Што вы думаеце пра няўдзел часткі вашых калегаў, апазіцыйных палітыкаў у гэтых пратэстах? Пра асабісты няўдзел у гэтым, таму што мы не ўсіх палітыкаў пабачылі учора на плошчах. Магчыма, мы пабачылі не ўсіх, але ведаю, што шмат з іх на важных міжнародных сустрэчах. Я да гэтага з разуменнем стаўлюся. Магчыма, паўдзельнічаюць 20-го, напрыклад, у акцыі, калі кагосьці з сённяшніх арганізатараў арыштуюць, будуць тыя, хто нас заменіць. Таму это асабісты выбар кожнага. Я не буду асуджаць нікога, хто прыйшоў, не прыйшоў. Это несанкцыянаваная акцыя, часам за яе можна атрымаць да 15 сутак. У людзей планы, у людзей сем'і, таму слава тым, хто прыйшоў, дзякуй вялікі тым, хто прыйшоў. Хто не прыйдзе, далучыцца, я думаю, пазней. Скажыце, калі ласка, а вось 20 снежня наступная сустрэча Лукашэнкі і Пуціна, нейкі канкрэтны план на перыяд паміж сённяшнім днём і 20 снежня ці ёсць у вас і ці ёсць у вашых паплечнікаў? Ці збіраецеся вы нешта рабіць вось у гэты прамежак часу паміж 8 і 20? Думаю, што сёння на плошчы мы пра гэта пагаворым. Зараз галоўная задача гэта сённяшні пратэст 8 снежня. Людзі ўжо пачынаюць падыходзіць. Вось, я думаю, што калі мы здолеем, мы сёння ўжо дадзім пэўны план на заканчэнні сённяшняй акцыі, выступім з пэўнымі заявамі. Я ведаю, што арганізатары падрыхтавалі праект заявы на сёння. Будзем рыхтаваць, ёсць планы дзеяння і спадзяюся, што мы пра ўсё гэта скажам. Але зараз это пакуль не ўзгоднена, мы пакуль яшчэ не прайшлі 8 снежня, таму галоўная задача это сёння. Скажыце, калі ласка, вось заклікалі вы ў асноўным на гэтай акцыі выходзіць, а хто арганізатары, хто яшчэ адносіцца да ліку арганізатараў?
Яшчэ малады фронт, рух салідарнасці разам, еўрапейская Беларусь, народная грамада, то бок тыя людзі, якія прафесійна ведаюць, што гэта такое вулічныя акцыі, якія займаюцца, якія ўмеюць. Разам з імі в першую чаргу мы робім. Ну і прадстаўнікі іншых партый рухаў таксама учора былі. Таму я не буду пералічваць усіх, вось асноўныя, з кім мы учора, скажем так, раіліся, з кім учора арганізоўвалі, вось я іх пералічыў. Я думаю, што сёння БХД, рух салідарнасці, народная грамада, малады фронт і іншыя разам прымем, еўрапейская Беларусь, мы разам прымем гэтае рашэнне. Глядзіце, пачатак акцыі быў прымеркаваны на 12:00. Зараз у нас 11:53 і вось вакол пакуль што бачна літаральна некалькі дзясяткаў чалавек. А вось і партыя зелёных з намі. Добры дзень. Вось некалькі дзясяткаў. Ці вы чакаеце такой жа колькасці сёння, як была учора? Насамрэч чакаю. Магчыма, з-за таго, што не дамовіліся Лукашенко і Пуцін, Лукашенко з'ехаў, людзей будзе менш, але в любым разе гэта будзе заўважная акцыя. А можа быць, нават беларускі народ нас здзівіць. Калі была акцыя недармаедаў, я памятаю, што мы у 12 стаялі пасярэдзіне пустой плошчы, гэта было ў прызначаны час, 00. Праз 15 хвілін плошча была амаль запоўненая. То есть беларусы партызанскі народ, яны глядзяць, калі все нормально, яны выходзяць. Хутенька так, пакуль што все нормально, так. Пакуль што все добра, дзякуй Богу. Дзякуй. Гэта быў сустаршыня беларускай хрысціянскай дэмакратыі Павел Севярынец, які пракаментаваў нам учорашнія падзеі і распавёў пра план, які ёсць у палітыкаў апазіцыйных на сёння. Ён будзе агучаны пазней, пакуль што нам не раскрываюць дэталяў, але сказаў Павел Севярынец, што чакае як мінімум такой жа колькасці, калі не болей. Пакуль што з таго, што мы можам пабачыць, гэта прыкладна больш за дзясятак чалавек. Я папрашу аператара паказаць карцінку. Гэтак выглядае цяпер кастрычніцкая плошча. Гэтыя людзі сабраліся тут, каб пратэставаць супраць інтэграцыі з Расіяй, і мы бачым, што з'явіліся ўжо першыя плакаты самаробныя. Дарэчы, учора шмат было таксама такіх крэатыўных плакатаў, расцяжак. Людзі ўжо папрыносілі некаторыя з сабой плакаты. Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Скажыце, калі ласка, што ці можна пабачыць надпіс на вашым плакаце і пагутарыць з вами? Пабачыце надпіс. Гэта бы падрыхтавана ўчора, яшчэ да таго, як я даведаўся, што яны будуць вяртацца ўчора, так? Але гэта актуальна на 20-е. І таму я прыйду таксама сюды 19-го напярэдадні, гэта пакажу а 6 гадзіне вечара. Ці вы ўчора таксама бралі ўдзел у акцыі? Канешне. Ну я ж нармальны. Чаму інтэграцыя, на ваш погляд, паміж Беларусю і Расіяй, чаму гэта кепска, чаму вы пратэстуеце супраць? То бок, як гэта адаб'ецца на вашым жыцці? Я хочу сваю пазіцыю, да? Вось, ззаду моя пазіцыя адносна эканамічнай. Мы не бачылі. За эканамічны саюз Беларусі і Расіі? Толькі на прынцыпах роўнасці. Слухайце, але ў прынцыпе Лукашенко ўчора казаў тое ж самае пра роўныя ўмовы, якіх ён патрабуе ад Расіі. Добра, а што ён казаў тады, калі падпісваў, напрыклад, угоду з Ельцыным? Ну, я вас пытаю, ён марыў быць, условно говоря, монархам, да? Зараз монархам хоча быць Пуцін. Натуральна, што Лукашенку трэба неяк захоўваць сваю ўладу, так? Ну, я не супраць, каб, бо гэта неякім чынам спрыяе незалежнасці, так? Але ён сваім рэжымам нішчыць суверэнітэт. То бок вы выступаеце тут не толькі супраць інтэграцыі, але і супраць... Я выступаю за тое, вот за ніжнія, да? Можете пачытаць. Устаноўчы сход. Калі ў нас скралі выбары, то нічога іншага не застаецца. Скажыце, а вось як вы гэта бачыце? Вось у вас напісана устаноўчы сход. А гэта вы спытайце гаспадара Владзіміра Москевіча, добра? То бок вы падтрымліваеце ідэю кампаніі «Свежы вецер» аб скліканні... Я падтрымліваю, бо гэта альтэрнатыўная ідэя. Я не кажу, што яна перспектыўная, таму што яна файная, але я бачу яе мала рэалізуючай. Складаны для рэалізацыі. Магчыма, будзе сярэдні варыянт паміж адзіным і устаноўчым сходам. Давайте распавядзем нашым гледачам у двух словах, што прапануе кампанія «Свежы вецер» вось гэтай нагоды. Я не прадстаўнік гэтай кампаніі, таму некампетэнтны. Але якія ідэі вы падзяляеце? Склікання канкрэтней чаго? Кропкавыя акцыі,
ну, станоўчы сход і змену рэжыма. Дзякуй вялікі. Як вас завуць? Мікалай Арцькоў. Гаспадар Мікалай, дзякуй за каментар. Мы бачым, што тым часам трошкі паболела ўдзельнікаў. Тут ёсць некаторыя палітычныя актывісты, таксама звычайныя людзі, якія бяруць удзел у сённяшняй акцыі. Прыкладна каля 20 чалавек, каля 20 удзельнікаў цяпер на плошчы. Давайце пагаварым з тымі, хто прынёс бел-чырвона-белыя сцягі з сабой. Дарэчы, учора было вельмі шмат нацыянальнай сімволікі, вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў было, і мы бачым, што вось таксама малады чалавек сёння прыйшоў з бел-чырвона-белым сцягам. Добры дзень. Добрый день. Скажыце, калі ласка, чаму вы прыйшлі з нацыянальнай сімволікай сёння на плошчу? У мяне есть зараз вялікая адказнасць за свае дзеянні, таму што маёй краіне пагражае Расія. Я лічу, што нельга, нам патрэбна незалежнасць, нельга трапляць у гэты палон, гэта натуральная акупацыя, на мой погляд, калі у нас адбяруць нашу зямлю. Скажыце, калі ласка, вось як сфармавалася такая думка у вас? Што паўплывала? Чаму вы пачалі думаць, што гэта акупацыя? У мяне ёсць шмат сяброў з Расіі, якія распавялі мне аб тым, якія абставіны ў іх рэгіёнах, і з іх словаў мне склалася такая карціна, што вось любыя рэгіёны Расіі, яны проста пітаюць Маскву і Санкт-Петербург. І гэта не нейкая федэрацыя, гэта проста натуральна іх землі, з якіх яны збіраюць падаткі. Скажыце, калі ласка, а учора вы ўдзельнічалі ў акцыі? Так, удзельнічаў. А што сказалі, магчыма, вашыя блізкія, вашыя сябры пра гэта? Як яны паставіліся да вашага ўдзелу ў гэтай акцыі? Ну, для іх гэта ўсё страшна, палітыка. Але моя маці мяне падтрымлівае, ну так, у абстрактным сэнсе. Но яна таксама лічыць, што нельга нам ніяк трапляць у гэтую акупацыю. Вось. Увогуле, мае родныя яны баяцца менавіта удзелу ў такіх акцыях. А незалежнасць, мне здаецца, ніхто з беларусаў не хоча губляць. Вось. Ці ёсць у вас такое адчуванне, што больш палітызаванае маладое пакаленне, умоўна тыя, каму да 25 гадоў, больш палітызаваныя, чым нашыя бацькі? Так, мне здаецца так. Мне здаецца, гэта таму, што дарослыя яны проста трымаюцца за сваю працу. Вось. Дзякуй вялікі за каментар, а тым часам мы мусім адцягнуць нашу увагу на супрацоўнікаў міліцыі у форме і ў цывільным, якія папярэджваюць пра тое, што акцыя не дазволена. Убедительно просим вас разойтись. Уважаемые граждане, споры проведения организованного вами мероприятия не разрешены. По-белоруску! По-белоруску! Ну вось толькі што мы назіралі такую сітуацыю, што супрацоўнікі міліцыі папярэдзілі удзельнікаў пра тое, што акцыя не санкцыянаваная, але яны проста сышлі потым адсюль, проста папярэдзіўшы. Не быў ніхто затрыманы, былі толькі папярэджаныя удзельнікі пра тое, што акцыя не санкцыянаваная. Давайце паслухаем, што кажа Павел Севярынец. Самымі рознымі запрашэннямі кудысьці ў міліцыю. Калі хтосьці з вас сутыкнецца з затрыманнямі альбо з праблемамі па працы, абавязкова паведамляйце арганізатарам, мне праз сацыяльныя сеткі і сябрам Маладога фронту, Руху Салідарнасці разам, Народнай грамады, Еўрапейскай Беларусі, іншых партый і рухаў. Мы звяжам вас з праваабаронцамі, і ніводзін чалавек, якога магчыма крануцца гэтыя дачепкі, не застанецца без обороны. Это на всякий выпадок я попередживаю. У большасці выпадкаў досвед таких акций показывает, что терпят организаторы. Мы готовы брать на себе такую отказность, мы готовы сидеть сутки, мы готовы збирать гроши на штрафы для того, каб гэтая акция пройшла. Сёння не толькі дзень, на які Лукашенко и Путин планавалі свае пагадненні. Сёння дзень развалу Советского Союза.
8 снежня 1991 года у Віскулях, у Белавежскай пушчы былі падпісаныя пагадненні аб спыненні існавання Савецкага Саюза. Жыве Беларусь! Менавіта Беларусь адыграла ў гэтым знакавую ролю. Зараз, дарагія сябры, мы пачакаем яшчэ людзей, якія падыходзяць. Я спадзяюся, сёння будзе спакойны, пазітыўны, дынамічны і гучны пратэст. Таксама спадзяюся, што не ўсе з вас ахрыплі ўчора, і ў вас яшчэ засталася сіла у лёгкіх і ў нашых беларускіх горлах. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Прашу вас, дарагія сябры, сённяшні пратэст павінен натхняць. У мяне вялікая просьба да тых, хто трымае сцягі. Пастарайцеся тыя некалькі гадзінаў, якія будзе праходзіць наша акцыя, каб гэтыя сцягі луналі як птушкі, каб яны не проста віселі, а каб яны гралі ў паветры, каб людзі бачылі здалёк, што Беларусь жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэта наша краіна! Гэта наша краіна! Гэта наша краіна! Чакаем, дарагія сябры, чакаем. Некалькі дзясяткаў удзельнікаў акцыі супраць інтэграцыі цяпер знаходзяцца на Кастрычніцкай плошчы. Міліцыянты папярэдзілі іх пра тое, што гэтая акцыя недазволеная. Гэта быў супрацоўнік у форме і некалькі чалавек у цывільным. Ну, цяпер яны стаяць трошкі вось там непадалёк, але пакуль не чапаюць удзельнікаў акцыі. Тут ёсць вельмі шмат зноў бел-чырвона-белых сцягоў. Мы працягнем гутарыць з людзьмі, пакуль Павел Савярынец заклікаў пачакаць іншых удзельнікаў, пачакаць астатніх. Яшчэ ён не агучваў план самой акцыі. Давайте пакуль пагаварым з тымі, хто прыйшоў сёння сюды. Бачым, што раздаюць вельмі цікавыя такія плакаты. Давайте паглядзім разам з вами. Гэта народная грамада раздае, так? Скажыце, а што значыць, давайте пакажам нашым гледачам, каб яны паглядзелі таксама вось. Что это значит? Распавядзіце нам. Так, это народная громада. Нам раздают плакаты, чтобы выразить наш протест в связи с подписанием... Лукашенко Беларуси нужен как рыбе велосипед. Креативно. Креативный плакат. Так, а у вас написано не оккупация. Скажите, калі ласка, чаму вы лічыце, што інтэграцыя гэта раўно оккупация? Мы нарадзіліся ў гэтай стране, мы павінны змагацца за нашу перамогу і не даваць нашу незалежнасць другим странам. То есть, ну, гэтак. Получилось с Крымом. С Крымом это очень печальная ситуация. Я считаю, что так не должно было получиться, потому что какие бы там слова они не говорили про исторические события, что там где-то что-то когда-то было, давно все было давно. Уже пора забыть и пора принять границы, как они есть на самом деле. Спасибо. Дякую і вам таксама за каментар. Тут прыкладна каля 40 чалавек паводле такіх вельмі прыкладных падлікаў. Назіральнікі будуць паведамляць больш дакладныя лічбы, і мы таксама абавязкова паведамім іх вам. Пакуль што працягнем гаварыць вось прынамсі з моладдзю. Бачу, што трымаюць маладыя людзі плакат з надпісам «Незалежнасць». Добрый дзень, тэлеканал Белсат. Мы з вами гутарылі ўчора ці не? Не, вчора не гутарылі. Па-мойму, ўчора не гутарылі, але столькі было ўчора маладзёнаў, з якімі мы пагаварылі, што нават ужо і не памятаю ўсіх асабіста. Добра, скажыце, незалежнасць для вас гэта што? І чаму вы стаіце з такім плакатам на плошчы сёння? Незалежнасць гэта не толькі калі краіна самастойная і суверэнная, гэта таксама калі народ выбірае сваю ўладу, калі людзі вырашаюць, як будзе называцца вуліца, якія будуць законы і гэтак далей. Таму у нас незалежнасці засталося не так шмат,
шмат, колькі магло бы быць і колькі было ў тыя ж 90-е гады, але мы можам загубіць, страціць і тое, што ёсць. Таму я лічу, трэба гэта бараніць і змагацца за гэта. Як вы ставіцеся да існавання саюзнай дзяржавы увогуле? Ну, я лічу, што гэта ўвогуле глупства, не павінна было быць увогуле тады ў 90-е. Зараз гэта адгукнулася і яна мае быць скасавана як мага хутчэй. Як вас завуць? Алесь. Дзякуй, Алесь. А як вас завуць, спадарыня? Дар'я. Дар'я, скажыце, калі ласка, саюзная дзяржава, гэта добра ці кепска для маладога пакалення, для вас? Ну, я плюсаў ніякіх не бачу. Краіна павінна быць самастойнай, нам не трэба ніякіх сяброў, брацкіх краінаў, дзе Расія, я лічу, там ужо занадта блізка вайна. Дзякуй за вашае меркаванне. Я нагадаю нашим гледачам, тым, хто далучыўся да прагляду трансляцыі, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе сабраліся некалькі дзесяткаў удзельнікаў акцыі супраць інтэграцыі. Гэта ўжо другі дзень пратэстаў. Учора людзі пратэставалі 5 гадзінаў і 5,5 гадзінаў цягнуліся перамовы паміж Лукашэнкам і Пуціным. Перамовы гэтыя значнага выніку не прынеслі і невядома, што адбудзецца сёння ў Маскве. Мусіла быць 8 снежня паседжання Найвышэйшага савету саюзнай дзяржавы, па выніках якога мусілі быць падпісаныя інтэграцыйныя дакументы, але звестак пра гэта няма. Перамовы былі вельмі напружаныя, пра гэта паведамляюць і інфармацыйныя агенцыі, і тэлеграм-каналы, звязаныя з уладамі. І мы, канешне, будзем сачыць за ўсімі абнаўленнямі з гэтай нагоды. А пакуль паглядзіце, калі ласка, як выстраіліся ўдзельнікі акцыі з плакатамі самаробнымі. Некаторыя з плакатаў гэтых мы бачылі учора, некаторыя з'явіліся сёння. Павел Севярынец сказаў, што чакае збору іншых удзельнікаў, каб агучыць план акцыі на сёння. Раней ён сказаў тэлеканалу Белсат, што плануе працягваць як мінімум некалькі гадзінаў сённяшнюю акцыю. І давайце пагаварым. Нашыя калегі-фатографы здымаюць, і можам мы падысці. Вось, гаспадарыні, добры дзень, як вас завуць? Ірина. Ірына, скажыце, калі ласка, што значыць ваш плакат? Як можна гэта патлумачыць? Чаму «Бывай Россия»? Ну, это значит, что я против того, чтобы мы объединялись с Россией. То есть я этого не хочу, и я делаю все, чтобы этого не случилось. И пытаюсь показать людям, что можно выйти и также сказать, что они не хотят, а не просто сидеть и писать, что ничего не будет, зачем выходить, вы с плакатом постояли, и что изменится. Скажыце, калі ласка, што вы думаеце пра арганізатараў акцыі? Вось пра тое, як гэта ўсё зладзіў Павел Севярынец ды іншыя палітыкі, палітычныя рухі. Ці іх роля для вас увогуле значная тут? Конечно, значная. Я очень благодарна им за то, что они это организовали, что они собрали большое количество людей, что они это провели так, что, в принципе-то, никого не задержали, ничего такого не произошло. То есть это очень здорово, что они собрали столько людей, что люди вышли, несмотря на то, что они боятся или не видят в этом вообще никакого смысла. Дзякуй, Ірына. Добрый дзень, спадарыня. Скажыце, калі ласка, вашыя ўражанні ад учорашняй акцыі, калі вы там былі? Ну, я восхищаюсь теми людьми, которые пришли на площадь отстоять незалежность. То есть эти люди понимают и ответственно относятся к сдаче свободы нашей краины, так? Хотелось бы, чтобы и власти также ответственно относились к свободе Беларуси и к ее незалежности, а не танцевали и не плясали перед правителем, который размахивает трубой, пусть газовой или нефтяной, или еще там какой-нибудь найдется у них еще какие-нибудь трубы. Но, короче, чтобы за незалежность, за независимость, чтобы власти наши развивали свою, знали цену этой незалежности, чтобы они развивали свою страну, благосостояние своего народа. А не было бы так, что власть ради власти, чтобы эта свобода страны Беларуси нужна была бы им только ради собственной выгоды. Спасибо. Як ваше ім'я? Галина. Дзякуй, Галіна. Працягваюць збірацца ўдзельнікі акцыі. Ёсць вельмі шмат такіх
цікавых расцяжак, плакатаў. Вось паглядзіце, я за незалежнасць. Скажыце, калі ласка, чаму сёння вы тут? Я сёння тут, па-першае, таму што маю выходны дзень, а па-другое, у сувязі з тым, што 2 тыдні таму мы толькі-толькі па-сапраўднаму пахавалі каліноўскага паўстанцаў, і яны ўжо адпачываюць не пад зямлёй, не без могілак, і яны толькі знайшлі супакой і адчуваюць, што мы павінны працягваць іх справу, захаваць нашу незалежнасць, бо калі мы гэтага не зробім, той супакой, які яны 2 тыдні таму атрымалі, яны зноў могуць страціць. Дзякуй вялікі. Скажыце, вы самі зрабілі гэты плакат? Не сам, мне яго далі падтрымаць. Дзякуй. Сябры, мы ведаем, што учора не адбылося ніякіх пагадненняў. Мы ведаем, што сёння яны нічога не падпісваюць. І ў нейкім сэнсе наш учорашні пратэст спрацаваў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Сябры, сцягі лунаюць. Давайте зробім так, каб сцягі луналі. І давайте гукнем на всю силу своих грудей. Живе Беларусь! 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 Цудоўна. Дарагі сябры, зробім невялікую пераклічку, якую мы рабілі таксама і ўчора. Ці ёсць тут людзі з Гомеля? Павел Сверынец нагадвае, што ёсць таксама ўдзельнікі з рэгіёнаў, яны былі і ўчора, людзі ехалі з розных гарадоў. Магілёў! Берасце! Гародня! Менская область! Менск! О, Менчуки великий, дякую вам! Барановичи! Ёсть! Дорогие сябры, калі ласка, падыходзьце, калі ласка, да чалавека, у якога ёсць цудоўны невялікі баннер «Я за незалежнасць», вы зможаце атрымаць такія ж самыя баннеры, ці таксама налепкі, якія распаўсюджваць па Беларусі. Яшчэ чакаем 5 хвілін і пераходзім на месца нашага мітынгу. Верым! Можам! Пераможам! Верым! Можам! Пераможам! Верым! Можам! Пераможам! Верым! Можам! Пераможам! Людзі скандуюць традыцыйныя лозунгі «Жыве Беларусь», «Верым, можам, пераможам» і слухаюць Паўла Сверынца, які вось толькі што прамаўляў у мегафон. Давайте паслухаем, які ўсё ж на сёння план акцыі. А цяпер вось просіць паказаць далоні Павел Сверынец. Зараз гэтымі далонямі мы зробім тое, што рабілі ісландцы. У нас это вельмі добра пайшло. Магчыма, беларускі народ трошкі падобны на вольналюбівы народ ісландскі. І спрабуем рабіць так. Калі гукаем «Жыве Беларусь», падхлопваем. Так? Згода? Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Скажите, калі ласка, чаму вы супраць інтэграцыі Беларусі і Расіі? Ну, Россия не показала ничего. И коли бы там было добро, наверное, б сами тягнулись бы все былые республики. А так бандитизм. Ну, вчера были хлопцы с России и так само казали, что не стоит туда идти. То есть это лепш за все кажется. А вы з якого гораду? Я з Мінску.
Скажите, а что думают вокруг вас, ваша семья, ваши сябры про интеграцию с Россией? Про інтеграцію всі так само, но з сябрами тяжко. Вони кажуть, іди на вибори, потім розкажеш, їдеш у Вільню, потім розкажеш. Зараз так само, то есть мне уже надокучило это. Пусть сами приходят. Я сейчас встреча с Алексеевич на следующем тыдне. Я вот так запишитесь хоть туды. И так само пойдешь, расскажешь. Вот так немагчимо достучаться. Вам доводится ходить повсюдно и распроводать сябрам? Нет, я не потому, что я сам хожу. И вообще шукаю пошуки, как достучаться. И бачу, что только дети могут это зараз зробить. Был приклад, что я пришел с внучкой, и она догукалась до народу. Одразу почула, что не так, и потом змінилась. Сколько годов вашей внучці? Не понял. Сколько годов вашей внучці? 12. Вот я понял, что это узрост, коли народ прочипается. Так мне кажется, что ты затримал тут гроши, отримал. Тебе же заплатили. Они же не верят, что можно пойти самостойно. Понимаете? А дитя может еще нечто сказать, что задумается народ. Дякую велике. Живе Беларусь. Тисяча людей глядели стріми з акціями. Нагадываю, Павел Северинец, што глядзелі стрымы з акцыяў вельмі актыўна учора. Я спадзяюся, глядзяць і цяпер нас. Долучайся! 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 Живе Беларусь! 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 Я нагадаю гледачам, якія далучыліся да нас цяпер, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы ў Менску, дзе цяпер сабралася прыкладна сотня удзельнікаў ужо. Яны стаяць пасярэдзіне плошчы, пакуль што невядома, ці збіраюцца яны кудысьці рухацца далей, але давайте пагаварым з людзьмі яшчэ. Добры дзень. Дзень добры. Скажыце, калі ласка, чаму сёння вы выйшлі на гэтую акцыю? Чаго вы хочаце дамагчыся гэтым? Ну, мне соромно то, что учора не был, не было магчымасці. Но я долучыўся таму, што мару пра незалежную Беларусь, Беларусь без России, вельмі шмат людзі ўжо настраждаліся. Ну, таксама і моя сям'я ўжо колькі стагоддзяў. Таму што і Россия і да гэта была, і пры царызме. Ну, я выйшаў таму, што гэтага далейша не спрацягвалася, і мои дзеці былі вольнымі ад гэтага ўсяго. Дзякуй. Дзякуй вялікі вам. Павел Северинец заклікае, каб людзі, тыя, хто сёння выйшаў на плошчу, патэлефанавалі сваім сябрам, знаёмым, каб они таксама запрасілі іх сюды. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Паглядзіце, калі ласка, колькі іх цяпер. Папрашу аператара паказаць, колькі цяпер чалавек сабралося, каб вы разумелі, колькасць гэта не столькі, як было на пачатку акцыі учора, але гэта ўжо дакладна сотня удзельнікаў на дадзены момант. Не союзу з країною агресором. Добрый дзень, телеканал Белсат. Як вас зовут? Люся. Люся, скажите, калі ласка, чаму вы выйшлі пратэставаць супраць інтэграцыі з Расіяй? Чаму вы ўдзельнічаеце ў гэтай акцыі? Тому што гэта не патрэбна нашай краіне, не патрэбна беларусам. Калі глядзець нават на апытанкі, которые, тыя ж СМІ праводзяць на вуліцах, тое, што мы абмяркоўваем сярод сваіх знаёмых, сяброў, сярод людзей, з якімі мы проста кантактуем у свеце, ніхто не хоча гэтай інтэграцыі. Нават старэйшае пакаленне, которым уже 70, яны пачынаюць казаць, што добра, калі кожны жыве па-свойму. Мы розныя народы. Скажите, калі ласка, што вы думаеце пра такі фармат супраціву інтэграцыі, пра вулічныя акцыі, пра пратэсты на плошчы, наколькі гэта эфектыўна, на вашу думку? Ну, вы бачыце па колькасці людзей, што нешта зусім неэфектыўна, і людзей менш, чым учора. Мы учора не былі,
Вось, а сёння прыйшлі, і тут так мала людзей, значыцца, нешта трэба мяняць, я не ведаю. Ютуб-блогераў трэба запрасіць, тады моладзь прыйдзе. А хто вам падабаецца з ютуб-блогераў? Не, мне ніхто, я ж не моладзь. Ну, маладых людзей, каб запрасіць больш. Вось. Маладых, а колькі вам гадоў? 29. А, ну гэта яшчэ маладосць. 20гадовых трэба запрашаць. Дзякуй вялікі. Тым часам я нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы, і цяпер Павел Севярынец пачаў рухацца да Палацу Рэспублікі, і паводле дадзеных маніторынгавай місіі Control-By 270 чалавек тут. Вось трошкі мы ў нашых падліках памыліліся, аказалася іх больш за 200. 270 чалавек — гэта дадзеныя маніторынгавай місіі Control-By. А я нагадаю, што вы можете сачыць за усімі абнаўленнямі і на нашым сайце belsat.eu, дзе будзе з'яўляцца ўся актуальная інфармацыя. Людзі падыходзяць да прыступак Палацу Рэспублікі. Давайце таксама пройдзем разам з імі, ды паглядзім, што будзе адбывацца далей. А учора падчас спробы людзей устаць на прыступкі Палацу Рэспублікі адбылася невялікая штурханіна. Паглядзім, як гэта будзе выглядаць сёння. Міліцыянты ёсць, прысутнасць іх значная, і форме ў цывільным, але пакуль што без інцыдэнтаў. Просим вас подойти сюда и занять место на присутствии. Те, у кого есть плакаты по-белорусски, по-английски, по-российски, на інших мовах. Калі ласка, подыходьте сюда ближей. И вельми просим вас разместить эти плакаты так, каб яны были бачныя прессе и блогерам. Гэта будет означать, что тыя плакаты убачыць уся Беларусь и увесь свет. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Не шкадуем далоняў! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Пошли с молитвой. Почекайте, да, мы еще не починаем. Прыйшоў сюды таксама і святар аўтакефальнай царквы, каб пазней прачытаць малітву, а пакуль што працягвае прамову Севярынец. Коля уже зараз у нас ёсць шаноўныя выступоўцы. Мы вельмі просім выступоўцаў падыходзіць бліжэй на прыступкі і вельмі просім вас таксама падысці трошачкі бліжэй. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Конечно. Ой, 270 удзельнікаў цяпер на плошчы Кастрычніцкай, працягваюцца прамовы з прыступак Палацу Рэспублікі. Я нагадаю, што пратэстуюць сёння людзі супраць інтэграцыі з Расіяй. Беларусам. Прамаўляе Вячеслав Сюшык. Наши продкі заўсёды воевали. І заўсёды, калі пачыналася любая бітва, гучала молитва до Бога, бо мы хрысціянскі народ. Таму я вельмі прашу святара беларускай автокефальнай православнай царквы отца Леонида прочитать молитву. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аминь. Отче наш небесный, хай святится имя Твое, хай буде владарство Твое, теперь завсёды на веки веков. Отче наш небесный, да благослови наш люд белорусский, как мы мирно, годно жили в своей незалежной родине Беларуси, Литве, и славили имя Отца и Сына и Святого Духа.
Аб Господь Бог рятував наш народ, ад усього лихого й лукавого. Працягвае гучаць малітва, моліцца святар беларускай аўтакефальнай царквы Леонід Акаловіч, чытае малітву, слухаюць яго прыкладна 270 удзельнікаў акцыі. Дякую велике. Працягваюць прамаўляць палітыкі. Сёння, 8 снежня, спаўняецца 28 гадоў з тых пор, як на гэтай зямлі у Белавежскай пушчы быў развалены Савецкі Саюз. Бязбожная чырвоная імперія, якая забіла дзесяткі мільёнаў сваіх грамадзянаў, рухнула ў Беларусі. І мы верым у тое, што новы саюз, які спрабуюць зляпіць такія ж самыя бязбожныя і хлуслівыя правадыры, рухне у нашай краіне. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сябры, учора у Расіі Лукашенко і Путін не змаглі дамовіцца пра нейкія сакрэтныя пратаколы і дарожныя карты. Дзякуй Богу! І я думаю, трэба падзякаваць тым людзям, якія былі тут учора, і тым, якія прыйшлі сюды сёння. Жыве Беларусь! Дзякую усім, хто маліўся. Дзякую усім, хто перажываў, хто рабіў усё, што мог. Незалежнасць! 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 Дорогие сябры, зараз слово легендарному человеку, які калісьці написаў эссе про незалежнасць. Незалежнасць гэта. Я прошу выступить на гэтай сустрэчы Владимира Орлова. Пакуль Павел Севарінец перадаў мікрафон Владимиру Орлову, з'явіліся зноў супрацоўнікі міліцыі, якія прайшлі ўздоўж шэрагаў людзей і папярэдзілі іх пра тое, што акцыя не санкцыянаваная, і таксама заклікалі людзей разысціся. Пакуль што вось так выглядае. Тут ёсць супрацоўнік у цывільным, таксама супрацоўнікі міліцыі ў штатскім, у цывільным. Толькі што папрасілі супрацоўнікі міліцыі людзей разысціся, а ўдзельнікі акцыі скандуюць ганьба. Давайте паслухаем, што тым часам кажа вядомы беларускі пісьменнік Владимир Орлов. Курдами, прихильниками незалежности Шотландии. Громче! Это? Давайте подойдем ближе, сапраўды. Папрасілі падысці бліжэй удзельнікаў акцыі. Я нагадаю, што прамаўляе Владимир Орлов. Дорогие сябры, мне в моем житті выпало сустракаться каталонцам. Не можа у другі раз пачаць сваю прамову Владимир Орлов, таму што з'яўляюцца міліцыянты ў цывільным і пачынаюць
ім пачынаюць скандаваць ганьба, і вось вы можаце ўбачыць, што пачынаецца лёгкая штурханіна. Дай проходит, не звертайте уваги. Это мелкие провокации от мусоров. Шановні сябри, Кареласка, я закликаю... Іх проста папярэдзілі пра тое, што акцыя не санкцыянаваная. Працягваюць папярэджваць міліцыянты. Дорогие сябры, мне в моем житті выпало сустракаться с каталонцами, с басками. Ганьба! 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 Вось вы бачыце, што адбываецца штурханіна. Прэч, москаль! Сітуацыя выглядае наступным чынам. Кожны раз, калі міліцыянты праходзяць уздоўж пратэстоўцаў, пачынаецца лёгкая штурханіна і ім крычаць ганьба. Міліцыянты не спыняюць праходзіць. Калі раней яны папярэджвалі пра тое, што акцыя не санкцыянаваная, то цяпер яны пачынаюць рабіць гэта літаральна кожныя некалькі хвілінаў. Міліцыянтаў адразу абступаюць, ім скандуюць ганьба. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Весело! Иди твоего хозяина, зачем разводишь? Скажите, ці быў хтосьці затрыманы? Ці вам вядома, ці затрыманы хтосьці? Не, мы ничего не знаем. Мы только подошли. У нас права, які нашкодзяць у правядзенні акцыі, але людзі не пусцілі гэтых людзей, людзі не пусцілі міліцыю. Я пытаўся ў маёра, каму ён служыць, каму ён даваў прысягу, ён не змог пра гэта адказаць. І зараз спадар Владзімір Арлоў спакойна працягвае нашу сустрэчу. Скажыце, ці быў хтосьці затрыманы ці не? Не, пакуль мы не бачым затрыманых. Не, слава Богу, не. Пакуль што вось так выглядае сітуацыя. Міліцыянты папярэджвалі, што акцыя не санкцыянаваная, адбылася штурханіна. Вы можаце цяпер паглядзець, як стаяць удзельнікі акцыі. Яны сталі ў такі міні-жывы ланцуг, каб не даць міліцыянтам перашкодзіць праводзіць сустрэчу, праводзіць акцыю. Скажите, калі ласка, дзеля чаго вы так выстроились? Каб не пусціць міліцыянтаў? Так, чтобы не пустить провокацию. Але вы готовы як бы до такого супраціву? Так. Не трэба называць гэта супрацівам. Ніхто нічога не супрацівіць. Просто стаім. Не ведаем, чаго так сабрались, ось узялі за руки, не разумею. Что... Да, никто не просто не трэба перашкаджаць. Тут людзі сабраліся, каб абмеркаваць тое, што ўжо хвалюе кожнага беларуса. Так можна сказаць. Сапраўднага беларуса баліць сэрца за радзіму, і вот яны прыйшлі тут сапраўдныя патрыёты. А тыя людзі, якія вот перашкаджаюць, гэта здраднікі, якія саміх яны хаця давалі прысягалі гэтай краіне, но бачыце, як робяць правакацыі. Дзякуй. Вось такое меркаванне ў гэтых людзей, якія ўсталі ў такі невялікі жывы ланцуг, каб, наколькі мы разумеем, абараніць выступоўцаў і не дазволіць міліцыянтам перашкаджаць праводзіць акцыю. Давайте вернемся да прамоўцаў на прыступкі Палацу Рэспублікі. А нашым гледачам я нагадаю, што адбываецца акцыя супраць інтэграцыі з Расіяй, і цяпер прамаўляе пісьменнік Владзімір Арлоў. Вернемся да яго, вернемся да прамоўцы, паслухаем, што ён кажа. Ці новай мадэлі гумовага дручка. Незалежнасць – гэта калі твой сын прынёс са школы 5 па гісторыі, і ты хваліш яго за гэтую 5, бо ведаеш, што ён атрымаў яе не па тым прадмеце, дзе вучаць пра лядовыя пабоішчы і перамогу калектывізацыі.
а потым, дзе вучаць пра Грунвальдскую бітву, якая ўратавала твой народ ад смерці, і кажуць праўду пра ўладу, што расстраляла твайго дзеда і задушила голадам твою бабулю. Читая свое эссе про незалежность, вядомое эссе про незалежность, Владимир Орлов. І пасля ветлівыя дзядзькі ў цывільным не запрапануюць табе падрабязна напісаць, дзе і што вы пілі, каго пры гэтым лаялі. Незалежнасць – гэта калі ніхто не страшыць цябе, што твой народ не зможа выжыць без вялікага старэйшага брата, бо не мае сваіх баксітаў ці алмазаў, і ты разумееш, што зусім дарэмна шкадаваў гаротных галандцаў ці бельгійцаў, якія не маюць ні баксітаў, ні алмазаў, ні нават старэйшага брата. Незалежнасць – гэта калі на Божай пасцелі ведаеш, што пасля таго, як ты памяняеш гэты свет на лепшы, на месцы царквы ці касцёла, дзе цябе хрысцілі і дзе ты венчаўся, не выкапаюць сажалку з брудным лебедзем і не пабудуюць басейнамі 28-го з'езду КПСС, а могілкі, дзе будуць спачываць твае косці, не знясуць і не ператвораць у закіданы пустымі пляшкамі парк культуры і адпачынку імя таварыша Гарбачова. Незалежнасць гэта калі ад нараджэння да скону пачуваешся сваім чалавекам на сваёй зямлі. Я веру, што калі-небудзь так будзе, бо іначай проста не варта жыць. Гэта было напісана ў 90-м годзе. Цяпер мы маем сваю незалежную дзяржаву. Няўжо мы аддадзім яе? Ніколі. Жыве Беларусь! Жыве! Владимир Орлов! Незалежность! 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 Сябры, нас робіцца ўсё больш. Людзі падыходзяць. Міліцыя адступіла. Калі я запытаўся ў маёра, які спрабаваў сарваць нашу сустрэчу, каму ты служыш, каму ты даваў прысягу, ён так і не змог адказаць. Але мы з вами добраахвотнікі, якія далі прысягу абараняць сваю краіну. Гэта наша краіна! Гэта наша краіна! Гэта наша краіна! Гэта наша краіна! Наша краіна! І паколькі гэта наша краіна, давайте скажем, што мы не хочам ніякіх савецкіх саюзаў, ні ў тым выглядзе, які ён быў, ні ў якім-небудзь Прыкладна 300 удзельнікаў цяпер на Кастрычніцкай плошчы пратэстуюць супраць інтэграцыі з Расіяй. З імперскай Расіяй! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Дарагія сябры, а зараз для выступу з зачитваннем праекту рэзалюцыі нашага сходу я прашу выступіць аднаго з лідараў Мінскай весны 96, Мінскай весны 97, аднаго з кіраўнікоў БНФ, хроснага бацьку маладога фронту і заснавальніка руху салідарнасці разам Вячеслава Сівчыка. Калі ласка. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Шановні сябры, шановне гаспадарства, сёння 8 снежня. І бачыце, оказывается, что менавіта гэта наше свято. Бо 28 годов тому назад на нашей земле был забит осиновый кол в империю зла. Спробовали они до нас подмазаться, спробовали навесить гвалтовно белорусскому народу нелегитимную союзную державу. И рассосались, бо всему будет конец. И то, что до 8 снежня два гэтых человека, Лукашенко и Путин, еще нават не домовились, это показчик, что с Беларусью все будет добро, коли только у белорусов хопит воли. Промовляє тепер Вячеслав Сівчик. Тому
Великий дякую вам. Кіраўнік руху «Солідарнасці разам» дзякуе усім, хто сабраўся тут, а тут цяпер 300 чалавек. Як мінімум, гэта дадзеныя назіральнікаў. Вы белорусы, и вы не дадите сдать нашу краину оккупантам. Давайте паглядзім, які цікавы плакат вось там з'явіўся. Тут напісана: «Толькі тады зажывеш шчасліва, калі над табою ўжо маскаля не будзе». Давайте паговорим з тымі, хто трымае гэты плакат. Добрый дзень. Дзень добрый. Скажите, калі ласка, што вы хацелі сказаць гэтым плакатам, чаму прынеслі яго сёння сюды? Што гэта за цытата такая? Распавядзіце нашым гледачам, калі ласка. Так, гэта не я сказаў. Гэта сказаў Кастусь Каліноўскі. Вось, ён калісьці выпускаў мужицкую праўду, так? Вось, і там пісаў лацінскімі літарамі, таму ягоны выраз я напісаў лацінскімі літарамі. Яны, правда, не тых часоў, калі пісаў Каліноўскі, там больш был польская графіка, скажем, вось, а тут больш абсучасніў. Толькі літаркі абсучасніў, а так сутнасць ягоная. Скажите, а вы прыйшлі сюды з сям'ёй сваёй, са сваімі сябрамі ці з кім? Не, патрэбны быў мне сын, але ён дома застаўся. А што ён думае пра інтэграцыю з Расіяй? Сын? Не, вядома, што ён супраць, але і ён бы тут стаяў бы побач, але трэба было вучыцца дома і застаўся. Так, але ваша сям'я супраць інтэграцыі з Расіяй, так? Так, моя сям'я ўся беларускамоўная, так што ў Расіі беларускай мовы не дапускаецца. Яна ў расійскай імперыі знішчаны усе мовы апрача расійскай, так што нас чакае такі ж самы лёс. Скажыце, а вось вы самі вырабілі гэты плакат? Гэта я напісаў калісьці. Ён быў недавно ў Вільні на перапахаванні Каліноўскага. І я думаю, што ён даволі актуальны на сёння тут. Дзякуй вялікі за каментар. Як вас завуць? Мяне завуць Гэнік. Спадар Гэнік распавёў нам, што значыць плакат, які ён сёння прынёс сюды. Ён яго вырабіў адмыслова пад перапахаванне парэшткаў Каліноўскага, якое адбылося 22 лістапада ў Вільні. І вось сёння ён прынёс гэты плакат сюды на пратэсты супраць інтэграцыі. Я нагадаю нашым гледачам, што цяпер тут прыкладна 300 удзельнікаў. Вельмі шмат нацыянальнай сімволікі, ёсць бел-чырвона-белыя сцягі, ёсць лагатыпы некаторых палітычных партыяў і рухаў, і прамаўляюць цяпер палітыкі, імправізаваны такі мітынг на прыступках Палацу Рэспублікі. Давайте паслухаем, што кажа пра людзей у цывільным Вячаслаў Сіўчык. Міліцантаў і прадстаўнікоў іншых сілавых структур. Хочу звернуться до вас. Вы так само белорусы. И не забывайте, коли ласка, что вы не гинули за прошлые 25 годов на Кавказе, в Чечне, в Сирии и на Донбассе только дякуючи тому, что были завсёды белорусские патриоты, які, не глядячи на репрессии, выходили на улицы и площади Минска, как засведчить, что Беларусь есть. Так, у вас сегодня есть оправдание. Режим загнал белорусский народ в такую бедность, что есть питание, а где же нам работать? Долой Лукашенко! Олег! Долой Лукашенко! Хватит с него! Хватит! Народ кричит! Народ кричит! Ёсць такія воклічы з народу, з натоўпу. Людзі крычаць «Долой Лукашенко». Добрый день! Здравствуйте! Калі ласка, як вас завуць, спадар? Николай! Спадар Миколай, скажите, калі ласка, чаму вы выгукнули вось «Долой Лукашенко»? Чаму сёння вось такія настроі у вас? Чаму? Докладываю. 50 лет назад я заселился в дом, в котором проживаю на сегодняшний день.
в этом дому, который должен уже под снос пойти, не произведено никаких ремонтов, ни каких-то вот, ну, каких-то хотя бы визуальных таких каких-то проблем. Вот все то, что касается меня за 400 тысяч пенсии, вот я, ну 400, я извиняюсь. Вот немагчыма нічога зрабіць за такія грошы, так? За такие гроши, девчонка, низкие пенсии, так тому вы супраць Лукашэнкі? Тому что только на словах Лукашенко нечто робить. А на самом деле заводской район нужно восстановить. Чему? Потому что он старый, потому что он будет проезжать вот здесь, вот эти дома нужно подкрасить. Он будет здесь вот ехать. Дзякую вялікія. Вось такія меркаванні гучаць з натоўпу. Кажуць людзі, што незадаволеныя яны нізкімі пенсіямі, то бок не толькі супраць інтэграцыі гучаць лозунгі, але таксама і супраць Лукашэнкі, супраць дзеючай улады, незадаволеныя людзі сацыяльным становішчам. Давайте вернемся да прамоўцаў на прыступках Палацу Рэспублікі, дзе працягваецца мітынг супраць інтэграцыі, на які паводле падлікаў назіральнікаў сабраліся прыкладна 300 чалавек. Тому закликаю до активности. Обороним Беларусь. И Беларусь уратует белорусов. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! А теперь я вельмі просил бы сустаршынёў руха солидарности разом Алену Толстую зачитать падрыхтаваны тэкст резолюции сегодняшнего нашего схода на площади Клиновского. Калі ласка, спадарыня Алена. Цяпер будзе прамаўляць Алена Толстая з руху солидарности разом. Только натискать треба, Алена. Так не будет шумно. Вы неправильно тримаете, вот сюда треба натискать. Вам. Не сюди, не сюди. На большой Поднесите микрофон. Мы, громадяне Республики Беларусь, выказываем свой категоричный протест супраць так званой глубокой интеграции с Российской Федерацией, подписания дорожных картов и заявляем об нелегитимности любых пагадненняў, якія падпішуць прадстаўнікі сённяшніх кіруючых рэжымаў Республики Беларусь и Российской Федерации. Усе дамовы, секретные протоколы под прикрытием союзной державы, подписанные диктаторами Лукашенко и Путиным и их доверенными особами, не будут вызнаваться нами, громадянами Республики Беларусь, и мы не будем им подпорядковываться. Закликаем международную супольность проявить солидарность с белорусским народом, признать нелегитимными любые пагаднения поміж диктаторскими режимами Лукашенко и Путина у межах так званой союзной державы и увести додатковые санкции у выпадку подписания гэтых пагадненняў. Белорусскому народу потребны не некие союзы с краиной-агрессором, а вяртанне правоў и свободаў, прописанных у нашей Конституции, у тым ліку права обирать уладу. У белорусского народа хопіць силаў оборонить незалежность и домагчыся вяртання своих правоў и свободаў. Я нагадаю нашим глядачам, что промовляет теперь Алена Толстая из руху солидарности разом. Она зачитала заяву руху только что. Беларусь! Живе! Шановные сябры, кто за эту резолюцию, прошу поднять руки. Ах, это была резолюция руху солидарности разом, и вось запытали удзельнікаў акцыі, хто падтрымлівае гэтую резолюцию, и амаль усе прысутныя узнялі руки, а калі запыталі, хто супраць, то амаль ніводнай рукі. А вось толькі один чалавек выказаўся, што ён супраць.
принято одноголосно с одним веселым человеком. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Незалежность! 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 Сябры, нас робится все больше и больше. По-моему, нас уже не меньше, чем было учора. Давайте знову гукнем. Долучайся! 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 Дорогі сябри, а зараз перед вами виступить координатор руху, який з'являється одним з основних організаторів вуличних протестів апошніх годов, Максим Вінярський. Паводле апошніх дадзеных назіральнікаў цяпер каля 500 чалавек знаходзяцца уключна журналістамі супрацоўнікамі міліцыі на Кастрычніцкай плошчы. Вось такія апошнія дадзеныя 500 чалавек. Я нагадаю, што учора іх было больш за 700. Я очень надеюсь, что ее скоро решат. Цяпер кажа Наша палітычны проблема – это актывіст Максим человек, который Вінярскі. продает нашу страну уже 25 лет, который узурпировал власть в этой стране и лишил белорусский народ права выбора. И с этим человеком проблему решать нам. Этот человек сейчас слабее, чем был раньше. Мы видим, что ему не дал денег Путин. Ему не дала денег и Европа. Сейчас он будет вынужден включать печатный станок и заполнять нашу экономику пустыми бумажками. Ему скоро не будет чем платить зарплату этим бешеным волкам в форме. И в этой весной нам надо решать проблему с этим человеком. Потому что корень проблем – диктатура. Если бы мы сами выбирали свою власть, если бы мы были властью в своей стране, если бы у нас был нормальный управляющий аппарат чиновников, нам не надо было бы бояться за договора, которые вменяемые люди заключают. А сейчас мы вынуждены этого бояться. И сейчас, когда правоохранительные органы не желают выполнять свою работу, когда чиновники, которым мы платим зарплату из наших налогов, не выполняют свою, а узурпатор уже много лет не выполняет свою, каждому из нас нужно быть готовым заменить кого-то. Кого-то ему, кого-то, возможно, министров МВД, всех остальных. Мы должны быть готовы взять власть в стране в свои руки. Нас ждет горячая весна. Жди, Беларусь! Максим Вінярський, Європейська Білорусь. Сябры, скажите, калі ласка, ці готові сьогодні ми з вами прогуляться по вулицях нашого Менску? Неўзабаве, праз некалькі выступаў, некалькі чалавек. Падрыхтуемся, дарагія сябры. Сёння у нас будзе новы маршрут. Сёння он будзе вельмі цікавы. І просім усіх беларусаў, якія побач, якія недалёка, долучайтеся, калі яшчэ будзе такая магчымасць прогуляться по улицах Менску под бел-червон-белыми стягами и под окличи «Живе Беларусь! Живе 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 Беларусь! Павел Севярынец толькі што заклікаў удзельнікаў акцыі прайсціся пасля гэтага мітынгу па вуліцах Менску, як гэта было учора. Я нагадаю, што цяпер здесь больш за 500 удзельнікаў акцыі сабраліся і прамаўляе прадстаўнік партыі «Народная громада», поплечник Николая Статкевича Валентин Троцкий. У меня есть к вам просьба. Вчера на ступеньках этого здания во время попытки выйти на ступеньки меня повалили, я не железный, к сожалению, и сдернули с древка флаг Народной громады, большой красивый флаг.
Если кто видел, что, куда он делся, прошу помочь сообщить, как это было. Я провожу расследование и хочу его найти. Живе Беларусь! Незалежность! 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 Дорогие сябры, нас з вами чакае складаны перыяд, складаны час. Якраз у гэты час, калі хрысціяне ва ўсім свеце чакаюць раства, калі ў людзей адчуванне свята, над намі зноў навісае пагроза. Мы не ведаем, што будзе 20 снежня. Як сказаў Вячеслав, мы рыхтуемся у пятніцу 20 снежня, а 18 гадзіне зноў сабрацца тут, каб абараняць Беларусь. Але гэтая акцыя павінна быць значна больш шматлюднай. Трэба будзе шмат працаваць над гэтым. Звычайна медыі, блогеры, партыі і грамадскія рухі робяць гэтую масавую працу. І ў мяне зараз вялікая просьба да тых, хто прыйшоў. Калі вы хочаце далучыцца да дзейнасці, можаце выбіраць сярод арганізатараў учорашняй і сённяшняй акцыі. Ёсць некалькі рухаў і партыяў, да якіх вы можаце далучыцца проста на плошчы альбо падчас нашага шэсця. Зараз я іх прадстаўлю. Денис Урбанович, Молодый фронт. Падыходзьце, калі ласка, да яго, калі хто захоча далучыцца да Молодого фронту. Еўрапейская Беларусь. Максим Винявский, калі ласка, падыходзьце, хто хоча далучыцца да Еўрапейскай Беларусі. Народная громада. Валентин Трокскі, калі ласка, вось ён. Я нагадаю нашим глядачам, что мы находимся на Кастрычніцкай площади, где теперь собрались прикладно 500 удзельников акции супраць интеграции. Павел Севярынец обвясціў, что наступная акция отбудется 20 снежня 18:00. Закликал до яе долучаться, бо менавіта на 20 снежня примеркованная наступная сустрэча паміж Лукашенком и Путиным. А мы протягнем говорить с людьми, бо неўзабаве пачнецца рух по праспекце. Таксама Севярынец заклікаў людзей прайсціся вуліцамі гораду, як гэта адбывалася учора. Тым часам мы можем паговорить з удзельнікамі. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы вышли пратэставаць сёння на плошчу? Я лічу, што я павінна ведаць мову, а калі мои дзеці, я не будем яе ведаць, і мы будем у складзе з Расіі, гэта не краіна, гэта все, конец. А ці вы выходзілі на палітычныя акцыі раней? Нет. Я ў 9 класе, і гэта моя першая. Тады мы выбачаемся перад вашымі бацькамі, што запытваем у вас без іх дазволу. А дзе яны, дарэчы? Ці яны падтрымліваюць вашае меркаванне? Моя бабушка датрымлівае, да. Але яна не можа хадзіць, таму яе здесь няма. Дзякуй вялікі, як вас завуць? Дарына. Дзякуй, Дарына. А што вашыя равеснікі думаюць, вашыя сябры? Што кажуць яны пра інтэграцыю з Расіяй? І ўвогуле, ці яны палітычна актыўныя? Не, яны зусім не палітычна актыўныя, але я пытаюся іх далучыць да гэта. А ці не здараецца вось за гэта, за такую актыўнасць праблемаў у навучальнай установе вашай? Пакуль што не. Дзякуй вялікі. Як вы бачыце, зноў вельмі шмат маладых удзельнікаў, шмат моладзі, як і ўчора. Добрый день. Вітаю. Скажите, калі ласка, ўжо другі дзень я вас бачу, вы ўчора таксама ўдзельнічалі ў акцыі. Учора я пад канец толькі далучыўся. Вы, магчыма, мы бачыліся раней. То скажите, калі ласка, вашыя ўражанні ад гэтага пратэсту, наколькі ён эфектыўны, на вашу думку? Ой, мне цяжка гаварыць. Канешне, я хвалююсь за тое, што нас мала. Хочацца значна больше людзей. Прыкладна 500 чалавек цяпер даюць лічбу назіральнікі. Ну, это мало. Патрэбны десяткі тысяч, в ідеалі сотня тысяч. Нам трэба яднацца вакол нашай галоўнай мэты незалежнасці. Незалежнасць павінна быць непарушна, непахісна. Это адзіны шанец для нас стаць свабоднай дэмакратычнай еўрапейскай дзяржавай. Яднанне з Расіяй, дзе таксама ёсць аўтарытарны рэжым, для нас несе неверагодныя рызыкі. Мы можам пайсці служыць у войска, мы можам патануць у той жа карупцыі, бюракратыі і гэтак далей.
важно помнить идеалы БНР 18 года. На мой погляд, дзякуючы БНР з'явілася і Савецкая Беларуская Рэспубліка, і зараз мы маем беларускую незалежнасць. Так што змагаемся за яе. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Як вас завуць? Алексей. Дзякуй, Алексей. Пакуль што прамаўляе Пётр Садоўскі. Дыпламат, былы амбасадар Беларусі ў Нямецчыне. Ён і учора браў удзел у акцыі. А давайте паслухаем, што ён кажа. Адным словам, што гэта тут адбываецца. Сергей Дубавец, я думаю, шмат хто з прысутных гэта ведае, у серыі «Бібліятэка свабоды» выдаў кніжку, якая называлася «Як». І там ён ужыў такое словца, побач жыць, есці, піць, паміраць, змагацца, слова «вільняваць». Вільняваць – гэта помніць пра гістарычную Вільню, помніць пра той гістарычны Брук, помніць пра тыя рухі, помніць пра айцоў беларушчыны, якія там дзеялі і жылі і паміралі. Я прапаную назваць вот гэта, што мы робім, ну, можа, прыжывецца, можа, не, па аналогіі з вільняваць, менскаваць. У нас зараз адбываецца менскаванне. Мы, свободные громадяне Менску, ходим, гутарым, вядем гамонку паміж собою по свободным месцы Менск. Ну так, я уже тут трэба, відаць, не быць шматслоўным. І другое. Кіраўнік дзяржавы праз пару дзён скажа, ну вот, я милиции сказал, ну не трогайте вы их, пускай эти отщепенцы, политические маргиналы ходят. И вы что думаете? Их же пришло не 10 тысяч, а 200 человек. При этом он будет уживать такую зневажливую трещаночную формулу, як, говорячи по-русски, уставлять особные белорусские словы типу «свядомые», при этом робить пэўны выраз твару. Вы ведаеце, гэтых прыкладаў сабрана, я асабіста сабраў іх 27. Ёсць групы моўных экспертаў пры Еўрапарламенце, пры Еўракамісіі. Нам трэба ці ад імя грамадзян, ці ад імя Сходу, ці ад імя таварыства беларускай мовы, ці беларускай школы, гэта не важна, заводзіць судовую справу на асобу грамадзяніна такога і такога, які регулярно распальвае варожасць паміж грамадзянамі дзяржавы па моўных прыметах. Я, наколькі у нас ёсць у Беларусі дастаткова такіх экспертаў. І я звяртаюся, думаю, ад вашага імя, калі 20 праз 3 дні товарищ Александр Григорьевич Лукашенко допусціць такую абразу у адрес нашей мовы, до речі, на адрес мовы сваёй маці. Я говорю приблизно на той паўночна-ўсходняй гаворкі, на якой гаворыць, я не ведаю, ці яна яшчэ жывая, дай Бог здоров'я, калі не памерла, на такой мове, як маці Александра Григорьевича. Подумайте, гэта у фармаце, я не ведаю, 3 там ці 4D, што гэта ёсць. Тут ёсць нешта маральнае, тут ёсць нешта нездаровае, і тут нешта ёсць юрыдычнае, што цягне на справу судовую, магчыма, нават крымінальную. Я тут яшчэ не разбіраўся. Дзякуй за ўвагу. Пакуль Петро Садоўскі скончыў сваю прамову. Петр Садоўскі, БНФ. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, я бачу, што нас ужо не менш, чым учора, каля 1000 чалавек. Гэтага дастаткова для таго, каб прагуляцца па горадзе Менску. Маршрут новы, маршрут цікавы, будзе шмат горак, будзе шмат вуліцаў, дзе цудоўная беларуская рэха падхопіць наш неўміручы вокліч. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Рушым, ідзем па Менску! Незалежнасць!
Павел Севярынец толькі што заклікаў людзей прайсціся па новым маршруце, не такім маршруце, які быў учора, а што гэта за маршрут, пакуль што нам невядома. Прыкладна 600 чалавек на плошчы сабраліся цяпер. Гэта набліжаецца ўжо да той лічбы, якая была учора. Мы будзем падчас руху калоны гаварыць з удзельнікамі, збіраць меркаванні людзей. Зноў вялікі чырвона-белы сцяг наперадзе калоны, ён быў і учора. Але куды пойдзе калона, вось мы пабачым з хвіліны на хвіліну. Але гэта не ў бок плошчы Незалежнасці, як гэта было учора. Зменены маршрут, паабяцаў Павел Севярынец шмат пагоркаў па дарозе. І зараз мы паглядзім, што гэта будзе. Вось глядзіце, які вялікі чырвона-белы сцяг наперадзе калоны. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь». Ёсць гукаўзмацняльная апаратура, ёсць калонка, як і учора. Наша країна! Это наша країна! Это наша країна! Это наша країна! Это наша країна! День добрый. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, что вы хотели сказать своими плакатами? Бачым, что у вас написано на одном из них «Хрустальный сосуд». Что это значит? Хрустальный сосуд – это даволі стары мем з Лукашэнкай. Калі ён у 2001 годзе выбіраўся на сваю пасаду, у яго быў лозунг за сильную і працвітаючую Беларусь, і ён тады назваў Беларусь хрустальным сосудам, якую ён мае абараняць ад пятай калоны, ад знешніх ворагаў. І я палічыла, што гэта даволі іранічна, што гэты хрустальны сосуд зараз б'е менавіта ён, і менавіта ён становіцца гэтай пятай калоны, які ён меў у сваёй перадвыбарчай праграме. Давайте покажем глядачам ваши плакаты, а на другим написано «Мои вочы открыліся». Чаму открыліся? Потому что я сама выросла у расійскамоўнай сям'і, мои некаторыя сябры таксама, маё атачэнне падтрымлівае інтэграцыю з Расіяй, менавіта не тое, што ім памяркоўна падтрымлівае. І я дайшла до гэтага момента менавіта праз асабістае самаразвіццё, і можна сказаць, што мае вочы з цягам часу адкрыліся. І я лічу, што тое, што мы зараз робім, дапаможа і іншым адчыніць вочы на тыя праблемы, якія ў нас зараз існуюць. Дзякую. Як вас зовут? Стася. Дзякую вялікі вам за ваш каментар. А мы тым часам бачым яшчэ двух дзяўчын з цікавым плакатам. Вельмі добрый дзень. Добрый день. Як вас зовут? Диана. Диана, скажите, калі ласка, что на вашем плакате написано и что вы хотели этим сказать? Мы хотели сказать тем, что чем больше людей придут на митинг, тем лучше. Тым больш людзей супраць інтэграцыі. Что думают ваши ровесники, ваши сябры, ваши близкие люди про это, про ваш удел у акции? Ему все ровно. А про ваш удел у акции? Мой бацька меня падтрымаў. Что сказал? Ён сказаў, гэта наш доўг. А чаму ён сам не прыйшоў сюды? Ён у другой краіне. Ага, так. Але вось вы выйшлі, так? Моладзь за незалежнасць у вас напісана. Скажыце, калі ласка, а вось якім вы бачыце сваё жыццё, калі ўсё ж адбудзецца насуперак пратэстам гэта інтэграцыя? Ці вы з'едзеце з Беларусі ў такім разе? Не ведаю. Но для мяне прадстаўляецца вельмі цёмным і вельмі дрэнным жыццё у складзе з Расіяй. У Расіі
Денег хватает только на Москву и на Санкт-Петербург. Другие города, такие как мой Бобруйск, наприклад, яны живуть вельми бедно. А ви з Бобруйську приїхали Я з Бобруйска. А увогуле у Бобруйску люди що кажуть про Росію? Які настрої у людей у Бобруйску? Яны не вельми не хочуть. Дякую вялікі. Дзяўчына, якая прыйшла сёння на пратэст супраць інтэграцыі з Расіяй, прынесла крэатыўны плакат самаробны, прыехала з Бобруйску нават. З намі толькі што яна пагутарыла. Тым часам я для нашых гледачоў нагадаю, што цяпер калона прыкладна з 500 чалавек, 500-600 удзельнікаў па прыблізных падліках рухаюцца ў калоне. Яны ідуць па праспекце Незалежнасці і скандуюць «Далучайся», заклікаючы людзей прыходзіць на гэтую акцыю. Добрый день. Добрый. Як вас зовут? Василь. Василь, скажите, калі ласка, чаму вы выйшлі сёння на акцыю пратэсту? Бо нібыта не падпісалі ж ніякіх дакументаў. Ну, па-першае, нам не распавядаюць, што яны там падпісваюць. Да? Непонятно, пра што там гаворка, гутарка, і што мы зараз падпісваемся. По-другое, учора мы глядзелі фільм дакументальны, хадзілі пра атомы, пра Хіросіму, пра Чорнобыль. І там ось была тоже акція протэста, і мужчына, там 80 год ему было, і он казаў такую рэч, што я не мог бы сабе прасціць, калі б я не прыйшоў, што б я сказаў сваім нашчадкам, што я не пайшоў, калі гэта было важна. Я таксама так лічу і сёння прыйшоў сюда. Таму што гэта наша краіна, наша мова, за яе змагались, і не хочется, каб гэта все просто кануло ў лету. Я хотел бы, чтобы вы напоследок мяне запытали, як я отношусь до интеграции с Россией. Натурально, я запытаю вас, як вы ставитесь до интеграции с Россией? Вось гэта ваше стаўленне да інтэграцыі з Расіяй. Так. Дзякую вялікі, Васіль, паказаў нам такую вельмі адназначную. Я набыў гэту байку у Вільні. Дякую, вельмі адназначную карцінку на сваёй цішотцы паказаў нам Васіль. А тым часам калона рухаецца па праспекце Незалежнасці. Павел Севярынец цяпер гукаў узмацняльнік. Незалежнасць – гэта самы папулярны лозунг сёлетніх пратэстаў супраць інтэграцыі. Гэта ўжо другі дзень запары, прыкладна аднолькавая колькасць удзельнікаў збіраецца на гэтыя пратэсты. Добрый день. Добрый день. Як вас зовут? Ростислав. Ростислав, распавядзіце пра ваш плакат. Вы написали тут «Хопіць жерці, лопнеш», так? Что это значит? Что вы хотели сказать гэтым? Я знаю, что если мы станем одной частью с Россией, в следующий раз, когда Россия завяжет новый конфликт, меня могут просто отправить первыми эшелонами на новые войны, развязываемые Россией. И я бы не хотел стать частью всего этого механизма и всей этой машины. Дякую вялікі. Вось такія думкі, а тым часам я перамяшаюся на пачатак калоны. Не шкадуем долоняў, падымаем долоні. Вялікі бел-чырвона-белы сцяг наперадзе. Рушым! Як і учора, машыны пачынаюць сігналіць на падтрымку пратэстоўцаў.
Пераходзяць, дарэчы, зноў вельмі дысцыплінавана праз дарогу ўдзельнікі пратэсту. Паглядзіце, як людзі спыніліся на чырвонае святло і цяпер чакаюць, калі загарыцца зялёнае, каб патрапіць на гэты бок праспекту. Яны скандуюць «Верым, можам, пераможам» цяпер. Маршрут такі, ідуць да сядзібы БНФ, вось як перадаюць тэлеграм-каналы цяпер удзельнікі па праспекце. А пакуль што некай новай інфармацыі пра перамовы палітыкаў няма. Людзі скандуюць «Жыве Беларусь», шмат нацыянальнай сімволікі, і вось цяпер яны на зялёнае святло пераходзяць праз дарогу. Мы тым часам працягнем гаварыць з удзельнікамі акцыі. Добрый дзень, як вас завуць? Лиза. Лиза, чаму вы выйшлі пратэставаць супраць інтэграцыі? Якімі павінны быць дачыненні Беларусі і Расіі, на вашу думку? Этого союза не должно быть. Чему? Потому что надоело мне то, что Лукашенко из-за своих долгов, которых он сам решил набрать, страдает народ. То, что мы не можем жить свободно из-за этого. У нас должна быть наша независимость, которую мы фактически получили после распада СССР, до того, как Лукашенко вступил на пост. И все его пустые обещания просто прошли мимо. И сейчас вот за все эти года, набрав столько проблем, он решил продаться Путину, чтобы тот простил ему все долги. Але ж саюзная дамова была падпісана яшчэ ў 99-м годзе, вельмі даўно, і з таго часу інтэграцыя, у прынцыпе, не спынялася. Але протестовать вы вышли менавіта цяпер. Сейчас вышли, потому что они начали активно искать бумаги, именно подписывать эти бумаги, начали все это активно обсуждать, и почему-то это происходит секретно. Именно что это всех возмущает. Почему продают нашу независимость, и мы ничего об этом не знаем? Ведь тогда об этом больше молчали, чем говорили. І цяпер уся інфармацыя сапраўды вельмі закрытая. Скажыце, а ваши ровеснікі, сябры, як ставяцца да таго, што вы выйшлі на акцыю сёння? Они не против этого, они как раз-таки за то, чтобы этот союз не состоялся. То есть у меня есть и родственники, и друзья, которые за наши митинги. А вы карыстаецеся расійскай мовай у паўсядзённым жыцці? Вы карыстаецеся расійскай мовай, звычайна? Пользуюсь этим языком, потому что было плохое обучение в школе. В школе наши в Полоцке все языки очень плохо поддаются обучению. Именно плохие учителя, плохие школы. Там в Полоцке сейчас с этим все очень плохо, особенно с белорусским языком. Белорусский язык сдвинули на 10-й план даже, ведь есть школы, которые поставили основным языком вместо белорусского китайский. А вы з Полацку прыехалі, так? Са старажытнага гораду беларускага. Дзякуй вялікі Лізе за яе каментар. Давайте перасунемся на пачатак калоны зноў, каб вы паглядзелі, як гэта выглядае. Чагосьці чакалі удзельнікі, а цяпер вось пачалі зноў рух. Перыядычна падчас гэтага руху яны спыняюцца і чакаюць тых, хто ззаду калоны. Ідзе прыкладна 600 чалавек цяпер на гэтай акцыі, ідуць у бок сядзібы БНФ. Конечно, вы пытания мне задаете. Добрый день. Добрый день, ласка. А вы удзельнік, так? Удзельнік. Учора працаваў у магазине, сёння прыйшоў.
Чаму вы натхніліся? Радзіма ў небяспецы. Гэта галоўнае. Што гэта значыць у небяспецы? Хто пагражае? Гэта што сёння похараны мы, калі вы ведаеце, Савецкага Саюза. І 20 лет з таго, калі мы ствараем уже так званую саюзную дзяржаву. Але лепш за ўсё, каб Беларусь была не у хаўрусе з Расіяй, а ДКБ. Таму сёння трэба бараніць. Малайцы тыя, хто прыйшоў. Дзякуй вялікі, як вас завуць? Константин. Дзякуй, Константин. Скажыце, а вы вось адкуль даведаліся, што праходзіць Я так? учора на работе глядзеў стрымы Радыё Свабода і нічога не ведаў, мяне ў сацыяльных сетках немає, таму што учора ведаў, сёння прыйшоў. Паглядзелі стрым нашых калегаў і вырашылі далучыцца. Дзякуй. Слава нацыі! Гучаць лозунгі неінтэграцыі. Скажите, калі ласка, чаго чакаюць цяпер? Чакаем, как бы загорелся зеленый свет для остальных, и будем идти далее. Уже через площадь Победы и уже на проспект Машарова. Давайте нагадаем маршрут нашим глядачам, куды рухаецца колонна. Ну, на данный момент я даже не хочу говорить именно... Сказали, что у бок сядзібы БНФ, не? Да, на данный момент да. Ну, а потом в дальнейшем не буду говорить в целях безопасности. Так, дзеля бяспекі ўдзельнікаў не раскрываюць арганізатары ўсяго маршруту акцыі, ўсяго плану гэтай акцыі. Цяпер яны чакаюць, пакуль загарыцца зялёнае святло, каб астатняя частка калоны магла падысці сюды таксама. Добрый день, телеканал Белсат. Можем с вами поговорить про ваш плакат. У вас написано «Не дамо паўтарыць сцэнар Крыма». Можна, калі ласка, падрабязней, чаму вы прыйшлі да такой высновы, што інтэграцыя – гэта паўтор крымскага сцэнару, але для Беларусі? Таму, калі мы не далучымся вольна, калі Лукашенко не дагаворыцца з Пуціным, гэта будзе сцэнар Крыма. Гэта зноў вайска, гэта акупацыя, як было ў Крыме. Я лічу так. Вось такія меркаванні, паглядзіце, які плакат, а гэта, я так разумею, карыкатура на Пуціна. Володя. Так, і напісана «Прышью, не сумнівайцесь». Вось самаробныя такія плакаты зрабілі удзельнікі акцыі, якія мяркуюць, што інтэграцыя з Расіяй можа стаць нагодай для паўтору крымскага сцэнару, для анексіі, да іншых розных негатыўных сцэнароў, улічваючы агрэсіўную знешнюю палітыку Расіі ў апошнія гады, ды і не толькі ў апошнія. Супраць усяго гэтага пратэстуюць прыкладна 600 чалавек сёння ў Менску, якія рухаюцца па праспекце Незалежнасці, цяпер у бок плошчы Перамогі пасля пачатку акцыі і мітынгу на прыступках Палацу Рэспублікі на Кастрычніцкай плошчы. Ідуць яны папярэдне да будынку сядзібы БНФ праз плошчу Перамогі. Добрый день. Добрый день. Как вас зовут? Женя. Женя, скажите, чему вы вышли протестовать сегодня на улице Менску? Ну, узнал, что тут митинг, вот решил поддержать. Вчера вы не были? Не, вчера нет. Але вы натхніліся і вирішили прийти, так? А що на гэта сказали ваші близькі, ваші сябры? Ці яны вас падтрымалі, ці яны супраць наадварот? Ну, батьки, так думаю, не поддержали бы. Чему? Смотрят там телевизор дома у вёсцы. Какие каналы глядят? АНТ, Россия. Ну, а я телевизор не гляжу. Яны падтрымліваюць інтэграцыю з Расіяй? Да, им без разницы. Да, им без разницы. Ну, як бы, то ли хотят, я не ведаю, правда, як. А што для вас такое інтэграцыя з Расіяй? Чаму вы вырашылі, што гэта кепска? Ну, як бы, тоже не хочу, чтобы правил Путин. А Лукашенко, як ви до яго ставіцеся? Отрицательно. Чаму? Ну, як хочу жити, як в Європі.
Яка країна для вас такий приклад, країна, з якої хочеться вам брати приклад? Ну, откуда у меня корни, там, с Литвы, ну, или Польша, или Германия, там. Дякую. Значная колькасць моладзі сёння на менскіх вуліцах. Зноў такую ж сітуацыю мы назіралі і учора. Не аншлюсу яны скандуюць, а таксама далучайся, такі традыцыйны ўжо заклік для пратэстоўцаў за апошнія 2 дні. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Скажите, калі ласка, што вы укладаеце, які сэнс вы укладаеце ў гэтыя словы «Жыве Беларусь»? Свободу. Свободу. Что еще нужна человеку, кроме как свободы? А інтэграцыя з Расіяй для вас гэта? Гэта не свобода, гэта людзі, якія прыйдуць і пробачце, калі не чисто белорусская мова. Нічога, можете по-расійску? Придут люди, которые абсолютно неважно, что происходит здесь, и не важна наша история. Ну, пропадет Беларусь как страна, пропадет нация. Истории и так особо нет. И пройдет 50, 20, 30 лет, и истории в принципе не будет. Ну, все забудут, что такая страна вообще существовала в принципе. Дякую. Павел Севярынец скандуе і яго падтрымліваюць удзельнікі «Моладзь за Беларусь». Гэта вось якраз акцэнтуе ён увагу на тым, што вельмі шмат моладзі удзельнічае у сёлетніх пратэстах. Сябры, асторожна, вузкі мост, але нават на гэтым вузкім мосце мы будзем гукаць, каб пачулі менскія ўзгоркі і менскія даліны. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Наближается до площади Перамоги колонна протестовцев. Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Павел Севярынец со мной побач цяпер. Спадар Павел, скажите, калі ласка, як пакуль праходзіць акцыя? Як вы ацэньваеце сённяшнюю акцыю? Людзей больш, чым учора. Акцыя праходзіць паспяхова, і зараз мы гуляем па горадзе Менску. Вельмі шмат моладзі, вельмі шмат новых абліччаў. Это класна. Бачыце, музыка. Что вы думаете про такі удзел моладзі актыўны? Это круто. Я думаю, что великую роль тут отыграл Некста, великую роль тут отыграли блогеры. И великую роль отыграла тая околичность, что выросло целое поколение незалежной Беларуси. Тое пакаленне, якое нарадзілася ўжо пасля падпісання дамовы аб саюзнай дзяржаве. Абсолютно, абсолютно. Гэтых людей я бачу сёння вельмі шмат. У першых шэрагах яны. Дзякуй вялікі. Павел Севярынец нам сказаў толькі што пра свае ўражанні ад таго, як праходзіць акцыя. Спяваюць цяпер песню «Хто ты гэткі свой тутэйшы». Гэта кампазіцыя гурту «Брута», гучыць з калонак. Своей вёсцы пры дорожцы кровью, потом не быть скотом.
земли! Воли! Вот он! Не быть! Скотом! Воли! Земли! Воли! Не быть! Скотом! Не быть! Скотом! Не быть! Скотом! Не быть! Скотом! Прайшоўшы па праспекце незалежнасці, цяпер у раёне плошчы Перамогі паварочваюць удзельнікі акцыі. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! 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 Беларусь! Нет! Добрый день. Нет! Телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы вышли сёння на гэты пратэст? Потому что нам не все равно. Не все одно что? Что будет с нашей страной, что будет с нашей независимостью. Что будет и что происходит прямо сейчас в наших глазах. Нам в этой стране еще жить, мы еще очень молоды, и мы переживаем. Скажите, калі ласка, не хотим быть россиянами. Скажите, калі ласка, вось для вас гэта інтэграцыя, гэта ў першую чаргу што, якім вы бачыце сваё жыццё, калі, напрыклад, яна адбудзецца? Я лично вижу, что мы тогда в таком случае можем попасть в болото российское, коррумпированное и совершенно не демократичное. Это прям противоположно тому, что мы хотели бы... Прям противоположно той стране, в которой мы бы хотели жить. А што думаюць ваши ровесники, ваши сябры, знаёмыя? Ці яны такой же думкі прытрымліваюцца або не зусім? Да, у нас есть много знакомых, которые тоже хотели бы прийти на данный митинг, но многие еще пока боятся таких мероприятий, что хапун и все такое. Вот. Дякую вялікі, што падзяліліся з намі сваім меркаваннем. Мы пакуль што пройдзем трошки наперад. Тут з'явіліся машыны міліцыі, якія суправаджаюць шэсце. А шэсце тым часам у раёне плошчы Перамогі ідзе, і папярэдні маршрут гэта да сядзібы БНФ. А мы пакуль пагаворым са спадарыняй, з адной з удзельніцаў, акцыі. Добрый дзень. Добрый. Як да вас можна звяртацца? Пані Ірина. Пані Ірина, так, скажыце, чаму вы пратэстуеце? Усё ж гэта даволі складана праходзіць гэтыя ўсе маршруты. Ці вы учора былі таксама? Можно я говорить буду по-русски, потому что я вам зручнее говорить, да, мне так лучше. Ну, не лучше, а по-другому уже как-то не получается. Хотя я белоруска по национальности, но много лет прожила в России и прожила много лет за границей в Греции. И вот была возможность сопоставить все это, понимаете? Вот даже сейчас, когда я вернулась после Греции сюда, я вижу, что это не белорусский город, даже Минск, наша столица, не белорусский. Здесь же одни вывески по-русски, либо на иностранном, чего никогда не увидишь в Греции. Понимаете, там все по-гречески, там никто по-русски даже ничего не знает. Понимаете, вот это меня поражает. Вернулась я в Беларусь, и я не вижу ее, этой Беларуси. Где она? Ау! И прожила много лет в России. Трудиться не хотят. Никто не обрабатывает землю. Сплошное пьянство. Укропа на ней не найдешь в России. Укропа. Я не знаю, как сейчас, но я жила в те годы, 70-е. Там укропины не найдешь. Как Ну, 70-е это, в принципе, дефицит и галеша. Ну, почему? Там есть украинская хатка или белорусская хатка. Тут все есть. Все есть. А бурьян у России. Бурьян. В окон не видать. Тому вы вышли выказать свое меркование сегодня? Да, я могу, потому что есть
примеры, так сказать, жизни. А што думаюць вашыя блізкія? Што вось думаюць іншыя пакаленні? Моя дочка за Беларусь. Мой сын, хотя работает не от Беларуси, а плавает в Атлантике от Литвы. Закончил Калининградское мореходное и плавает, ловит рыбу. Работает, на Африку теперь работает. Але яны падтрымліваюць Беларусь і выступаюць супраць інтэграцыі. Конечно. Дзякуй вялікі вам, пані Ірына, за гэты каментары. Такая удзельніца вельмі цікавая у нас суразмоўца, удзельніца акцыі. У меня душа болит за Беларусь. Плачу, всегда плачу. Потому что ее не вижу. Мало того, что не слышу, так я ее и не вижу. Вось так баліць за Беларусь і ў маладога пакалення, і таксама ва ўдзельнікаў акцыі розных узростаў. Тым часам праходзіць калона па плошчы Перамогі, яны скандуюць «Далучайся». Гэта такі заклік, каб прыядноўваліся вось да гэтай калоны з некалькіх сотняў іншыя ўдзельнікі, а мы працягваем асвятляць гэтую падзею тут на месцы. Добрый день, телеканал Белсат. Можно с вами поговорить? Вы вельмі прыгожыя. Скажите, калі ласка, чаму моладзь актыўна удзельнічае ў гэтым пратэсце супраць інтэграцыі? Мне не нравится то, что нас никто не спрашивает, то есть не говорят каких-то вариантов этой интеграции. То есть мы не в курсе, что там происходит. Нас считают за рабов, которых не должно ничего волновать. А чего вы зрабілі такие высновы? Потому что это ненормально, что гражданин страны, которую хотят объединять, никто не спросил, так же, как и в России. Они тоже могут быть не согласны с этим. А вось ваше асяроддзе, ваши сябры, што яны кажуць пра гэта? Им все равно. Что же значит усё роўна? Гэта як? Абсолютно. Они говорят, что они живут нормально, все устраивает. Вось так. Не толькі ёсць людзі вельмі абыякавыя, так? Дзякуй вялікі. З намі пагаварылі вельмі маладыя ўдзельнікі акцыі. Тым часам пераходзяць праз дарогу і зноў вельмі дысцыплінавана ўдзельнікі. 6. Давайте таксама да іх далучымся, патрапім на іншы бок вуліцы. Пакуль што ніякіх інцыдэнтаў не было. Не было таксама і затрыманняў удзельнікаў гэтага 6. Можете пабачыць, як удзельнікі пераходзяць праз дарогу. Яны скандуюць «Жыве Беларусь». Добрый день. Добрый день. Телеканал Белсат хотели запытать у вас, якімі вы бачыце стасункі Беларусі і Расіі? Як павінна гэта все выглядаць, на вашу думку? Як і з астатнімі суседзямі краінамі, просто партнёрскія. Мы лічым так, мы бачым гэта толькі так у нашай будучыні. Таму што мы нарадзіліся, жывём у незалежнай краіне Беларусі, Рэспублікі Беларусь, таму мы хочам працягваць там жыць. Не ў сувязі ні з якімі іншымі краінамі. Просто партнёрскія адносіны. Добра, скажыце, калі ласка, а ваше асяроддзе што пра гэта кажа? Ці ёсць у вас прыхільнікі інтэграцыі сярод знаёмых? Шчыра кажучы, ніводнага прыхільніка пакуль што, калі абмяркоўвалі гэтую тэму, не знайшлося. Все падтрымліваюць ідэю незалежнасці, сябраваць з усімі трэба, але краіна павінна заставацца незалежнай. Як вас завуць? Тацяна. Дзякуй вялікі, Тацяна. Падзялілася сваім меркаваннем з намі ўдзельніца гэтай акцыі. Скандуюць незалежнасць,
удзельнікі гэтага шэсця. Тым часам яно набліжаецца да плошчы Куба Коласа паступова. Вось вы можаце пабачыць, як людзі ідуць па праспекце. Паводле апошніх звестак, паводле апошніх дадзеных назіральнікаў, тут прыкладна 580 чалавек у гэтай калоне. Добрый день. Можно, коли ласка, мы с вами поговорим про ваш плакат? Вы же сами все понимаете. Некоторые не хочуць размаўляць, але таксама гэта нармальна, натуральна бывае. І такое, што не ўсе хочуць дзяліцца меркаваннем. Добрый день. Добрый день. Телеканал Белсат. Скажите, коли ласка, чаму вы вышли на гэты пратэст? Дзяўчынка, вельмі надоело жыць у гэтай краіне, где правіць неадэкватны прэзідэнт, нелегітимны. Довёл до маразма ўсё. А цяпер хоча вообще Беларусь эту продать России. Вот, поэтому я пришел сюда, чтобы высказать свое гэта ўсё яго палітыцы. Провокации, насилие, шантаж, воровство, сплошная коррупция. Чего только не робится в этой стране. Ермошины, там другие, там сыновей, семью свою всю сюда заволок. Летая на самолетах за наши гроши. Нас же давить. Где это наводишь еще, чтобы безработных обкласть налогов. Вот. Дурдом, самый настоящий, не страна. И пора нам, белорусам, взяться за это дело очень серьезно и изменить все к лучшему. Дякую. Як вас зовут? Иван Филиппович. Дякую, вялікі. Дякую. Вось не толькі моладзь, але і пенсіянеры удзельнічаюць. Можете пабачыць, прычым для іх гэта пратэст не толькі супраць інтэграцыі з Расіяй, але таксама і выказваюць яны сваю нязгоду такім чынам з дзеючай уладай, з рэжымам Александра Лукашэнкі. Не саюзу з імперскай Расіяй. Такі лозунг чуваць наперадзе калоны, куды мы давайце цяпер і падыйдзем наперад калоны, перасунемся. Привет, Беларусь! Привет, Беларусь! Беларусь! Привет, Беларусь! Цяпер пераходзіць праз дарогу калона удзельнікаў. А дарэчы, вельмі маладыя ёсць удзельнікі акцыі. Прабачце, калі ласка, ці вы з бацькамі тут? Не. Самі прыйшлі, так? Так. Колькі вам гадоў? 15. 13. Колькі? 13. 13-гадовыя удзельнікі акцыі ёсць. Мы выбачаемся перад вашымі бацькамі за тое, што бярем інтэрв'ю без дазволу. А што вашыя бацькі думаюць пра гэта? Мои батьки абсолютно со мной согласны. Яны падтрымліваюць вас, так? Конечно. Чаму яны не тут? Работа. Нет магчымасці прыехаць. Скажите, калі ласка, як у 13 гадоў вы прыйшлі да высновы, што інтэграцыя з Расіяй гэта кепска? Потому что я уже ведаю, что наша краіна можа быць великой и красивой краінай. Але калі мы будем разом з Расіяй, такого не будзе. Беларускую мову ў школе вам выкладаюць? У вас беларускамоўная гімназія? Не, моя школа гаворыць толькі на русскім. Але мы самі знаем беларускі, таму на нём гаворым. У вашай сям'і па-беларуску гавораць, так? Не, моя сям'я гаворыць па-руску. І таксама друзья гавораць па-руску. Ага. Але вось вы выйшлі пратэставаць упершыню ў жыцці? Ці раней ўжо выходзілі? Упершыню. Упершыню. Як вас завуць? Лада. Лада. Дзякую вялікі за каментар хіба самай маладой удзельніцы акцыі. Мы яшчэ раз просім прабачэння ў бацькоў Лады за тое, што ўзялі інтэрв'ю
без іх згоди, бо звычайна так у нас прынята рабіць у журналістаў, але ўсё ж немагчыма пазбегнуць вось такіх вось інтэрв'ю з маладымі удзельнікамі, таму што іх тут вельмі шмат няпоўнагадовых, 16гадовых, 15гадовых і вось нават дзяўчынка 13 гадоў нам патрапілася таксама. Гэта насамрэч вельмі цікава, вельмі цікавая з'ява. Трошки далі і спиняємося. Павел Северинец тым часам папрасіў спыніцца удзельнікаў шэсця. Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Не аншлюсу! Паглядзіце, калі ласка, як падзялілася частка шэсця і чакаюць тых, хто цяпер далучаецца да калоны. Менавіта таму Павел Северинец і спыніўся, але спыніўся ён не проста, а працягвае выгукваць лозунгі традыцыйныя, гэта «Жыве Беларусь». Долучайся! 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 Верим, можем! Вера, можем! Можем! Вера, можем! Вера, можем! Добрый день. Здравствуйте. Телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму вы вырашылі выйсці на пратэст супраць інтэграцыі? Потому что интеграция – это, можно сказать, смерть для нашей нации, для нашей культуры белорусской, нашей территории, потому что мы совершенно разные народы, нам не нужно жить в составе Российской Федерации. Абсолютно нет. У них много своих проблем, у них достаточно своей земли. Зачем нам жить вместе, объединяться вместе с страной, которая постоянно находится в каких-то войнах? То есть зачем нам убирать за чужие політичні ідеї? Ось, до речі, вельмі часто нам кажуть удзельнікі, з яких ми опитуємо, що Росія – гэта перш за ўсё удзел у розных локальных канфліктах, у якія яна уцягвае свае насельніцтва. Скажите, а вось ваше стаўленне да палітыкі России адносна Украины, адносна Крыму? Я считаю, что Россия должна прекратить аннексию Крыма и Украины, потому что она пришла не на своей территории. Крым, они говорят, что Крым исходно был российский, но он российским был не так-то долго. Он был турецким, и греки там были исторически. И говорят, что это исконно русская земля, они в корне неправильно. А что думают ваши сябры, ваше оточение про эту интеграцию? Некоторые даже не знают, что она есть. Некоторые нават не ведаюць нічога, а что люди навіны не читаюць, як так здарылася? Ну, у нас же, некоторые не читают вообще, как бы, на онлайне такое не пишут, они в основном там сидят. Скажите, калі ласка, а вось калі ўсё ж будуць падпісаныя гэтыя інтэграцыйныя дакументы, калі адбудзецца паглыбленне інтэграцыі, вы з'едзеце з краіны? Пока сложно сказать, если честно. Надо будет смотреть по обстоятельствам, честно, но вообще не собираюсь. То бок паспрабуеце неяк адаптавацца пад жыццё после интеграции? Ну, скажем так, время покажет, потому что сейчас нельзя ни о чем вообще судить, и по поводу интеграции вообще неизвестно абсолютно ничего. Ну, вось вядома, что на 20 снежня их сустрэча чарговая прызначаная. Ведь не знаем, что там за документы, какие-то дорожные карты, а что там, ну, как бы это держится все в секрете. Как вас зовут? Константин. Константин, дякую вялікі.
дзеляцца сваімі меркаваннямі, працягваюць дзяліцца удзельнікі гэтай акцыі і кажуць, таксама не падабаецца людзям тое, што хаваецца інфармацыя пра змест дарожных мапаў. Хаця беларускія ўлады, прэм'ер беларускі абяцаў апублікаваць змест гэтых дарожных мапаў, з якіх складаецца праграма інтэграцыйная так званая, але не быў апублікаваны гэты змест і такім чынам ніякай інфармацыі у грамадства пра гэта няма. Памяць усіх тых, хто тады змагаўся за незалежнасць і перадаў эстафету нам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Гэта сапраўды быў народны фронт, таму што мы народ! Мы народ! Мы народ! Мы народ! Мы народ! Мы народ! Давайте попляскаем у лавки тым людям, якія змагаліся і дагэтуль змагаюцца за незалежнасць. Жыве Беларусь! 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 Працягвае 6 калона, прыкладна 6 сотняў удзельнікаў. Яны цяпер падыходзяць да вуліцы Чырвонай, працягваюць гукаць незалежнасць. Міліцыя праводзіць гэтае шэсце ніякім чынам не перашкаджае, хаця машына міліцыі суправаджае калону, а таксама супрацоўнікі ДАІ тут прысутнічаюць і супрацоўнікі міліцыі ў цывільным, якія вядуць аператыўную здымку гэтай акцыі. Акцыя была несанкцыянаваная, няўзгодненая з уладамі, тым не менш на яе сабраліся некалькі сотняў чалавек, як і учора. Добрый день, телеканал Белсат. Добрый день. Чаму вы пратэстуеце супраць інтэграцыі з Расіяй? Таму што, на жаль, мы мусім думаць, каб захаваць самастойнасць. Ужо мы нават не думаем жыць пры дыктатуры ці не, мы ўжо думаем, каб жыць хоць у якой-небудзь краіне. Бо заўтра мы, магчыма, не будзем мець увогуле магчымасці сабрацца нават вось так. Чаму не будзем мець? У складзе Расіі мы не зможам выйсці на мітынг. Але глядзіце, у Расіі выходзіць жа моладзь, вашы равеснікі выходзілі на пратэсты літаральна летам сёлета. Яны будуць выходзіць супраць дыктатуры, але не будуць выходзіць за... Уже не будзе такого пытання, будзем мы жыць у Беларусі, ці мы будзем жыць у Расіі. Тут будзе толькі пытанне, будзем жыць у якім рэжыме, пры кім, але па сутнасці гэта будзе як расійская губерня. Як вам падаецца, чаму так шмат маладых людзей удзельнічаюць? Учора былі, сёння ў гэтых акцыях? Ну, магчыма, турбуецца, як бы... Зараз мы можам выходзіць як на мітынг, каб паказаць свой пратэст. Заўтра, магчыма, прыйдзецца усім маладым людзям выйсці ўжо не на мітынг, а выйсці, магчыма, у збройным канфлікце, каб адстойваць цэласнасць краіны. Па сутнасці, як бы так. Дзякую вялікі. Давайте працягнем гаварыць з людзьмі. Добрый день, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, якімі мусяць быць стасункі Беларусі і Расіі, на вашу думку? Не ведаю. Не ведаю. Ну, вось Беларусь і Расія, як яны мусяць... Гэта мусіць быць саюз, саюзная дзяржава, альбо што? Саюзная дзяржава, мабыць, саюзная дзяржава. Але ж не. Почекайте. Пытанне якое, яшчэ раз? Пытанне, як павінны выглядаць стасункі Беларусі і Расіі, на вашу думку? За дзяржыну і за сябе. Стасункі Беларусі і Расіі павінны выглядаць проста як гандаль паміж краінамі, гадавымі краінамі. Як Беларусь гандлюе з Літвой, з Украінай, з Нямецчынай, з другімі краінамі. То бок звычайныя партнёрскія стасункі. На роўных, на раўнапраўных, так сказать, раўнапраўныя адносіны павінны эканамічныя быць. Ніякіх старэйшых братоў, там, ніякіх не павінна быць вось гэтых вось рэчаў, якія ёсць сёння.
Дякую вялікі. Тому союзная держава, якая так названая союзная, яна повинна бути скасована. Гэта дамова павінна бути скасована. Роўныя стасункі. Ось, толькі так. Дякую вялікі. Вось такія гучаць меркаванні удзельнікаў гэтай акцыі. Людзі выказваюцца супраць саюзнай дзяржавы, выказваюцца за роўныя партнёрскія дачыненні з Расіяй, такія ж як і з іншымі краінамі. А я нагадаю, што калона цяпер рухаецца у бок сядзібы БНФ. Ідзе яна па вуліцы Машэрава цяпер. Прыкладна 600 удзельнікаў тут. Незалежность! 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 Людзі скандуюць незалежнасць. Добрый день. Добрый день. Скажите, калі ласка, якімі павінны быць дачыненні Беларусі і Расіі, на вашу думку? На мою думку, Так, як Расія і Беларусь павінны стасавацца? Гэта мусіць быць саюзная дзяржава альбо нейкі іншы від аб'яднання? только договорные отношения, основание договоров. Но имеется в виду договора не связанные, там, как вы говорите, с союзным государством, а чисто экономические, не политические. Вот мое такое мнение. Потому что жить вот незалежно, можно незалежно, как вот здесь говорят, жить, но это очень сложно жить особком, правильно? Нужно всегда с кем-то дружить. И слева, и справа, и сзади, и спереди. Поэтому надо дружить с Польшей, с Литвой, с Латвией, с Эстонией, и с Белоруссией, и с Грузией. Но не с Объединенными Арабскими Эмиратами, потому что это мне непонятно. И с Новой Зеландией, например. А ці удзельнічалі вы учора ў акцыі? А? Ці удзельнічалі вы учора ў акцыі таксама? Да. Да. Што прымушае вас выходзіць на пратэст? Примушая? Ну, я народился тут. Вот это меня примушает. Дякую вялікі. Дякую. Пад лозунгі «Жыве Беларусь» працягваюць рухацца людзі па вуліцы Машэрава. Яны збіраюцца падысці да сядзібы БНФ. Такі маршрут прапанавалі арганізатары акцыі. Прыкладна 600 чалавек бяруць удзел у гэтым шэсці. Наступная акцыя ўжо анансаваная Паўлам Северынцам на 18:00 20 снежня. Чаму 20?
таму што менавіта на 20 запланаваная наступная сустрэча Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Я нагадаю, што учора яны вельмі доўга, 5,5 гадзінаў перамаўляліся ў Сочы. Гэта былі перамовы ў вузкім складзе, і яны пасля гэтага не паляцелі ў Маскву, як планавалася, на падпісанне інтэграцыйнай праграмы, на падпісанне дарожных мапаў, а яны раз'ехаліся, і Лукашенко, мяркуючы па ўсім, мяркуючы па ацэнках экспертаў, па інфармацыі, якая ёсць у розных тэлеграм-каналах, набліжаных да ўладаў, вельмі незадаволеныя з'ехаў з Сочы, без заяваў для прэсы якіх-кольвек. Як все будзе развівацца, стане вядома у бліжэйшы час. Мы спадзяемся, што з'явяцца ўжо канкрэтныя нейкія навіны па гэтых дамоўленасцях, ці былі яны дасягнутыя, ці не. Спадарыня, скажыце, калі ласка, чаму вы выйшлі на гэты пратэст? Я ніколі не галасавала за Лукашэнку, але прынимаю ўпершыню удзел у такой акцыі. Я не хочу свои апошнія гады пражыць у незалежнай Беларусі. Я хочу жыць на сваёй радзіме вольнай і незалежнай. І каб мае нашчадкі ганарыліся мною, што я прынимала удзел, каб не даць Лукашэнку магчымасць аддаць нашу Беларусь Путіну. Дякую вялікі. Добрый день. Добрый день. Можно с вами поговорить, калі ласка? А з вами ці можна паговорыць, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць у сённяшнім шэсце? Ну, трэба камусьці сёння было прыйсці. А ўчора вы былі? Так, але ж я не адразу прыйшоў. Далучаліся людзі сапраўды падчас гэтай акцыі. Учорашняя доўжылася 5 гадзінаў, амаль столькі ж, колькі і перамовы потым між Пуцінам і Лукашэнкам. Гэта была вельмі такая доўгатэрміновая акцыя, якіх ужо даўно не памятае Менск. Добрый день. Добрый день. Давайте с вами поговорим, чему вы вырашили протестовать супраць интеграции сегодня? Потому что у нас узникла погроза затраты незалежности Республики Беларусь. Это наша родима. И идти в империю кривожерному захопнику, которому мало оказалось и Крыма, и Донбасса, мало оказалось Приднестровья и Абхазии, и они еще хотят и Беларусь. И поэтому я пришел сюда, как выказать свой протест супраць у аншлюса у состава Российской империи. Не Союзу, не аншлюсу и не Лукашенку, который довел до этого стану. А что думает ваша семья, ваши близкие? Вы пришли с сыном, так? Да, я пришел с сыном, и он так само такую же позицию підтримує, як і я. Мне трохи тяжко говорить. Асяроддзе рускамоўнае, на беларускую мову перастраиваться приходится. Все это понятно. Ну, але если, дай бог, мы отстоим свою незалежность, у нас будет все. И добробыт, и достаток, и свобода, личная человеческая годность. Дякую вялікі. Як вас зовут? Вось паговорили з спадаром, і цяпер з ягоным сынам так само паговорим. Добрый день, як вас зовут? Андрей. Андрей, скажите, чаму вы вырашылі паўдзельнічаць у гэтым пратэсце? Я крышку запамятовал белорусскую мову, тому буду на русской отказывать. Як вам зручней? Я не вижу смысла объединяться с Россией. Мне не нравится эта идея общего парламента, общего государства единого. Я считаю, что живем мы плохо, надо что-то менять. Вот я с отцом пришел. А ці вы ўпершыню удзельнічаеце ў палітычнай акцыі? Да, первый раз.
Дякую вялікі. Людзі прыходзяць сапраўды цэлымі сем'ямі. Прыйшлі вось бацька і сын разам. І, дарэчы, сын удзельнічае ўпершыню на гулу палітычнай акцыі, таму што настолькі іх абурылі вось гэтыя планы Лукашэнкі і Пуціна інтэгравацца і паглыбляць інтэграцыю. Па вуліцы Машэрава працягвае рух калон, напрыклад, з 500 удзельнікаў. Абавязкова спраўдзім апошнія лічбы неўзабаве. Пакуль што вось пра 500 удзельнікаў даводзіцца гаварыць, магчыма, і болей. Людзі трымаюць самаробныя плакаты, яны трымаюць чырвона-белыя сцягі, скандуюць «Далучайся». Долучайся! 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 Добрый дзень, телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму моладзь пратэстуе супраць інтэграцыі? Потому что не хочет жить в России, потому что мы незалежная краіна и хотим жить у своей краіне. Але ж нібыта не вядзецца пра аб'яднанне ў адзіную краіну, ў адзіную дзяржаву, а толькі пра паглыбленне інтэграцыі. А потым ужо плануецца і можа у склад краіны у Россию вайсці і гэтак далей. Ну гэта дрэнна, ніхто не хоча гэтага. Скажите, калі вось ваше меркаванне сфармавалася, калі ваша думка сфармавалася, калі вы прыйшлі да высновы, што інтэграцыя гэта кепска? Калі толькі размова пачалася пра гэта, тады адразу зразумеў, што гэта нам не патрэбна. Дзякуй вялікі. Тым часам паглядзіце, што частка удзельнікаў, частка калоны яшчэ засталася чакаць на пераходзе, калі запаліцца зялёнае святло, каб сюды патрапіць. Вельмі, дарэчы, дысцыплінавана яны рухаюцца. Добрый день, телеканал Белсат. Так, добрый день. Скажите, калі ласка, чаму людзі пратэстуюць супраць інтэграцыі, але іх не 10 тысяч, а толькі 500-600? Ну, пратэстуюць, вядома, чаму? Таму што людзі не хочуць жыць у супольнай краіне з такой дзяржавай, як Расія. Чаму? У кожнага свае прычыны. У мяне асабістыя, я пражыў у Расіі 3-4 гады, ведаю, што гэта за краіна, чым яна зараз жыве, чым яна развіваецца. Нічога не мае супраць рускіх людзей, сапраўды рускіх. Але супраць маскалёў і расейцаў, якія там зараз, гэта Мордар, ведаеце, такая міфічная краіна. Вы маеце на ўвазе тых, хто падтрымлівае палітыку Пуціна? Абсалютна. І, на жаль, на сённяшні дзень гэта абсалютная большасць расейцаў. Чаму? Зноў жа прычына даволі проста, это як у нацысцкай нямецкай геббельсаўская прапаганда. Ну, на жаль, так у Расіі адбываецца, і так яно ідзе. Чаму людзей мала? Таму што не ўсе людзей, якія адчуваюць небяспеку, вельмі мала. Вось нават тут іх не так шмат. Людзей для кагосьці это просто пахадзіць і ўсё астатняе. Большасць, канешне, яны адчуваюць пэўную небяспеку. Калі будзе сапраўдны ўзровень небяспекі дасягне, тады я ўпэўнены, што з беларусаў дзесяткі тысяч будуць на вуліцах дакладна, ці будуць сотні, гэта ўжо будзе залежаць ад арганізацыі, бо без гэтага таксама немагчыма. А як вы, дарэчы, ацэньваеце арганізацыю вось гэтых пратэстаў, якія ідуць апошнія 2 дні? Ну, яна ніякая. Чаму? Патлумачце, калі ласка. Выпаленае палітычнае поле, няма палітычнага рынку, і людзі не могуць арганізавацца. Вось гэта тое, што адбываецца, это самаарганізацыя. Самаарганізацыя, проста людзі выйшлі, я выйшаў, іду, таму што мушу быць тут. Быў 19 сакавіка 2006 года, быў 19 снежня 2010 году. Ёсць тут цяпер зараз. Ну, гэта вот дзень, які мусіш быць тут. На жаль, беларусы гэта не ўспрымаюць, будзе небяспека, яны гэта адчуюць. На жаль, так бывае ў гісторыі заўсёды. Чым большая небяспека, тым больш людзей выходзіць, але ці будзе запозна гэта? Ну, я аптыміст, думаю, што не будзе ніколі запозна.
Дзякуй вялікі. Скажыце, калі ласка, а калі адбудзецца ўсё ж гэтая інтэграцыя, калі будуць падпісаныя дакументы, то ці вы з'едзеце з краіны, ці вы плануеце тут заставацца? Не, ну я не з'еду ніколі адсюль. Ну, не з'ехаў раней і не з'еду. Былі, ну не толькі спробы, былі магчымасці і навучаўся за межамі краіны. Все, вярнуўся сюды, конечно, буду тут. Развіваю бізнес, працую і буду гэта рабіць далей. А з гэтымі, ну, палітыкамі, яны ж памруць калі-небудзь і яшчэ што-небудзь. Это звычайная справа. Людзям трэба быць тут, трэба працаваць. А з палітыкамі разбярэмся так ці інакш. Як вас завуць? Юрый. Юрый, дзякуй вялікі за каментар. З намі пагаварыў адзін з удзельнікаў акцыі толькі што. Давайте перасунемся трошки на іншы бок колонны. Вы хотели нечто сказать? Девушка, я хочу, вы знаете что? Дело в том, что у меня забирают квартиру совершенно чужие люди. Пробачьте, калі ласка, мы... Оборите, дайте мне свои данные, как я потом вам позвонила. Абавязкова пасля мы з вами скантактуемся. Людзі вось некаторыя скардзяцца на сацыяльныя праблемы, таксама не толькі па праблеме інтэграцыі яны выказваюцца, але гэта і натуральна, таму што насамрэч вельмі доўгі час не было такіх шэсцяў па Менску, і сапраўды ўпершыню за доўгі час гэта вельмі масавая па мясцовых мерках несанкцыянаваная акцыя. Прывітанне. Здравствуйте. Телеканал Белсат. Скажите, калі ласка, чаму моладзь пратэстуе супраць інтэграцыі? Потому что в России управляет кучка воров, которые собираются воровать наши деньги. И я не хочу, чтобы это произошло. А Беларусью хто кіруе тады? Один вор. Эпічны адказ. Скажите, калі ласка, а вось калі ўсё ж адбудзецца інтэграцыя, калі усе документы будуць падпісаныя, то ці вы з'ездзіце з краіны, ці вы застанецеся? Конечно, я уеду. Что мне еще оставаться делать? Жить в России? Нет, спасибо. А что думают ваши сябры, ваши близкие про интеграцию? Мои друзья и близкие уже уехали из этой страны, поэтому... Чему уехали? Потому что, ну, как бы ничего хорошего у нас и не было. Беларусь находится прямо посередине. Как бы, если Россия это ад, то Беларусь это чистилище, где ничего не происходит. Но зато островок стабильности. Как вас зовут? Стефан. Стефан, дзякуй вялікі. А ваши бацькі падтрымліваюць вашу пазіцыю? Да, мой отец был депутатом в 90-х, выступал на всех митингах, организовывал марши свободы. Нагадайте прозвішча? Павел Данейко. Так, да рэчы, вельмі вядомая асоба ў Беларусі. Вось сын Стефан сёння бярэ ўдзел, як бацька браў удзел у маршах свабоды ў 90-е. Паглядзіце, калі ласка, колькі нацыянальнай сімволікі, колькі сцягоў чырвона-белых, і не стамляюцца гукаць «Жыве Беларусь» удзельнікі. Тым часам яны рухаюцца далей. Тут прыкладна 500 чалавек. Незалежнасць — адзін з самых папулярных лозунгаў сёлетніх акцыяў супраць інтэграцыі з Расіяй. Паводле апошніх звестак, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», калона плануе рухацца ў бок амбасады Расійскай Федэрацыі. Вось такія звесткі з'явіліся на сайце «Вясны», што колонна ідзе ў бок амбасады Расійскай Федэрацыі. Баста интеграции с Российской Федерацией! Баста интеграции с Российской Федерацией! Добрый день. Добрый день. Скажите, калі ласка, чаму не интеграции с Российской Федерацией? Не интеграции. Все просто. Потому что я супраць
той правди, яка існує в нашій країні зараз. І у тим ліку я й супроти той інтеграції, про яку йде зараз розмова. Скажите, а калі яна адбудзецца інтэграцыя, які ваш план, што вы будете рабіць? З'едзеце, застанецеся? Я не думаю, что она отбудется. Я верю, что ее не будет. То бок вы атрымліваецца, разлічваеце, што Лукашенко не падпіша нічога? Не, мы переможем. Напэўна. То бок вы лічыце, што гэта эфектыўна, вось такі пратэст вулічны? Конечно. Безумоўна. А ці раней вы ўдзельнічалі ў пратэстах? Раней вельмі рэдка, там у апошнія годы не, але неяк раней, ну, некалькі разоў хадзіў, але як бы перастаў верыць. Зараз аднавіўся. Дякую. Можем, верим, можем, переможем, верим, можем, переможем, верим, можем, переможем, верим. Дзяніс Урбанович, кіраўнік Маладога фронту. Дзяніс, ёсць пытанне, такая інфармацыя з'явілася, што ідзе калона ў бок расійскай амбасады. Да, мы вырашылі пайти до расійскай амбасады, калі зможам дайти датуль. Бо ёсць варыянт, што могуць не пусціць далі. Таму пакуль рушым туды. Там мы ўжо выкажам свой пратэст, выкажам сваё незадавальненне. Развернем плакаты, сцяжкі тым, што мы тут не чакаем вашего кіраўніка вашай краіны, не ваших чыноўнікаў, не ваших заканадаўстваў. Будем так казаць, такі намёк на тым, што мы один раз прыйшлі, мы можам прыйти другі раз, а трэці раз зусім па-іншаму. Што вы маеце на ўвазе па-іншаму? Все будзе залежаць, як яны себе павядуць, як павядзе себе Путін, Лукашенко. Ведь чалавек жа можа таксама прымаць нейкае радыкальнае рашэнне, калі к яму будзе адносна прыменена радыкальнае. Дзякуй вялікі, гэта быў Дзяніс Урбанович. А ёсць таксама інфармацыя, што вы пацярпелі ўчора падчас штурханіны. Рукі парэзалі трохі. Так, але ўжо нічога страшнага, не баліць. Дарэчы, знайшоў сваю воду сёння на прыступках палаца Незалежнасці, якую мне ўчора вырвалі, паламалі. Адцягу, так? Да. Добра, дзякуй вялікі, гэта быў Дзяніс Урбанович, кіраўнік Маладога фронту. І я нагадаю, што цяпер калона удзельнікаў рухаецца ў бок амбасады Расіі, амбасады Расійскай Федэрацыі, якая знаходзіцца, калі не памыляюся, на вуліцы Новавіленскай. Гэта яшчэ даволі вялікі кавалак шляху, даволі значная адлегласць, але мы застаемся тут і працягваем нашу трансляцыю з менскіх вуліцаў, дзе другі дзень запар адбываюцца пратэсты супраць інтэграцыі з Расіяй. Людзі праходзяць па падземным пераходзе на другі бок вуліцы. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Добрый день, телеканал Белсат. Здравствуйте. Вы ведаеце, куды ідзе калона, так? Да, я думаю, вперед. Логично. Не, колонна идет до российской амбассады. Вот теперь знаю, спасибо большое. Я не изучал, куда именно идет маршрут. Я вчера хотел прийти на митинг, но проспал. Я приехал из Островца сегодня. И очень рад, что успел вот в колонну войти. И на самом деле это первый мой митинг. Ни разу не ходил, но сейчас, мне кажется, проблемы настоящие. И сейчас должен каждый поучаствовать. Соглашаться с тем, что происходит, невозможно просто. А что люди у Островцы думают про интеграцию с Россией? Ну, я не могу за всех отвечать. Я думаю, в большинстве своем белорусы не очень хотят. И те, кто не выходит, и те, кто как-то пассивно себя ведут. Я думаю, все, в принципе, в большинстве своем против, глядя на то, что происходит, в принципе, с Россией, и то, как Россия выглядит в мире сейчас. Так что я думаю, мои родственники в большинстве своем все против, конечно.
Дякую вялікі. Давайте падыдзем цяпер да Павла Севярынца на кароткі каментар. Спадар Павел, да расійскай амбасады ідзеце, так? А які план далей? Што там будзеце рабіць? Там мы выступим и скажем все, что повинна почуть Российская Федерация от белорусского народа. А потом на площадь. На якую? На Кастрычніцкую Каліновскага. Вяртайцеся на Кастрычніцкую плошчу. Вось такія проста марш-бразкі адбываюцца цэлы дзень, ужо другі дзень запар. І пытаецца Севярынец, ці людзі не стаміліся. Да российской амбассады! Да российской амбассады! Баста интеграции с Российской Федерацией! Баста интеграции с Российской Федерацией! Баста интеграции с Российской Федерацией! Российской Федерации. А я до вас. Добрый день. Телеканал Белсат, скажите, что вы думаете вось про гэты лозунг «Баста интеграции из Российской Федерации». Чему баста? Чему молодь супраць? Чему вы на улице сегодня? Я вообще считаю, скажем так, с моими политическими взглядами мне сложно сказать, что я полностью солидарен со всем, что здесь говорится. Однако я считаю, что народу как таковому необходимо заявлять о своей независимости. И то, что происходит сейчас, одно из таких актов неадекватности, которые происходили уже последние 20 и больше лет. Это очень хорошо, что сейчас на это обращается подобное внимание. А ці раней вы удзельнічалі ў палітычных акцыях? Смотря в каких. Ну, вось вы выходзілі на вуліцу пратэставаць, не ведаю, з бел-чырвона-белым сцягам. Не з бел-чырвона-белым. А з якім? З каким-то. Распавядзіце, вельмі цікава, вы заінтрыгавалі просто нас. К сожалению, нет. Добра. Ну, вось людзі з рознымі палітычнымі поглядамі ёсць, нават тыя, хто не хоча распавядаць, супраць чаго і дзе яны пратэставалі. Ну што ж, кожны мае права на свае погляды. Аднак гэтыя людзі сёння таксама ў калоніі, якая рушыць да расійскай амбасады, каб выказаць сваю нязгоду з інтэграцыйнай палітыкай, нязгоду з падпісаннем інтэграцыйных дакументаў. Дарэчы, інфармацыі пра тое, як далей развіваліся перамовы паміж урадавымі дэлегацыямі, паміж Беларусю і Расіяй, вельмі мала. Яна сапраўды вельмі абмежаваная. Адзінае, што вядома, гэта наступная сустрэча Лукашэнкі і Пуціна адбудзецца 20 снежня. А цяпер больш за 500 дэманстрантаў ідуць у калоне да расійскай амбасады. Беларусь! Живе Беларусь! И что мы будем стоять? Ну перекройте рух тут. Коли ласка, перекройте рух. Перекрыть рух треба. Беларусь. Стой! Тутейший! Хочешь доли? Лежай! Я говорю, доли хлеба! Соли! Дарэчы, варта нагадаць, што акцыі супраць інтэграцыі адбыліся таксама у Кіеве, у Варшаве, у Брюсселі і Нью-Йорку, дзе беларусы, які жывуць у эміграцыі, выйшлі таксама на акцыі пратэсту. Грае песня «Не будь скотом, брутом». Людзі падпяваюць актыўна. Не быть скотом! Скотом! Не быть скотом! Скотом! Не быть скотом!
Дарэчы, варта адзначыць, што роўна 28 гадоў таму, 8 снежня 91 году, у рэзідэнцыі Віскулі у Берасцейскай вобласці былі падпісаныя белавежскія пагадненні. Гэтыя пагадненні паклалі канец існаванню Савецкага Саюзу. Падпісваў іх тагачасны кіраўнік Беларусі Станіслав Шушкевіч, і была утвораная Садружнасць незалежных дзяржаў СНД. Але ўжо ў 99-м годзе Лукашенка і Ельцин падпісалі дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Тады пратэсты супраць гэтага былі значна больш актыўныя. На марш свабоды выходзілі да 40 000 чалавек, то бок гэта былі дзясяткі тысяч пратэстоўцаў на вуліцах, былі сутыкненні з міліцыяй. Ну, праз 20 гадоў пратэст ёсць, але ён выглядае такім чынам. Гэта пратэст абсалютна мірны, і, дарэчы, важна адзначыць, што людзі, якія выйшлі сюды ў большасці сваёй, не толькі супраць інтэграцыі з Расіяй, але яны і супраць апазіцыйна настроеныя да дзеючай улады ў Беларусі. Прывітанне. Телеканал Белсат хотела вас попросить распавесці пра ваш плакат. Давайте вот так попросим оператора показать плакат. Скажу, что Россия дерьмо, потому что это вельми дрэнна посягать на іншыя страны и на их незалежность. Потому что мы не хотим никаких договоров, как подписывались, потому что мы хотим иметь свою незалежную страну, каб на яе могли равняться, а не каб яна на кагосьці раўнялася. А як вы прыйшлі да гэтай высновы ў сваім узросце? Я вельмі люблю свою страну. Я ведаю, и я лічу, что у человека должно быть самое галоўнае, и гэта яго страна. Калі яе няма, человек будзе хацець ісці ў іншыя страны, а гэта дрэнна. Человек должен мець штосьці ў сэрцы. Што думаюць вашыя блізкія пра гэта? Што вы ўдзельнічаеце ў такіх акцыях? Што вы маеце такую выразную прабеларускую пазіцыю? Мае блізкія нічога не думаюць, таму што яны не ўмеюць думаць. Як гэта? Проста. А што яны кажуць пра інтэграцыю? Яны ж за навінамі сочаць хіба? Яны нічога не кажуць, ім пляваць, я лічу. Як вас завуць? Соня. Соня, вы самі зрабілі гэты плакат? Такая шчырая удзельніца акцыі з намі пагаварыла. Вельмі яна натхнёную такую думку выказала. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Вітаю! Так, мы з вами говорили ўжо. Скажите, калі ласка, ідуць да расійскай амбасады. Як вы думаеце, ці добры гэта крок? Вы заклікалі арганізатары прасціся да расійскай амбасады. Вы маеце на ўвазе крок да інтэграцыі? Не-не-не, рашэнне арганізатараў ісці да расійскай амбасады. Я думаю, что мы повинны сказать России свое слово, потому что философ Владимир Мацкевич сказал, что коли мы скажем открыто у твар Российской Федерации особливых, это наша батькаўшчына, это наша родима, это наша краіна, не только наше кіраўніцтва не пойдзе на той, каб нас продать, але и российское не пойдзе на той, каб нас заграбасты, потому что им не патрэбна тое, каб Беларусь была смутай у складзе России. А вось звычайным расейцам, не Путіну, не чыноўнікам, якія падпісваюць там дакументы, а просто звычайным расейцам, што б вам хацелася б сказаць? Мне б звычайным расейцам хацелася сказаць, што паколькі ёсць сярод іх разумныя людзі, мне б хацелася падзякаваць сярод іх тым, хто падтрымлівае наш рух, таму што калі было паўстанне 63-го года, не ўсе рускія салдаты падаўлялі паўстанне, былі тыя, якія падтрымлівалі гэты рух, нашчадкі дзекабрыстскага руху, якія адмовіліся на такую ганьбу, як страляць у паўстанцаў. І таму чым больш разумных расейцаў будзе, тым будзе лепей для нас. Дякую.
Дарэчы, вельмі важны момант варта адзначыць, што гэтыя пратэсты не антырасійскія, і большасць удзельнікаў выказваецца даволі станоўча пра российцев. Так, распорядите нам. Мы только что ехали, подавали звуковые сигналы, сейчас нас остановили и выдают штраф за звуковые сигналы без видимой причины, и что-то еще выписывают второе. Вам выписывают, так? Моему мужу вот сейчас выписывают. Скажите, что, чему вы посигналили в знак поддержки, да, так? Да, в знак поддержки мы посигналили, да, сейчас нас остановили. А что милиционеры сказали? Чему? Какая причина? Причина то, что мы подавали звуковой сигнал без видимой причины, и что-то еще второй какой-то пункт выписывают. Я уже вышла из машины и не дослушала. И уже подошла к вам как к журналистам. Добро, то тогда скажите, что вы думаете про интеграцию с Россией? Отрицательно, конечно, мы относимся к этому вопросу. Так, а штраф, який неведомо помер штрафу? Нет, я просто вышла из машины, но вот сейчас вот сотрудник ДПС стоит, вот разговаривает с молодым человеком, и ему выписывают сейчас штрафы. Магчыма, мы паспеем паговорыць, таксама, магчыма, мы паспеем паговорыць. Добрый день, распавядзіце, калі ласка, што адбываецца? Телеканал Белсат. Остановили по причине якобы сигналил, но нашли то, что у меня нет техосмотра, оказывается, на машине. Но я его принципиально не прохожу и не считаю нужным. Поэтому вот сейчас буду оформлять протокол за техосмотр. То бок тэхагляд гэта фармальная прычына, так? Конечно, это все. А вы посигналили на знак падтрымкі? Нет, да, на знак поддержки. Что вы думаете про подеи опошних дзён, про интеграцию? Что, надо в первую очередь интересоваться у людей, то, чего люди хотят, а не то, что хотят другие управленцы наши. Помер штрафу невядомый. 25-50. 25-50 рублёў, так? Да. То бок одна базовая. Да, одна базовая. Нам не привыкать, мы всегда их платим, то есть, поэтому в чем проблема? Як вас зовут? Меня Юрий зовут. Юрий, дякую. Тим часом вось ви бачите, що виписують штраф одному з тих, хто приїжджав, кіроўцаў і тих, хто приїжджав і посигналив на знак підтримки, а ми вертаємося до колони протестовців. Вертаємося до колони протестовців. Ось такий інцидент відбувся. І Павел Северинец уже звернув увагу. Павел Северинец попросил людей подойти до этой машины милиции, где оформляют штраф. Отпустите, отпустите! Вагоны не спасутся, все ответите! Нарушение прав человека! Ганьба! Ганьба! Желающие, покажите, пожалуйста, вы размовляете. Уходим в проезжую часть. Уходим в проезжую часть. Ганьба! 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 Отпускай! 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 А вы из Белсата? Отпускай! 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 Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Отпускай! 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 Толькі што ўсе гэтыя удзельнікі акцыі падышлі да машыны ДАІ, якая спыніла кіроўцу, які пасігналіў пратэстоўцам на знак падтрымкі. Кіроўцу выпісалі штраф у памеры адной базавай велічыні 25-50 рублёў за нібыта няпройдзены тэхагляд. Але першапачаткова прычынай спынення назвалі тое, што ён пасігналіў без бачнай прычыны, без якой-кольвек прычыны на тое. Але прычына была, кіроўца сігналіў на знак падтрымкі пратэстоўцам. І тады Павел Севярынец заклікаў людзей падысці да гэтай машыны. Вяртаюцца ў калону удзельнікі 6, мы таксама вернемся ў калону. Я нагадаю, што калона гэтая рушыць да амбасады Расіі. По-белоруску! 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 Ходим далей! Ребят, можно Саша Петров мне на поезд? Пратэст супраць інтэграцыі з Расіяй у Менску. Прыкладна 500 чалавек ідуць у бок амбасады Расійскай Федэрацыі. Яны спыніліся, каб выказаць падтрымку кіроўцу, аштрафаванаму за тое, што сігналіў удзельнікам акцыі. Дарэчы, кіроўцы гэтыя сігналіць вельмі актыўна. Гэта было і ўчора, і сёння мы назіраем тую ж карціну. Трошкі расцягнулася калона праз гэта, але цяпер працягвае рух наперад. А мы падыдзем да яшчэ аднаго удзельніка акцыі. Добрый дзень. Здравствуйте. Скажите, калі ласка, чаму вы идете до российской амбассады? Я здесь не потому, что я от какой-то партии или потому что... В общем, я здесь, потому что меня сюда привела своя совесть и любовь до моей родины. Ваше сумление, добра, а скажите, чему Беларусь и Россия не повинны интегрироваться, на вашу думку? Даже любые уступки в этом направлении рано или поздно приведут к полной интеграции, чего бы я не хотел. Дякую вялікі. Скажите, а учора вы удзельнічалі таксама? Так само, да, удзельнічал. Что думают ваши сябры, что вам казали? Какие думки гучали? Все меня поддерживают, многие боятся выходить. Я думаю, что не стоит бояться высказывать свое мнение, идти бороться за свои права. Дякую вялікі. Незалежность! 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 Верим! Наближаются до российской амбассады удзельнікі. Цяпер 500 чалавек у гэтай калоне дакладна ёсць, а магчыма і болей. Яны скандуюць «Верым, можам, пераможам». Вось можете паглядзець, як гэтая калона выглядае з невялікага такога прыгорку, на якім мы падняліся разам з нашим аператарам. Мы показываем вам, что люди идут, люди працягваюць свой рух, а пасля гэтага Павел Севярынец заклікаў вяртацца на Кастрычніцкую плошчу. Адразу бачна, што, як і учора, пратэст гэты расцягваецца на некалькі гадзінаў дакладна. Наступная акцыя запланаваная ўжо і агучаная на 20 снежня. Увечары 20 снежня, калі Пуцін і Лукашенка сустрэнуцца ў наступны раз.
Севярынец заклікаў людзей выходзіць на акцыю. Вось некаторыя мінакі спыняюцца і з цікаўнасцю глядзяць. А вось жанчына, дарэчы, пляскае ў ляткі на знак падтрымкі з балкону сваёй кватэры, выказвае такім чынам падтрымку. Давайте паспрабуем падысці бліжэй да пачатку калоны, таму што ўжо зусім побач расійская амбасада. І, канешне, і нам, і нашым гледачам цікава паглядзець, як будзе выглядаць акцыя каля расійскай амбасады, ці будзе там нейкія перашкоды. Ниндзя подходит слева. А, тебя ты не боишься? Да некомфортно. Пакуль што ніякіх інцыдэнтаў падчас руху калоны не было. Акрамя таго, што ДАІ спыніла і аштрафавала кіроўцу, які сігналіў 6. Учорашняя акцыя сабрала прыкладна 700-800 удзельнікаў. Людзі хадзілі па горадзе, хадзілі па плошчах, дзе спыняліся, выступалі. Сёння мы бачым прыкладна такі ж сцэнар, аднак іншы маршрут. Замест плошчы Незалежнасці, замест праспекту, з прыпынкам каля будынку садзібы БНФ людзі вырушылі да расійскай амбасады. Ну вас зовут. Что амбассада на этом баку? Нормально, там пераходы. Мы цяпер знаходзімся ў самым пачатку калоны. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! На самым пачатку калоны, дзе вялікі бел-чырвона-белы сцяг. Разом! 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 Рушим! Рушим, сябры! Ужо амаль падышлі да расійскай амбасады удзельнікі, іх суправаджае міліцэйская машына. Пакуль што ніякіх перашкодаў 6 не аказваецца. Рухаемся мы цяпер па вуліцы Чарвякова. І зноў такі важна вярнуцца вось да гэтай тэмы і падкрэсліць яшчэ раз, што удзельнікі самі кажуць, што пратэст ні ў якім разе не антырасійскі. І яны нават, некаторыя, асабліва моладзь, натхніліся тымі пратэстамі, якія былі ў Расіі, у Маскве летам. Пра гэта нам таксама казалі некаторыя удзельнікі. А пратэст гэты супраць інтэграцыі з Расіяй, з той Расіяй, якой кіруе Путін. Гаспадар Павел, як настрой у людзей, як праходзіць 6? Настрой добры, моладзь, як кажуць, увайшла ў смак. Гулянне па родным горадзе пад бел-чырвон-белымі сцягамі. Вы бачыце, моладзі шмат.
абараняем своих, гукаем, слухаем спевы. Ну и зараз скажем России то, что мы думаем про союз России и Беларуси. Дякую, Павел Севаринец. Короткі такі прамежкавы вынік падвёў, сказаў, што моладзь вельмі актыўна падтрымлівае, вельмі шмат яе гэтай моладзі. Гэта мы ўжо неаднаразова таксама адзначалі. Наших гледачоў я заклікаю глядзець трансляцыю, далучацца да прагляду, дзяліцца ёй на сваіх старонках у сацыяльных сетках, а таксама сачыць за абнаўленнямі не толькі на нашым сайце belsat.eu, але і ў нашых сацыяльных сетках. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! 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 Живе Беларусь! Живе Беларусь! Скажыце, калі ласка, чаму вы ідзеце да расійскай амбасады цяпер? Асабіста вы. Каб выказаць сваю думку, што я супраць інтэграцыі з Расіяй. Чаму вы супраць інтэграцыі з Расіяй? Таму што Беларусь павінна быць незалежнай. Але вось гэтая саюзная дзяржава, ці мусіць яна існаваць, на вашу думку? Думаю, што не. А якім чынам павінны выглядаць стасункі Беларусі і Ну, Расіі? як з усімі іншымі краінамі, так і з Расіяй. Дякую. Я могу поговорить, как просто не было провокации. Кто старается? Не я точно, не мы. Там будет ясно. З супрацоўнікамі міліцыі пагаварыў Павел Севаринец, толькі што хацеў дамовіцца з імі, каб не было ніякіх правакацыяў, гэта ягоныя словы. А міліцыянты сказалі, што яны не камандуюць, не загадваюць, яны проста суправаджаюць. У цывільным, вось гэтыя два міліцыянты у цывільным суправаджаюць. Я спытаўся, хто іх старэйшы, каб нам паговорыць, каб не было ніякіх правакацыяў, ні з іх боку. Магчыма, нейкіх правакацый, на якіх яны могуць правакаваць народ. Ну, я спадзяюся, мне сказалі, што каля амбасады там уже ёсць начальство, з гэтым начальствам мы і паговорым. Каб усё было спакойна, беларускі народ мае права на мірны пратэст і мае права сказаць расейцам, што мы не хочам саюзу з імі. Мало таго, у нас ёсць петыцыя, якую мы упаўнаважаныя перадаць. Так што тут усё абсалютна законна і канстытуцыйна. Сегодня неделя, выходный день. Самое главное, что згодный народ. У любым разе буде хтось дежурний, коли не буде, я думаю, що ми примацуємо эту обвесточку, эту участку, что мы 95 университете Украины. Живе Беларусь! Живе! Павел, у мяне да вас пытанне да Паўла Севарынца. Который будзе дзяжурны, так? Дазвольце яшчэ вам пытанне задаць. Ці параўнаце, калі ласка, пратэсты, якія былі ў 99-м годзе, марш свабоды, дзе вы бралі ўдзел, з тым, што мы бачым сёлета? Тады Беларусь была яшчэ толькі 4 гады пад лукашэнкаўскай дыктатурай. І тады ў народа яшчэ было значна больш сілаў. Зараз, праз 25 гадоў пасля дыктатуры, такіх сілаў менш, але мы бачым, што асноўную частку удзельнікаў 70-80% складае беларуская моладзь. І гэта дае надзею, што падымаецца новае пакаленне. Як у свой час падымаўся малады фронт на акцыях 96-97, так і зараз на гэтых акцыях падымаецца новае пакаленне абароны незалежнасці Беларусі. Дякую вялікі. Скажыце, а што за петыцыя, якую збіраецеся перадаць у амбасаду? Тая ж самая рэзалюцыя, якую мы прынялі на мітынгу. Так, дзякую. Рэзалюцыя, прынятая на мітынгу на Кастрычніцкай плошчы, будзе перададзеная цяпер у расійскую амбасаду, да яе ўжо амаль падышлі ўдзельнікі шэсця. Тут прыкладна 500 чалавек, але мы зараз спраўдзім гэтую лічбу. І вось паводле апошніх звестак
праваабарончага цэнтру «Вясна» прыкладна 640 удзельнікаў падыходзяць цяпер да расійскай амбасады. Таксама ёсць інфармацыя ў выданні «Наша Ніва» пра тое, што сілы спецназу цяпер сцягваюцца да амбасады Расіі. Таксама казалі нам міліцыянты ў цывільным, якія суправаджаюць 6. Казалі пра тое, што міліцэйскае начальства ўжо цяпер там на месцы, і якое будзе прынятае рашэнне, мы пабачым літаральна праз некалькі хвілінаў, таму я вас заклікаю заставацца з намі, заставацца ў эфіры Белсату. Давайте з вами поговоримо. Вось у вас вялікі бел-чырвона-белы сцяг. Скажите, калі ласка, як вы разумееце інтэграцыю з Расіяй? Гэта для вас што такое? Я лічу, гэта акупацыя нашай дзяржавы, таму што Расія увесь той час, які яна существуе на планеце, яна нічога добрага нам не прынесла. І нічога добрага міру тоже не прынесла. Вось. Ці раней вы выходзілі на палітычныя акцыі, магчыма, учора былі? Быў толькі учора, і гэта была моя першая акцыя, на якую я выйшаў. Але што вас натхніла? Чаму ўсё ж вырашылі не проста сачыць у інтэрнэце за падзеямі, а выйсці? Зразумейце, я вельмі шмат гаварю, якая наша ўлада дрэнная, і таксама, але гаворыць можна многа. Я рашыў даказаць, што я не проста магу гаворыць, але і выйсці. Дзякуй вялікі. Мы знаходзімся ў пачатку калоны, якая рухаецца ў бок расійскай амбасады. Ёсць інфармацыя ад СМІ, што там цяпер сцягваюцца сілы міліцэйскага спецназу. Пра гэта напісала «Наша Ніва». Як яно там ёсць насамрэч, мы паглядзім неўзабаве. Таксама на пачатку калоны невялікі такі вот сіні бусік суправаджае калону. Ён без апазнавальных знакаў. Ёсць таксама наперадзе машына міліцыі звычайная, але ёсць і сіні бусік. Вось меркавана, ён таксама міліцэйскі. Мы гэтага не ведаем, але ён рухаецца павольна, суправаджаючы удзельнікаў 6. 640 чалавек тут паводле назіральнікаў, 640 удзельнікаў 6 супраць інтэграцыі. Цяпер на пачатку калоны мы знаходзімся, я папрашу аператара падысці сюды, таму што мы там можам назіраць вельмі цікавую карціну. Цяпер там значнае скапленне міліцыянтаў наперадзе. Давайте падыдзем бліжэй. Вось вы можете адсюль пабачыць праз дарогу, што супрацоўнікі міліцыі выстраіліся ў такі шэраг. Імаверна, яны збіраюцца не прапускаць далей удзельнікаў акцыі. Мы пабачым, як будзе сітуацыя развівацца неўзабаве.
Можете вось цяпер просто за маёй спіной убачыць значнае скапленне міліцыянтаў. Паводле таго, што мы вось цяпер бачым, гэта байцы АМАПу, рух да расійскай амбасады перакрыты. Добрый дзень, скажыце, калі ласка, што плануецца цяпер, вось чаму перакрыты рух? Не, з намі не размаўляюць міліцыянты, гэта прадказальна, і яны наўрад ці будуць даваць якія-кольвек каментары, таму мы проста адыдзем да нашых калег-журналістаў. Цяпер сітуацыя выглядае наступным чынам. Міліцэйскі кардон з байцоў АМАПу перагарадзіў падыход да амбасады Расіі. Прыкладна 640 удзельнікаў паводле звестак назіральнікаў рухаюцца цяпер у бок амбасады. Яны ўжо падыходзяць, лічаныя метры засталіся да гэтага кардону. Можно поразмаўляць. Дзе старэйшы? Дзе старэйшы? Калі можна, каб хто падышоў? Позовите, пожалуйста, руководство. Зараз. Я думаю, што зараз паклічуць. Скажыце, што вы збіраецеся рабіць цяпер? Зараз людзі падыходзяць для таго, каб выказаць пратэст. Мы хочам дамовіцца, каб все это было мірна. Спакойна і мірна. Але тут як бы кардон байцоў АМАПу. Кардон байцоў АМАПу, магчыма, гэта меры бяспекі, але нам трэба выказаць свой пратэст і перадаць петыцыю. Зараз хвілінічку. Я думаю, что мы дочекаемся кагосьці з кіраўніцтва. Вы чакаеце кагосьці з міліцэйскага кіраўніцтва? Так, я думаю, что. Да. Балаба йде. Я думаю, что Балабой можна буде розмовляти. Тут знаходзіцца Дмітрый Балаба, кіраўнік менскага АМАПу. І цяпер Павел Севярынец вырушыў да яго. Подар Дмитрий. Ці можна вас, подар Дмитрий, на хвилинку? Сябры, ну я ведаю, что вы меня чуете. Мы хочем, каб все пройшло спокойно и мирно. Мы хочем передать петицию, якую приняли на митингу. Пожалуйста, я приглашу сейчас представителей посольства. Окей. Они подойдут и заберут ваши. Добре, дякую. Дмітрый Балаба сказаў Паўлу Севярынцу, што ён пакліча супрацоўнікаў расійскай амбасады, каб перадаць ім петыцыю. Падысці да расійскай амбасады не атрымалася, таму што тут стаіць кардон байцоў АМАПу. Ні ў Сірыі, ні ў Лівіі, ні на Донбасе. Тыя людзі, якія тут з чырвона-белымі сцягамі, это тыя людзі, якія абараняюць вас і вашых дзяцей ад такога лёсу. Все будзе мірна, все будзе спакойна. Беларусь — это мірны народ. Але мы не дамо, каб хтосьці аб нас выціраў ногі. Таму мы павінны заявіць пратэст сёння Расійскай Федэрацыі. Павел Севярынец цяпер чакае кагосьці з расійскай амбасадай. Пазваць супрацоўнікаў амбасады абяцаў Дмітрый Балаба, кіраўнік менскага АМАПу. Тым часам шэсце наблізілася да кардону. Картинка классная. Спадар Павел, вам сказаў Дмітрый Балаба, што пакліча кагосьці. Так. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Прыкладна 640 чалавек падышлі цяпер да будынку расійскай амбасады. Яны скандуюць незалежнасць і чакаюць кагосьці з прадстаўнікоў амбасады, каб перадаць
петыцыю. Каб перадаць петыцыю, адрасаваную расійскім уладам. Да самой амбасады удзельнікаў шэсця не прапускаюць. Спадар Павел, ці выйдзе да вас хтосьці, ці вядома? Спадзяемся, пачакайце. Ніякої інтеграції! Слава нації! Ніякої інтеграції! Слава нації! Гражданское пребывание, 4 автобусы выезжаем на Пригородничье. Вперед. Принято. 1212, давайте выезжаем. Пока 2 первых. Дорогие сябры, зараз Дмитрий Балаба, Сябры, кіраўніцтва Менскага ОМОНу паабяцала, што зараз да нас выйдуць прадстаўнікі расійскай амбасады, якім мы перададзім наш зварот. Просьба быць спакойнымі, не кранаць супрацоўнікаў міліцыі. Гэта беларусы, гэта нашы грамадзяне. Спакойна і мірна намнажаемся і гукаем: «Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Сябры, спакойна і акуратна. Нашим глядачам я нагадаю, што мы знаходзімся каля будынку расійскай амбасады, і цяпер Павел Севярынец чакае кагось з прадстаўнікоў амбасады, каб перадаць зварот, каб перадаць петыцыю. Ахоўваюць тэрыторыю амбасады байцы беларускага АМАПу. Яны выстраіліся ў шэраг і не прапускаюць удзельнікаў шэсця. Тут прыкладна 640 чалавек знаходзяцца цяпер. Пакуль ніякіх інцыдэнтаў не было. Ёсць два аўтазакі, якія стаяць за спінамі амапаўцаў. Два аўтазакі, якія стаяць за спінамі амапаўцаў, мы можам пабачыць цяпер. Беларусь! Скажите, калі ласка, што вы думаеце вось пра такое скапленне супрацоўнікаў АМАПу, пра тое, што не падпускаюць да будынку амбасады? Ну, это хорошо, это значит бояться. Мы сегодня не будем закрываться пальцем, мы сегодня не будем ничего кидать, шпырлять, крыть, даже провоковать. АМАП, мы так само спадзяемся, что гэтыя люди в форме, якія зараз стоят перед амбассадой Российской Федерации, давали присягу оборонять незалежность, конституційный лад и целостность Беларуси. И что в их сердцах так само отгукнется наш воклич: «Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Незалежность! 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 Людзі скандуюць незалежнасць цяпер.
і чакаюць кагосьці з супрацоўнікаў амбасады, каб перадаць петыцыю. Паглядзіце, як гэта выглядае. Вы представник российской амбассады? Нет, я тот, кто передаст это сотрудникам. Вы передадите? Так точно. Как вас зовут, скажите? Меня зовут Зубок, старший лейтенант Зубок. Товарищ старейший лейтенант, меня зовут Северинец Павел Константинович. Вы ведаете, сябра Союза белорусских письменников. И от імя белорусского народа, які сёння приймав петицию на площади Калиновска, мы передаем вот этот текст амбассаде Российской Федерации. Мы не хотим никаких союзов с имперской Россией, и мы сподіваемся, что сегодняшняя ситуация каля амбассады пройдет так само мирно. Мы супраць перамоваў про незалежность Беларуси, тем больше, что мы сами не ведаем, про что там домовляются. Все указано здесь. Все указано тут. Все, я передам Белоскову. Нет. Не треба проходить. Треба... Все, спасибо, я пойду. Живе Беларусь! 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 Толькі што перадаў сваю петыцыю Павел Северинец супрацоўніку міліцыі, хаця і абяцалі, што выйдуць прадстаўнікі амбасады, аднак замест супрацоўніка амбасады выйшаў супрацоўнік міліцыі, які забраў гэтую петыцыю, гэтую рэзалюцыю удзельнікаў акцыі. Таким чином, от ім'я белорусского народа мы попередили Российскую Федерацию, что ніколи Беларусь не скорится, и мы будем оборонять нашу країну. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! А где Денис? Хай бы верш читал, можно было. Денис, Верш? Один верш просто. Один верш. Один верш. Один верш. Специально для Путина. Вершик одного чоловіка, спадара Полопанова, з Магара за Білорусь, який з'їхав во Францію, після вернувся, його арештували, посадили, зараз поки ми не ведаємо, де він. Ось він написав такий вірш про Москву, москаля, годі, браті, нам нудиться, пойдем з москалітом биться, годі, браті, нам тривати, пойдем з ними воювати. Хай бежить москаль проклятий, з білоруської нашої хати, хай біжить аж до Кремля, ми не буде москаля. Ось такий віршик він написав. Калиновский! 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 Абсолютно слушно. Абсолютно слушно. Наш самый великий герой, Костусь Калиновский. Калиновский! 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 Шановні, зараз рихтуємося, виходить отсюд. Але зверніть Калиновську увагу, як один з гэтых диктаторів боронить другого. І зрозумійте, що вони союзники. А зараз ідемо до пішохідних переходів, і по пішохідним переходам вертаємося на ту вулицю, по якій прийшли. Живе Білорусь! Живе! Білорусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Это сюрприз. Господи, вы посмотрите. Вероника!
Я нагадаю, што мы вядзем жывую трансляцыю з пратэстаў каля расійскай амбасады. Гэты пратэст супраць інтэграцыі. Больш за 6 сотняў удзельнікаў цяпер тут. Перадаў Павел Севярынец, супрацоўніку міліцыі, адмысловую рэзалюцыю, прызначаную для расійскай амбасады. І далей я перадаю мікрафон маёй калезе Галіне Абакунчык, якая працягне жывы эфіры. Я нагадаю, што вы можете не толькі далучацца да прагляду трансляцыі, але і сачыць за ўсімі навінамі на нашым сайце belsat.eu. Для вас працавала сёння я, Кацярына Андрэева. Вялікі дзякуй за ўвагу. Калега, вам мікрафон. Дзякуй, Кацярына. Я нагадаю, што Кацярына Андрэева працавала ўжо другі дзень на вот этой акцыі пратэсту. Дзякуй ёй агромісты і ад майго імя, ад імя нашых гледачоў тэлеканала Белсат за плённую і выніковую працу. Гэткім чынам я працягну аповед тое, што зараз тут адбывалася. Удзельнікі акцыі адышлі ад шчыльнага кардону міліцэйскага і скандуюць «Жывыя Беларусі» на некалькіх метраў ад той же самай расійскай амбасады. І удзельнікі, і праваахоўныя органы захоўваюць такі нейтралітэт, спакой. Все адбываецца пакуль што без нейкіх інцыдэнтаў. Удзельнікі абсалютна спакойна і мірна перадалі сваю петыцыю, якую сёння прынялі на плошчы Каліноўскага, і зараз вяртаюцца ізноў жа калонаю на вуліцы Менску. Я думаю, што варта зараз пацікавіцца ў саміх арганізатараў, які іхні план далейшы дзеянняў. Пакуль што гэта не так лёгка зрабіць, бо людзей тут даволі вялікая колькасць. Думаю, што ад пачатку яна павялічылася ўдвая. Колькасць удзельнікаў акцыі павялічылася ўдвая. Па дарозе далучаліся людзі. Вось я асабіста пакуль даходзіла сюды да амбасады Расійскай Федэрацыі, то сустракала па дарозе людзей, якія таксама імкнуліся далучыцца і казалі, што ну як жа гэта, гэта ж наша, ў нашых інтарэсах. Гэткім чынам калона рушыла далей, і мы таксама разам з ёй. Тут у калоне арганізатары ўсёй акцыі Павел Севярынец і ягоныя паплечнікі ў палітычных партыях. Я думаю, што кагосьці зараз мы спаткаем і паразмаўляем, што далей, якія іхнія планы дзеянняў на сённяшні дзень, прынамсі. Бо як вядома, што сёння ў Расіі вышэйшы савет саюзнай дзяржавы нібыта меўся падпісаць ужо нейкія выніковыя дакументы аб паглыбленай расійскай інтэграцыі. Вот зараз наш аператор паказвае, якая калона міліцэйскіх аўтамашын скапілася тут каля амбасады Расіі. Усе гэтыя аўтобусы напоўненыя супрацоўнікамі міліцыі, і гэта калона досыць вялікая, не кажучы пра той кардон, які стаіць пры ўваходзе ў расійскую амбасаду. То бок меры бяспекі тут проста надзвычайныя, хаця удзельнікі, вот зараз таксама мы бачым гэты кардон міліцыі, які стаіць уздоўж расійскай амбасады, як мінімум 4 аўтазакі разам з супрацоўнікамі міліцыі. Яшчэ раз нагадаю, я думаю, што нехта бачыў, нехта можа і не, што вот людзі, якія тут прысутнічаюць, месцічы, мясцовыя людзі, якія выйшлі проста пабачыць гэта ўсё, крычалі ганьба на такі узмоцнены кардон. Бел-чырвона-белыя сцягі наперадзе ўжо досыць далёка, калона вялікая і вельмі агромістая калона услед за намі рушыць. І людзі вяртаюцца да цэнтру горада. Ну вось зараз бачым, зноў жа наш аператор паказвае, закратаваныя міліцэйскія машыны, міліцыянты ў шлямах, фактычна узброенымі камплектамі. Яны апранутыя, нават адсюль бачна, так як гэта у нейкіх баявых дзеяннях. Апранутыя так, як гэта нібыта яны сабраліся на нейкія баявыя дзеянні. Вось я зараз бачу літаральна не менш як дзесятак гэтых аўтобусаў з закратаванымі вокнамі супрацоўнікамі міліцыі у такой баявой амуніцыі.
якія стаять тут у калоне уздовж дороги, на дорозі, яка доходить до російської амбасади. Ось наші глядачі зараз так само можуть побачити гэтую колонну. Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Колонна з міліцейськими автобусами, де, як бачимо, узброєні супрацовники спеціальних органів міліції, які підрихтовані для ніяких силових дій. Узброєні у масках, у щитах і у касках металічних. Ну, тим часом колонна підтягується і вже великая колькасць людей наперадзе, трошки прыпыніліся, відаць, каб дачакацца астатніх. Ну, вот, як бачым, нават машына хуткай дапамогі таксама тут услед за гэтай калоны міліцэйскай. Хаця ўнутры таксама не медыкі, а супрацоўнікі міліцыі у вайсковай такой вопратцы, міліцэйскай спецыяльнай. Пакуль мы тут у калоне крышку прыпыніліся, я бы хотела бы цікавіцца у мясцовых людей. Добрый день, я выбачаюся, хотела бы пару слов запытацца у прамым эфіры. Наконт чаго? Наконт того, што вы тут зараз бачыце. Вы разумееце, што адбываецца зараз? Ну, адбываемся, сканчаецца. Прыехалі службакі, зараз у іх пытанне такое. Ну, забараніць, каб далей не рухаліся, і каб все было тихо, мирно, и по хатам разошлись. А вы сами удельник, ці мимо йшли як? Ну, я человек, удельничаю, падтрымліваю Беларусь. А ці вы лічыце, што ад гэтых людзей трэба бараніць нешта? От ты, якія зараз тут ідуць? Ну, разумееце, пытанне, у нас одно пытанне, у іх другое пытанне. А ці у нас хіба не одно пытанне разом з імі? З імі не одно пытанне, у іх служба, парадак, а у нас... А ці нехта його порушае? Ну, хтось може і порушає, ми не ведаем, може не за нами едуть, може за другим ким. Ну. Дякую вам вялікі, дзякую. Не можам, на жаль, больш затрымлівацца. Будзем размаўляць падчас хады, будзем спрабаваць дайсці да пачатку калоны, каб пабачыць лідараў, арганізатараў, якія бы нам маглі сказаць, куды мы зараз рушым, куды калона ідзе і які сёння план дзеянняў. Таксама зараз няма шансу спаткаць прадстаўнікоў праваабарончых арганізацый, якія сочаць за тым, як адбываецца акцыя, наколькі не парушаюцца правы ўдзельнікаў, бо гэта мірная акцыя, мірная пратэсная акцыя, і наколькі захаваныя правы ўдзельнікаў, ці не былі затрыманыя хтосьці, ці не былі людзі, нейкія перашкоды ім ці не чынілі, і колькі зараз ўсё ж такі людзей. Ну, тое, што бачна зараз у гэтай калоне, то гэта некалькі сотняў. Бо вельмі шчыльна ідуць людзі, і гэтая калона расцягнулася на добрую 100 метраў. Бачым, што людзі нясуць чырвона-белыя сцягі, і таксама былі ў калоне украінскія сцягі, вітаюць, удзельнікі вітаюць супрацоўнікаў журналістаў. Вось зараз Павел кажа, куди рухаємося і як. Зараз будуть сапраўды прыгожыя менскія краявіды. Горкі, рака, усё будзе вельмі класна. Калі ласка, дарагія сябры, таксама запрашайце тых, хто зараз сидіць у этих шматпавярхоўках, хто едзе па гэтай вуліцы. Далучайся! Далучайся! Ну вось зараз у нас з'явіўся шанец паразмаўляць з арганізатарам. Павел Свярынец побач. Павел,
Павел, просім для Белсату, ми у прямому ефірі, каб було зрозуміло, куди ми йдемо, які зараз план, ці ёсць увогуле ти план? Зараз мы ідзем праз гатэль Беларусь па Старажоўскай і праз Немігу ў цэнтр на плошчу Каліноўскага. Да цямна мы спадзяемся завершыць сённяшні наш марш і яшчэ раз заклікаць людзей збірацца 20 снежня 18 гадзін на площі Каліновська, площі Кастрычніцкай. Павел, сёння прайшла ўжо, можна сказаць, палова, добрая палова дня, так? Прынамсі гэтай акцыі, як вы яе расцэньваеце? Колькасць людзей, якія прыйшлі, наколькі вынікова было, наколькі людзі заахвочаныя падтрымліваць, як вам падаецца? Ну, ведаеце, мне падаецца, што людзей больш, чым было ўчора, і самае галоўнае, што больш моладзі. Абсалютная большасць удзельнікаў гэта людзі да 35 гадоў. І мне здаецца, што гэта плён працы незалежных журналістаў, першую чаргу блогераў. Гэта моладзь, якая паднялася ад закліку Нексты. Это тыя маладыя людзі, якім заўтра ў Беларусі жыць. Это іх краіна, і таму яны падымаюцца на абарону незалежнасці. То бок, спадзяванні ёсць? Канешне, спадзяванні ёсць. З такой моладзю не можа не быць спадзяванняў. Дзякуй, Павел, дзякуй. Ну, от таким чином Павел Северинец розказав цягам, што будзе адбывацца цягам сённяшняга дня і заклікаў таксама на акцыю 20-го, як вядома. Кіраўнікі Расіі і Беларусі збіраюцца 20 снежня весці перамовы пра далейшую хаду падпісання пагадненняў. Я толькі нагадаю тым гледачам, якія далучыліся да нашага эфіру, да эфіру тэлеканала Белсат цягам сённяшняга дня. Нагадаю, што ўвогуле сёння за дзень і што адбываецца зараз у гэтыя хвіліны. Я нагадаю, што сёння 8 снежня гістарычны дзень, бо 28 гадоў таму была падпісаная дамова, белавежскія, так званыя белавежскія пагадненні, якія стварылі Саюз незалежных дзяржаў, і гэтым было пакладзена быў пакладзены канец 70-гадоваму існаванню Савецкага Саюза, які его называлі ў свеце турмы народаў, імперыі зла. Таксама роўна 20 гадоў таму у гэты ж самы дзень было падпісана пагадненне аб так званай саюзнай дзяржаве, і вось сёння вынікам гэтага пагаднення сталіся перамовы аб больш паглыбленай інтэграцыі паміж Беларусю і Расіяй. Учора у Сочи прэзідэнты, кіраўнік Расіі і Беларусі Александр Лукашенко, Владимир Путин вялі перамовы для таго, каб падпісаць 31 дарожную мапу, нібыта толькі ў плане эканамічнай інтэграцыі. Але эканамічная інтэграцыя сёння гэта і палітычная інтэграцыя, бо грошы гэта і палітыка. Таму казаць пра тое, што толькі эканамічна, не выпадае. Насамрэч, што падпісвалася, што распрацоўвалася, на сёння нікому не вядома, паколькі гэта робіцца без агалошвання таямніча ад народу, прынамсі Беларусі. Расійскія СМІ паведамлялі некаторыя падрабязнасці, але як насамрэч на сёння невядома. Так вось, учора гэтыя пагадненні не былі падпісаныя, найхутчэй, што не будуць яны падпісаныя і сёння, і будуць абмяркоўвацца далей 20 снежня. Другі дзень ужо трывае акцыя пратэсту супраць беларуска-расійскай паглыбленай інтэграцыі. І вось зараз удзельнікі ад Кастрычніцкай плошчы дайшлі да амбасады Расіі, дзе перадалі рэзалюцыю у расійскую амбасаду са сваёй незгодай вось гэтай паглыбленай інтэграцыі. Бачым, якая вялікая калона, людзі ідуць бел-чырвона-белымі такімі сімбалямі, сцягамі, сімбалямі. І сапраўды вельмі шмат моладзі, як казаў лідар Павел Северинец, нават дзеці, так трэба зразумець, што з бацькамі, якія прыйшлі сюда вось выказаць сваю пазіцыю. Гэтая акцыя адбываецца дастаткова спакойна ўжо другі дзень. Не адбылося ніякіх сур'ёзных інцыдэнтаў, акрамя такіх невялікіх спробаў кагосьці там затрымаць. По вялікаму рахунку нічого падобнага не здаралася пакуль што. Вось трэба спадзявацца, што і завершыцца акцыя таксама спакойна. Што за гэтым стаіць? Мы паспрабуем яшчэ паразмаўляць з удзельнікамі акцыі, чаму пры жорсткіх і брутальных разгонах іншых акцый пратэсту ў Менску вот гэта менавіта адбываецца досыць спакойна і
без інциденту. Гэта таксама нейкі знак. Про які знак мы можам яшчэ паразмаўляць з іншымі удзельнікамі. Як казаў про гэта Павел Севярынец, верагодна, што інтарэсы грамадства і кіраўніка краіны ў гэтым выпадку супалі, і тыя іншыя все ж таки спрабуюць захаваць інтэграцыю нашай краіны. Тут зараз са мной побач ідзе сапраўды многа моладзі. Будзем размаўляць з людзьмі, чаму яны тут. Добрый день, молодые люди. Поразмаўляем, так? Ну, давайте поразмаўляем. Ласка, вы чаму тут? Что для вас вот гэта інтэграцыя? Чаму вы супраць этой інтэграцыі? Ну, мне падабаецца Расія як сябра, але ж не як толькі як сябра. Вось. Таму я бы не хацеў больше інтэграцыі, тым больш гэта не тая краіна, якая паказвае нейкі найвышэйшы ўзровень жыцця, якая з'яўляецца лідарам у свеце, таму я крыху прытрымлюся іншых накірункаў. І я думаю, лепш за ўсё найлепшы варыянт для Беларусі гэта сябраваць з усімі, будаваць нейкія ўзаемаадносіны добрасуседскія, але ніякіх інтэграцый. Дзякуй вялікі. Зараз нас глядзяць, напэўна, сотні людей, так, може і тисячі навіть тут трансляцію в інтернеті. Телевізори. Так. Але не тут з нами. Що ви про це можете сказати? Чому? Ведаеце, што я шчыра здзіўлены, што і ўчора было столькі людзей, і яшчэ больш здзіўлены, што сёння было столькі людзей, бо рэкламы амаль не было. Вось, я ведаю, што шмат праглядаў, але зноў-такі ёсць людзі, якія трошки яны не палітычна актыўныя, ёсць людзі, якія баяцца. Вось учора нас не трогаў ніхто, і сёння яшчэ больш прыйшло. Вось. А чаму мы тут? Што я лічу, што незалежнасць дзяржавы гэта вялікая каштоўнасць. І калі мы будзем незалежныя, у нас будзе шанец стаць добрай заможнай краінай, як тая ж Польша, якая 32-я ў свеце па дабрабыце. Расія толькі 101-я. Вось. То бок, калі ўжо і сябраваць, то з тымі краінамі, якія не імперыялістычныя, у якіх ідзе нармальная эканоміка, і просто якія нармальныя краіны, якія не хацяць войн, якія хочуць жыць добра, мірна і развівацца. Дзякуй вялікі, дзякую. Ось такія меркаванні удзельнікаў. Тут побач з нами ще йдуть молоді люди. Будемо розмовляти з ними так само. День добрий. Поразмовляємо з вами. Да, можно поговорить немножко, да. Скажите, ласочка, вот нас, я уже казала, тут несколько сотен человек, да? Да. Ці можно, ці малыми силами можно нечто вырашать, как вы думаете? Конечно, это обязательно нужно делать. С учетом того, что нас никогда в жизни не покажут по каким-либо федеральным каналам важным, необходимо использовать такую технику, как сарафанное радио. То есть каждый из нас должен сделать фотографии, выложить в социальные сети, чтобы их друзья, именно конкретно их круг общения смог увеличиться, и в следующий раз больше людей пришло. Чему важно? Чему вы лічите важным тут быть сегодня? Потому что, а как по-другому? То есть, да, мы просто как по-другому? Да, это единственный способ как-то что-то изменить, показать гражданскую позицию активную. Ну, но есть люди, які бы сказали, что, напевно, есть люди, які бы сказали, что да, из России там быть у одной державе так само неблаго. Что бы вы про это сказали? Я считаю, что именно конкретно с этим политическим заявлением я полностью не согласен. Я считаю, что Беларусь должна быть самостоятельной страной. И, собственно говоря, прежде чем принимать такие сложные решения, государство, конечно, должно посовещаться и увидеть мнение народа. Дякую велике, дякую. Дякую вам. Дякую. Вот такое меркаванне людей, что без людей, без их меркавання, без их позиций, такие серьезные решения, як близкая інтэграцыя, вельмі глыбока, як яе называюць, глыбокая інтэграцыя, не можа існаваць. Што такое глыбокая інтэграцыя, это яшчэ вялікае пытанне, што стаіць за такой фармулёўкай аб глыбокай інтэграцыі. У кожным разе гэта, як казаў расійскі прэм'ер, што гэта саступкі ў суверэнітэце, гэта адназначна. В якой ступені гэтыя саступкі грамадству не кажется, але тым не менш вырашаецца іхні лёс. Ось так бачым калону, якая, як я вже казала, доўжыцца некалькі десяткаў метраў, я б сказала, больше як сотні метраў, вельмі шчыльнай колькасці людзей, вельмі маладых людзей. Ёсць людзі рознага веку, але шмат сапраўды моладзі.
Ну гэта таксама гэта знак таго, што і маладым людзям неабыякова іхні лёс, неабыякова лёс іхняй краіны. Але мы пра гэта будзем гаварыць з самімі маладымі людзьмі. Вы партизаны белорусские сыны! Вы партизаны любим свой край! Очистим свой край, а чужинский край! Тут чуємо такі гучні переказування песен, які співають відомі білоруські гурти. Ось таким чином люди виказують своє міркування от про вірші, пісні білоруських музиків. Будем далей размаўляць з людзьмі, размаўлялі з людзьмі маладымі, зараз з людзьмі трошки старэйшага веку. Добрый дзень, ці паразмаўляем з вами? Калі ласка. Бачылі шмат моладзі, бачым людзей сярэдніх гадоў. Вы чаму тут, скажыце? Ну, таму што Беларусь гэта моя краіна, таму я і тут. Вы лічыце, што этой краіне нешта пагражае сёння? Пагражае, Расія пагражае, незалежнасцю пагражае. Як вам падаецца, што значыць пагражае незалежнасці? Што, калі казаць літаральна, што гэта можа азначаць для нас, для грамадзян краіны? Акупацыя. Тое самае, што было з Крымам. Аднялі частку ад Украіны, акупавалі Крым. Тое самае можа прайсці і з Беларусі. Ці гэта сапраўды вялікая, беда і праблема для... Пакуль яшчэ не беда, пакуль яшчэ пагроза. Но пагроза вельмі такая, бачыце, вельмі становішная. І гэтую пагрозу мы павінны спыніць. Ці магчыма, як вы лічыце, ці магчыма сіламі грамадства, ці якімі сіламі? Я упэўнены, калі мы выйдзем шчыльнымі радамі за родны вольны свой прастор, абавязкова мы пераможам. Будзем змагацца і пераможам. А што трэба зрабіць, каб выйшлі шчыльнымі радамі? Сёння тут мы бачым не так шмат людзей все ж такі. Бачыце, трэба пятую кропку адарваць ад падлозы. Як гэта казаць, каб адчуў народ тое, што калі прыйдзе гэта бяспека, ужо нічога не зробіш. А пакуль мы разам, пакуль нас павінна становіцца ўсё больш шмат і шмат, тады мы тое зробім, толькі калі мы разам і калі мы будзем змагацца. Я так лічу. Дзякую вялікія, дзякую. Дзякую вялікія. Зараз мы паспрабуем яшчэ паразмаўляць з людзьмі, якія не іначай, як добра памятаюць Савецкі Саюз. Бачым зараз з балконаў людзі вітаюць калону. Тыя людзі, якія, напэўна, не змаглі прысутнічаць па нейкіх прычынах, тут яны вітаюць калону з балконаў. Бачна, што это ўсё ж такі хвалюе. Тэма, якая хвалюе многіх людзей, тая ж тэма інтэграцыі, не пусты гук для людзей самага рознага веку. Пакуль мы ідзем у галаву калону, я яшчэ колькі словаў раскажу гэтай гісторыі. Просто нагадаю, моя калежанка Катерина Андреева цягам дня неаднойчы расказвала перад гісторыю гэтай сённяшняй падзеі, чаму она здарылася. Я просто ей нагадаю яшчэ раз, што з верасня прэм'еры двух краін вялі перамовы, і ўрадавыя колы вялі перамовы аб распрацоўцы дакументаў 31 дарожнай мапы, аб паглыбленай інтэграцыі, які яны сцвярджаюць эканамічнай. Гэта уніфікацыя мытнага заканадаўства, адной энергетычнай базы, фінансавых разлікаў, банкаўскай сістэмы і многіх іншых. І адначасна
тая дамова, якая была падпісана 20 гадоў таму, яна прадугледжвае і палітычную інтэграцыю аж стварэнне наддзяржаўных органаў. Дарэчы, пра такія дамовы пра стварэнне гэтых наддзяржаўных органаў выказаўся амбасадар Беларусі ў Расіі Владзімір Семашка, што нібыта ёсць такія дамоўленасці в стварэнні наддзяржаўных ураду і парламенту. То бок казанні пра тое, што это выключна эканамічная інтэграцыя, казаць так не выпадае. Вельмі было б цікава меркаванні дасведчаных людзей, што яны думаюць пра тое, чаму гэта адбываецца менавіта зараз, з якой чыёй патрэбы з'явіліся такая інтэнсіўная праца над гэтымі палажэннямі дамовы 20-гадовай даўніны. Зараз мы паспрабуем дайсці да пачатку калоны, паразмаўляць пра гэта з палітыкамі. Калона спынілася на пераходзе. Мірная акцыя, она ёсць мірная акцыя, людзі ідуць з перапынкамі на пераходы, так, каб не парушаць ніякіх законаў, нават самых простых рэчаў. Дроны летают. Какого хрена? Петарду кто-то. Живо Беларусь! Живе! Тут адбыўся нейкі невялікі выбух кшталту нейкай цацачнай ракеты. Звярнулі ўвагу, ну але калона пашла далей. Зараз мы ідзём у калоне і будзем размаўляць з удзельнікамі акцыі. Тут побач са мной ідзе адна з удзельніц. Ірына, так? Ірына, скажыце, што у вас напісана на плакаце? Не, в российское ярмо Беларусь не отдамо. Потому что, когда мы объединаемся с Россией, то это сапраўды будет для нас ярмо. Мы будем снова северо-западным краем. И наши молодые люди, наши сыны, наши внуки будут воевать у Алеппо, не в Алеппо, в Сирии, так может где еще. Бо путинский режим, и он распочинает то там, то сям конфликты некие, то туды увязывается, то на Донбассе. І ці хочацца, каб нашы дзеці гінулі за чужыя інтарэсы? Не, канешне. Ці можа грамадства уласнымі сіламі, як, напрыклад, сённяшняя акцыя, паўплываць на сітуацыю, як вам падаецца? Ну,
Может, я сделаю, если будет. Гэткім чынам тэлеканал Белсат працягвае прамую трансляцыю з акцыі пратэсту супраць падпісання міждзяржаўных беларуска-расійскіх пагадненняў па глыбнай інтэграцыі. Мы перапыняліся на некалькі хвілінаў з-за тэхнічных прычынаў. Зараз працягваем нашу трансляцыю і паведамлю тым, хто глядзіць нашу трансляцыю, што колонна вяртаецца вуліцамі Менску ад расійскай амбасады да плошчы Кастрычніцкай плошчы. Мы знаходзімся на адной з вуліц Менску. Удзельнікі акцыі дайшлі да расійскай амбасады, перадалі сваю петыцыю аб нязгодзе пра гэтую расійска-беларускую інтэграцыю і зараз вяртаюцца ў цэнтр гораду, дзе плануюць з часам завершыць сённяшнюю акцыю для таго, каб яе прадоўжыць 20 снежня. На 20 снежня, як вядома, кіраўнікі Расіі і Беларусі збіраюцца правесці зноў перамовы для падпісання пагадненняў, далейшых пагадненняў. Што адбывалася сёння цягам дня, ці былі падпісаны гэтыя пагадненні, застаецца невядомым, бо афіцыйных паведамленняў пра нейкія дакументы, пра нейкія афіцыйныя падпісанні, заявы пра гэта не паведамляецца. Таму трэба спадзявацца, што нічога падобнага сёння не адбылося і што не дае як бы шансу, як кажуць удзельнікі, пакідаць па-за ўвагай гэтую тэму, бо ніякай пагрозы аб тым, што гэтыя пагадненні будуць скасаваныя, спадзяванняў на гэта пакуль што няма. Усё пакуль што застаецца ў сіле і вось все гэтыя дамоўленасці могуць быць падпісаны. У калоне ідзе вельмі шмат моладзі. Маладыя людзі трымаюць плакаты самаробныя, трымаюць чырвона-белыя сцягі. Ёсць сцяг еўрапейскай Беларусі, сцягі з пагонямі. І шмат людзей, якія проста назіраюць за гэтай акцыяй, яшчэ не далучыліся, але тым не менш сёння яна таксама досыць шматлікая. Шмат людзей прыйшло сёння ўдзельнічаць у акцыі, ніяк не меншым гэта было ўчора. І вось цягам дня трывае гэта акцыя ад 12 гадзінаў дня. Ад Кастрычніцкай плошчы людзі прайшліся вуліцамі Менску да амбасады расійскай і зноў вяртаюцца на Кастрычніцкую плошчу Менску. Зараз мы бачым, тут ідуць арганізатары акцыі. Мы паразмаўляем з імі таксама, што яны думаюць пра вот гэтыя падзеі, якія адбываюцца. Максим Вінярскі, дзень добры. Дзень добры. Адзін з арганізатараў акцыі. Літаральна на секундачку адарвуся, скажу, што удзельнікаў 6 вітаюць аўтамабілі, якія прыязджаюць, і гэта таксама выклікае такія воклічы для удзельнікаў. Яны вітаюць узаемна адзін другога. Зараз побач са мной Максим Вінярскі, адзін з лідараў еўрапейскай Беларусі, як арганізатар этой імпрэзы, так? Ну так, актыўны ўдзельнік. Актыўны ўдзельнік. Максим, як вы лічыце, чаму вот пра палітычныя пытанні зараз з вами паразмаўляем, вы палітык, так? Як вы лічыце, чаму гэтае пытанне расійска-беларускай інтэграцыі вот увогуле абвастрылася гэтым часам, вот у гэтыя праз 20 гадоў пасля падпісання тых пагадненняў першасных? Напэўна, вы ведаеце, што Владзімір Пуцін зараз шукае цывілізаваны больш-менш для сябе, як яму падаецца, шлях, каб застацца пры ўладзе ў краіне Расія і ў тым, што будзе вакол яе. Дзеля гэтага ён вызначае так званую праблему 24 года, калі Канстытуцыя забараняе яму балатавацца, і ён павінен ці саступіць нейкаму пераемніку часовую ўладу сваю, ці знайсці нейкае іншае выйсце. Адно з іншых выйсцяў гэта змяніць
дзяржаўныя ўлады двух краін і стаць на чале абодвух з іх. Але ён павінен ведаць, што беларускі народ на гэта ніколі не пагодзіцца, і ніякія яго дамовы з нелегітымным узурпатарам Лукашэнкам беларускім народам прыняты не будуць. І калі спатрэбіцца, беларускі народ будзе ваяваць за сваю незалежнасць. То бок я лічу, што мы яму гэта давялі сёння, давялі прынамсі яго амбасадзе, і мы бачым, як гэту амбасаду сёння ахоўвае наш дыктатар Лукашенко. Ну, яны проста вельмі ў гэтым сэнсе падобныя. Яны адчуваюць родаснасць, тоеснасць. Ну, але ж усё роўна у Пуціна таксама заканчваецца час, яму таксама трэба вырашаць, ён ўжо не малады чалавек, што з сабой рабіць. І, напэўна, я не думаю, што ён будзе забяспечыць Александра Григорьевича да канца жыцця. Хутчэй за ўсё, бліжэйшым часам яго так і так чакае Ростов. Ну, але ж я прадпачуў, щоб ён збег адсюль у Ростов, а не застаўся там на ганаровай пенсіі. Калі казаць пра Пуціна, то вы ўжо ўсё сказалі, але калі казаць пра Лукашэнку, які інтарэс лукашэнцаў у гэтым аб'яднанні, ці гэта ціск тае дамовы, якую ён падпісаў 20 гадоў таму? Мы выдатна ведаем, што для яго свае словы нічога не значаць. Ён шмат разоў казаў адныя рэчы, іншым людзям другія, супрацьлеглыя рэчы. На яго няма апазіцыі, яго ёсць толькі жаданне заставацца пры ўладзе. Ён адчувае, што хутка ён гэту ўладу і так страціць, бо яго ўжо ненавідзяць больш, здаецца, за 80%, калі так глядзець маімі вачымі насельніцтва. Ён ужо ўсім стаіць папярок глоткі. І ён гэта бачыць, таму, магчыма, ён і паспрабуе нешта выкруціць са старых гэтых дамоваў, нешта на іх выгадаць. Ну, але ж я ўпэўнены, што яго нічога з гэтага добрага не атрымаецца. Яму ўсё роўна прыйдзецца пакінуць і ўладу, і краіну, а ўжо нашая справа, каб дзесь засталася незалежная Беларусь. І мы гэтага даб'емся. Дзякуй, Максім. І яшчэ адно пытанне. Вы кажаце, што мы сёння паказалі кіраўнікам абедзвюх краін пазіцыю народа, да? І што народ будзе супрацьстаяць. Але ці можна казаць, што яны сур'ёз успрымуць пратэсты этой групы людзей? Яны так і гаворыцца, група людзей там у некалькі сотняў чалавек. Гэта група людзей, якая, умоўна кажучы, ніколі не дасць сабою памыкаць. І да гэтай групы людзей, я абавязкова ўпэўнены, далучацца ўсе тыя, хто зараз проста яшчэ не адчувае гэтай небяспекі. Але калі пачнуцца нейкія сур'ёзныя зрухі, я ўпэўнены, што народ адчуе гэтую небяспеку і далучыцца да той актыўнай часткі, якая ўжо сёння адкрыта выказвае сваю пазіцыю. Дзякуй вялікі. Это быў Максім Вянярскі, лідар еўрапейскай Беларусі. А зараз я хочу попросіць аператора паказаць. Мы зараз знаходзімся трошкі на гары, і зараз бачна, як выглядае калона, якая рушыла наперад. Выглядае на вельмі унушальна. Тут сапраўды некалькі сотняў чалавек. І гэта значна больш, чым пачыналася ў пачатку дня. І зноў жа ідзе вельмі шмат моладзі, паверце мне, тут не ўсіх можна бачыць, але я зараз аглядаю ўсю калону і бачу, як шмат маладых людзей ідзе ў гэтай калоне. Зараз будзем размаўляць з імі, наколькі гэта магчыма, паколькі каб не адставаць ад усей асноўнай групы, але тым не менш с молодыми людьми мы размаўляем. Добрый день. Добрый день. Девчата, ці можем поговорить с вами? Можете. Расскажите, калі ласка, вы яким, як говорится, шляхом сюды потрапили? Выпадкова, адмыслова? Не выпадкова. Я і учора тут была і прачытала пра гэта ў інтэрнэце. Усё ж таки спачатку думала, ці ісці, не ісці эту пятніцу, а ўсё ж таки так здарылася, што дзякуючы падтрымцы сваіх сяброў, сваіх знаёмых я прыйшла. Чаму вы лічыце это важным, прыйсці сюды зараз? Ну, таму што я супраць інтэграцыі з Расіі, як і ўсе прысутныя тут. Это пагубіць нашу дзяржаву. Ведаеце, Зянон Пазняк у сваім выступе аднойчы сказаў: беларусам у 91-м годзе выпаў шанец упершыню за столькі стагоддзяў. І я просто задумалася, як можна згубіць гэты шанец. Это вельмі рэдка такое здараецца, і таму я супраць інтэграцыі. Як вам падаецца, ці шмат вашых, наколькі вы ведаеце, ці шмат вашых сяброў? Ой, вы ведаеце? Не вельмі шмат, тому што мае аднакласніцы казалі, што ім усё роўна, што адбываецца на гэта. На жаль, мае некаторыя знаёмыя таксама, але тут
присутнічають. Все добре. Ну, некоторые такие самые сумленные. Что бы вы сказали на тое, что вот, ну, не так шмат людей протестуюць, а магчыма ўсе астатнія, раз не выйшлі задаволены. Тут не падаецца адказ вельмі відавочна, людзі баяцца. Вы ведаеце, вось нам заўсёды кажуць, што беларусы такая нацыя памяркоўная. Я не магу з гэтым пагадзіцца. Нам нібыта это заўсёды кажуць і унушаюць, прымушаюць нас так думаць, што мы памяркоўныя. Таму мы і не выходзім, мы думаем, такія спакойныя, пасяжу, пабастую на канапе. Так нельга. Гледзячы на тую ж самую Францыю, што там зараз адбываецца на Расію летом, а там выходзіць 50 тысяч. Да ўспомніце нашы ж мітынгі ў 96-м годзе, таксама вельмі шмат. Тады проста не было, скажем так, такой моцнай прапаганды вот этой памяркоўнай. Дзякуй вялікі. Зараз мы перамяшчаемся бліжэй да гэтага вялікага будынку, жылога дому, з балкона якога лунае чырвона-белы сцяг. Удзельнікі прыпыніліся, каб павітаць людзей, якія з балкона сваёй кватэры вітаюць удзельнікаў чырвона-белым сцягам. Вось бачым зараз, што з балкона кватэры лунае чырвона-белы сцяг, і вся калона прыпынілася, каб таксама павітаць гэтых людзей. Ну і зараз можна пабачыць таксама калону, якая ідзе за намі, яна досыць вялікая, гэтак жа сама, як і тая, што пайшла паперадзе. Працягваецца таксама скандаванне «Жыве Беларусь». Вот на прыпынку, на пераходзе праз дарогу, таксама частка калоны наперадзе, частка засталася. І таксама людзі працягваюць вітаць тых людзей, якія са сваёй кватэры, з балкона сваёй кватэры вітаюць удзельнікаў чырвона-белым сцягам. Беларусь! Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Бачым, што удзельнікі зараз пераходзяць дарогу, на узбярэжжа Свіслачы спускаецца калона. Таксама перад намі маладыя людзі несуць чырвона-белы сцяг. Мы зараз будзем рухацца таксама да пачатку калоны, каб размаўляць з людзьмі, якія яе ўзначальваюць. Ну і размаўляць з самімі удзельнікамі, з маладымі людзьмі, якіх тут большасць. Як ні круці, спрабую знаходзіць людзей рознага веку, але атрымоўваецца размаўляць толькі з моладдзю. Ну вот бачым адзін з такіх маладых людзей. А мы з Белсатам, здаецца, размаўлялі ўжо. Нічога, это не будзе не зашкодзіць, каб вы выказалі вашу пазіцыю, чаму менавіта незалежнасць. Ну, я ўжо казаў пра тое, што незалежнасць гэта не толькі самастойная краіна, гэта і магчымасць выбраць уладу, магчымасць вырашыць нешта на нашай зямлі. Таму незалежнасць у нас не ў поўнай меры. Але мы можам згубіць і тое, што засталося. Гэта межы, сімволіку якую-никакую і гэтак далей. Ці шмат вашых паплечнікаў, сяброў, аднакурснікаў, магчыма, трымаюцца вашай пазіцыі? Вот што вы ведаеце пра гэта? Ну, сярод маіх знаёмых абсалютная большасць, абсалютная. Чаму яны не тут? Многія тут, многія тут. Вось. Але ну, не ўсе змаглі, не ва ўсіх атрымалася. То бок настроі у людзей якія? Падобныя? Канешне, падобныя. Усім гэта надакучыла, але не ўсе выходзяць пакуль што. Спадзяванні ёсць? Ёсць, канешне, ёсць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Вось такія меркаванні у моладзі. Зараз паглядзім, што адбываецца на пачатку калоны. Беларусь!
Крышку прыпынілася калона, мы зараз паглядзім чаму, можа кагосьці чакаюць удзельнікі. Бачым тут святара Леаніда, святара аўтакефальнай беларускай праваслаўнай царквы, які тут прысутнічае з крыжам з бел-чырвона-белым, з паскам, стужкаю такою. Прыпынілася калона у чаканні астатніх людзей, якія спыняюцца на пераходах. Ну, а ў нас ёсць шанец паразмаўляць з удзельнікамі акцыі, то бачым тут таксама аднаго з лідараў, аднаго з арганізатараў вот этой акцыі. Вячеслав Севчик. Вячеслав. Прямы эфир. Прямы эфир, так. Першае, я хочу падзякаваць всем тым беларусам, якія бачаць тое, што адбываецца в Менску. Вельмі удзячны беларусам, якія на дыаспары, в замежжы выходзяць на акцыі в падтрымку Беларусі, в падтрымку беларусаў. Дзякую вам, вялікія сябры. Вячеслав, я бы хотела яшчэ паразважаць увогуле пра, як говорится, перадпрычыну сённяшніх падзей, так? Вот это вот і жаданне інтэграцыі, увогуле, чаму яно такое зараз? Чаму яно вострае такое, каму яно патрэбнае, хто ініцыюе, дзеля чаго? Все вельмі проста. Сённяшні рэжым улады в Беларусі, он вельмі стары. Уже 26-й год пайшоў, як кіруе Александр Лукашенко. Уже давно вычерпаны все і внутренние, і знешние ресурсы для падтрымання гэтага рэжыма. З другого боку, таксама стары чалавек, Путін. Вячеслав, я прошу прабачэння. Мы перапынемся літаральна на секундачку, каб паглядзець, як зараз скандуе гэтая калона ў чаканні іншых людзей. А пасля мы вернемся да размовы. Колонна рушыць далей, мы працягваем нашу размову. Вячеслав, я перапрашаю, да, працягніце. З другого боку, іншы стары чалавек Владимир Путин ужо 15 гадоў тому назад взял на зброенні дастаткова шизофренічныя ідеі Дугина і адроджвае Российскую империю. Вот чому была и война 2008 года в Грузии, чему был аннексован Крым, и зараз идет война в Украине. И натурально ему, Путину, вельмі зараз пригодился той документ, який Лукашенко подписывал еще с Борисом Ельциным, сподіваючися очолить Россию, стать кіраўніком России. Ну, мы и тогда протестовали. Хотел бы нагадать, что двойче перекрывали головной проспект столицы 8 снежня 98 года. И как раз 20 годов тому назад, 8 снежня 99 года, на полгодины, как раз знак протеста супроть нелегітимних денег, які себе дозволял Александр Лукашенко. І ж зараз в певній ступені ті домови б'ють і по йому особисто. Тому що по московському плану він так само робиться непотрібним. Москве, імперській Москві, ставлення до Білорусі, як до всіх інших країн у постсовєтській просторі, не просто хочуть її захопити, Білорусь. Тому Лукашенко хоче все-таки атрымаць нейкія дадатковыя ресурсы для сябе, каб далей кіраваць нашим народам. А у Путина зусім другая ідэя, это атавістычная ідэя адраджэння імперыі. Але ж нам, беларусам, от этого не лягчэй, бо калі паперы, якія падрыхтаваны уже будут подпісаны, то вельмі резко зменіцца ситуация в Беларусі, і это прывядзе просто до трагічных наступстваў. Таму я просто вельмі удзячны беларусам, якія, нягледзячы на все тыя рэпрэсіі, якія уже 25 гадоў праводзяцца супраць беларускага народа, знайшлі мужнасць і уже другі дзень запар выходзяць на вуліцы Менска. Дзякую ім, яны даюць сапраўды надзею, што нам удасца і далей праводзіць акцыі, яны будуць больш масавыя і прымусіць Москву адступіць. Ці гэта магчыма, якімі сіламі гэта магчыма зрабіць, каб Москва адступіла? Як вы ведаем, яна адступае вельмі неахвотна, і прыкладаў таму вельмі шмат сёння. Чаму? В прынцыпе, в 90-х годах яна чаму адступіла? Таму што іхнія аналітыкі цудоўна разумелі, што расійскіх ресурсаў для акупацыі Беларусі проста не хопіць. Зараз таксама вельмі шмат беларусаў катэгарычна супраць незалежнасці. Але нас пераігрываюць выніку інфармацыйнай вайны.
Тому ось і не випадково зверніть увагу на ті гебельські лічби, які Москва зараз кидає, що бицем би 90% громадян Білорусі виступають за Союз. Насамрэч, все наоборот. Там, напевно, відсотків 95 громадян Республіки Білорусь супроть Союзу. Але ж абсолютная большасць гэтых людей глубоко переконаны, что это все несерьезно. Все эти заходы Лукашенко и Путина. Ну как это можно незалежность Беларуси отдать? Это же незалежная країна. Тому люди поки лише спять і просто не бачать, що сапраўды вельмі пагрозлівая ситуація. Бо може бути момент, коли від їх уже нічого залежати не буде. Зараз і ще залежить. І кількість людей, і кількість акцій зараз вельмі важна. Вячеслав, да, питання якраз у тему того, про що ви кажете. Ці не може здаритися так, що ті люди, які сплять, одночі прочнуться і побачать тут, ну, умовно, скажем, стяги, танки і російські ракети. Абсолютно. Більше того, не випадково досково серйозні експерти вже, напевно, років 5 займаються такими гульнями, як максимой третьою імперіалістичною війною. І більше цих експертів якраз прогнозує, що гэта магчымасць можа пачацца менавіта з анексіі Росіі і Беларусі. Таму за сённяшнюю дурату і маўчанне, спакой беларусы может прийти еще расплачиваться миллионами жыццяў. Бо я хотел бы нагадать, что кожная из попередних двух империалистичных войнаў яна каштавала нам каля чвэрці насельніцтва. Размова шла о 2-3 миллионов белорусов, которые были знішчаны. Гэтая война, якая может пойти в якості наступству, здається, гэтых всіх безкрыўдных дорожных картаў і іншых глубоких інтэграцый, натуральна унесе не менш жыццяў. Тому ситуация, правда, страшная, трагичная, и мы робим все, как просто Беларусь проснулась. Ще одне питання. Якими силами можна супротистояти? Тими силами громадства, які є. Чи може тут некое своє слово сказати сусідні європейські країни, той же Єврозв'яз? Чи це виключно, як говорится, проблема громадства белорусского? Нет, это не выключно проблема громадства белорусского. Я абсолютно упевнен в солідарності України, країн Балтії з білорусами, які змагаються за свою незалежність. Хотіла підкреслити, бачите, стяг Литви. Ззаду стяг України, несуть його білоруси, тому що вот это розуміння, що народи разом повинні змагатися з этой жахливой імперією зла, і воно є навіть у простих людей, що вельми добре. На жаль, некоторі наші політики ніяк не можуть зрозуміти те, що треба об'єднувати сили і змагатися з цією навалою Сходу разом. Так само хотів би вам звернути увагу на те, що ті акції, які відбувалися вже в заміжжі, менавіта в Києві вчора, так, був спалений російський стяг, як символ імперії, і портрети Путіна з Лукашенком. Це правильні знаки, які показують білорусам їхню правильную дорожную карту в снежні 2019 года. Дякую, великий Вячеслав. Тим часом колонна наближається вже до площі Каліновського або Кастричницької площі. Ми зараз заходимо на вулицю Неміга і зараз так само вельми добре поглядіти, як виглядає колонна. Вона така доволі унушальна і пригожена стягами, національними символами, кольорами. І люди йдуть просто вот такою ракою. І можна побачити зараз, скільки людей прийшло пауз мост над Свіслоччю, так само велика кількість іде. Скандують безперепинно «Незалежність, живе Білорусь». Вельми щільна колона, каб просто потрапити на ходники, тут уже літня черга атрымоўваецца. Верым, можем, пераможем, так само один з лозунгаў удзельнікаў. Вось яшчэ частка колоны ўжо сыходзіць з моста праз раку Свіслач, а частка яшчэ далёка да яго і не падышла. Ведаеце, у нейкім сэнсе это нават нагадвае тую колонну, якая была 2 тыдні таму. Хто бачыў нашу трансляцыю тэлеканалу Белсат з пахавання
Кастуся Каліновска, яго паплечнікаў. Вот нешта падобнае было і тады ў Вільні, так зараз адбываецца і сёння. Раптам неспадзявана гэтая невялікая купка людзей ператварылася ў агромістую працэсію. Таксама адбываецца і сёння, прычым вельмі шмат людзей, якія, ну, выглядае, што нават першы раз удзельнічаюць у такой акцыі. То бок людзі бачаць грамадзянскае такое меркаванне, грамадзянская пазіцыя ў людзей, бачыць, яна вельмі жывая. Шмат людзей, якія стаяць на ўзбочынах. Я думаю, што мы зараз паразмаўляем з тымі людзьмі, што думаюць тыя людзі, якія не ўдзельнічаюць у гэтым шэсці. Сёння скандаванне лозунгаў проста не перапыняецца. Вот усю дарогу, якую мы ідзём, людзі скандуюць такія патрыятычныя лозунгі. Зараз мы падойдзем, паспрабуем паразмаўляць з тымі людзьмі, якія... О, далучайся! Зараз паразмаўляем з людзьмі, якія не ўдзельнічаюць. Добрый день! Хотели с вами поразмовлять, мы журналисты телеканала Белсат в прямом эфире. А мы из Москвы. Скажите, ласка, что ці вы ведаете, что зараз тут отбывается? Ну, как бы... Расскажите нам, что за праздник? А ці вы чули, что Беларусь и Россия... Объединяются. Да, хотят объединиться. Россия с Беларусью. Мы-то всегда за объединение, потому что мы вас любим. Мы всегда, как говорится, рождены еще в Советском Союзе и хотим объединения, чтобы вы были рядом с нами. У нас здесь сын, внук. Да. Мы сюда приезжаем с удовольствием. И нам нравится очень Минск, Беларусь нравится. По всему. Все, что мы здесь видим, оно очень здорово украшается, красивые, добрые люди. Але зараз вы приезжаете в незалежную країну. Ці вам нечего бракує тут? Ну, про Украину ничего не можем сказать. Не, мы кажем, Беларусь незалежная держава, так? Да. Вот вы сюда приезжаете свободно, ці есть некие проблемы? Никаких проблем. То, может, не треба было бы объединоваться, а на что объединоваться тогда? Ну, как бы мы еще с советского времени, мы привыкли от того, что были все объединены. Это была сильная держава, сильный народ. Вот. И я думаю, что если мы будем жить в мире и согласии, это будет, как говорится, для всех лучше. А коли будем соседями, хіба не будем мира и згоды? Не соседями, ну ради бога, мы всегда будем мирными. Все равно будем приезжать, если вы нас будете пускать. Конечно, да. Дякую велике. Сусідям завсёди раді. Всього вам доброго. До побачення. Ну, ось таким чином побачили навіть гостей з Росії, які виказали своє міркування відносно інтеграції. Яны не супроть бути добрими сусідами. Добрый день, молодые люди. Давайте с вами размовлять. Живе Беларусь. Живе Беларусь. Зараз только что размовляли с гостями из России. Они кажут, что хотели бы объединяться, бо любят нас, ну и по памяти советских часов. Что вы про это скажете? Ну, что сказать? Кожный повинен... гости приезжают. Да, кожный повинен жить у своем доме, это по-перше. Ну, колено нас любит. Ну, мы их так само любим, але хочем жить отдельно. Особно. Хай приїжджають до нас у гості, але об'єднуватися в одну країну не треба. Чому все ж таки? Чому ви лічите сусідство це ліпше, ніж одна країна? Ну, глядите, по-перше, ніякого об'єднання не може бути, тому що 10 мільйонів, ось поглядите Єврозв'яз, там 28 країн, там різні маленькі країни, коли їм нешта супроть їх волі робиться, і вони можуть там некий свій такий міні-згуртування зробити в Союзі і прийняти те рішення, яке вони хочуть. Ось це євроазійський зв'яз, і тим більше це союзна держава, це фактично союз, театр одного актера, де все вирішує Росія. А ведаете, ось... Тому тут не може бути ніякого равноправного супрацовництва. Ну що, зробимо так, що, допустим, у этой державі буде у Білорусі право вето, і що, отримлюється голос Білорусу тоді у 14 разів. Ну, це немагчыма зробити, в принципі, навіть коли б хотіли б таке зробити, це технічно немагчыма зробити. Може відбутися тільки поглинання Білорусі Росії, і я супроть гэтага. Глядзіце, першае, шмат людзей увогуле нацыянальнай тэматыкай іх не цікавіць, як была там каўбаса, яшчэ нешта. Эканамічна, калі мы асобная краіна, незалежная, так, то усе грошы ад падаткаў акумулююцца тут. А так яны будуць уцякаць у Москву. Гэта кожны павінен разумець. Вось і ўсё. Што думаеце адносна
скажем, такой аутентичности национальной у одной державе? Мы розныя увогуле. Ну, у меня сябры працавалі ў Піцеры, у Москве некаторыя. Ну, мы увогуле розныя, тому что ну, менталітэт у іх больш такі ён усходні. І, дарэчы, паглядзіце законы, якія зараз прымаюцца ў Расійскай Федэрацыі, ну, робяць неабавязковымі прадметамі у школах нацыянальныя мовы у рэгіёнах, нават дзе гэтыя нацыянальнасці складаюць большасць. Фактычна ідзе палітыка па тым, каб вот унификация. Да, унификация. Это ніякая нават уже не федерация. Гэта краіна называецца неправільнай назвай. Дык навошта нейкія весці перамовы з тым, хто нават не ведае, як ён называцца. Ну, гэта выпадак быў, калі прафесор Удмурты спаліў сябе. Ну, гэта ж такая справа, што ну, знішчэнне нацыянальнасці. Просто вось памяти. Ну и не забывайте, что правительство России погрязло в преступности. Это тоже нельзя упрощать эту ситуацию. То есть это объективно, и нам такая интеграция, конечно, не нужна. Ці готовы вы, ваши поплечники, так сапраўды на нейкія актыўныя дзеянні? Ну вот хотя бы як сёння прайсціся вуліцамі, стаць у нейкай там вахте. Готовы. Очень много белорусов созрели к этому, да, но в силу объективных обстоятельств не все могут это сделать объективно. У нас очень большой государственный сектор, не забывайте, да, то есть можно было бы сделать какую-то республиканскую забастовку, но у нас нет независимых профсоюзов. Можно было бы инициировать привлечение президента к уголовной ответственности. Он уже много наговорил на составы, да, на различные к уголовной ответственности. Но у нас по Конституции предъявить обвинению президенту может только парламент большинством голосов. Как вы думаете, Мария будет голосовать за привлечение Лукашенко к уголовной ответственности? Конечно, нет. То бок ты, скажем, некие офицеры... Прокуратура бездействует, извиняюсь, у нас полностью во всех вопросах. То есть и поэтому у нас человек зажат, ущемлен со всех сторон. И нужно потихоньку каждому действовать, обжаловать решения милицейские, судебные, прокурорские и так далее, снизов. Ну и плюс с учетом того, что мы живем в информационном обществе, это очень большое благо сейчас, да, большая культурная революция. У нас есть большие шансы, больше людей, чтобы осознала объективно ситуацию і прийняла правильне рішення. Дякую вам велике. Зараз на хвилиночку перепинемося, показати, колькі людей зараз пайшло праз дорогу, якая велика колонна. От велика кількість людей вже стоїть на приступках з цягами і чекає остатніх удзельників. Сапраўды виглядає вельми пригожа акція. Очень красиво. Что можно сказать про это? Как вы лечите, что белорусы все ж таки умеют культурно... Белорусы – это очень крутой народ, который уникальный, имеет свою идентичность, очень уникальный народ, и у нас очень много талантливых людей. И мы будем на шаг впереди и российского государства, и других стран, то есть СНГ. Вспомните мои слова. Дякую велике. Всего доброго. Ну і знову ж запрошую поглядіти на ту групу людей, огромністу групу, яка стоїть зараз на приступках. Тут від вулиці Неміга у бок площі Каліновська, Кастричницької площі, які вже поспіли дойти і вітають остатніх удзельників. Ми так само ще будемо розмовляти далі з людьми, бо закранаються вельми цікаві теми білоруського етносу, культури. Люди розважають про те, наколькі гэта унікальна, наколькі кожны народ, кожная культура самабытная і наколькі каштоўна і важна гэта захоўваць і бараніць. Вот это адна з прычын, чаму людзі зараз выйшлі на вуліцу, каб бараніць сваю не толькі незалежнасць, але сваю культурную ідэнтычнасць і сваю нацыянальную прыналежнасць. Некаторыя удзельнікі не толькі 6, але тых людзей, якія глядзяць прамыя трансляцыі, якія пішуць свае каментары, і ну як бы так жартуюць, можа, нават кпяць з таго, што людзі стаяць на пераходах і ідуць па ходніках. Але ў выніку это атрымоўваецца вельмі прыгожае культурнае шэсце, якое выглядае вельмі прэзентабельна, так бы мовіць. Зараз будзем ісці, спрабаваць размаўляць з людзьмі, якія тут стаяць на ходніках і, можа, нават не ўдзельнічаюць, але проста назіраюць за гэтым відовішчам.
Бачимо зараз тут побач падлетку. З падлетками не випадає розмовляти, або порозмовляємо з людьми, які тут більш сталого віку. Добрый день, я прошу пробачения, си вы удельничаете тут в этой подзее, си вы идете мимо? Я сторонник, но не удельничаю, скажу. Я вот шел и увидел, и с радостью, вот, да, скажу честно, очень рад. Вы разумеете, что отбывается Да, я понимаю, да. Сейчас подписывается соглашение о вхождении в союз с Россией, вот, и народ протестует, в принципе, это правильно, я согласен. И готовы долучиться? Да. Дякую велике, дякую. От так от міркують люди, які тут які йдуть просто своїм шляхом, йдуть по яких своїх справах, але бачать те, що відбувається, от так і не коментують такі міркування. Ну, бачите, колона чекає останніх удільників, і це виглядає вельми уражливо. Спадарыня Ніна Багінська, заўсёдны удзельнік акцыі пратэсту. Спадарыня Ніна, што сёння скажаце пра эту акцыю? Як она вам падабаецца? Добра, моладзі дабавілася і учора шмат. Бачыце, ходзім з 12, з цэнтральнай былая плошча цэнтральная, а цяпер плошча Каліноўскага. Спадзяванне ёсць, што моладзь падтрымае, што будзе жыць Беларусь? Новая моладзь. Яна больш продвинутая в тэхнічным плане. Праз інтэрнэт яны больш можуць захапіць, завлечь людзей менавіта на адраджэнне нашай мовы, нашай нацыі. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Спадарыня Ніна Багінская, адна з сталых удзельніцаў усіх акцыяў пратэсту, якія адбываюцца ў Менску, якая неаднойчы мела затрыманні, якая атрымоўвала штрафу за чырвона-белы сцяг, калі выходзіла на цэнтральнай вуліцы пратэставаць супраць ціску, які зведвалі лідары палітычнага руху, незалежнага палітычнага руху ў Беларусі. Калона рушыла далей, мы таксама разам з усімі пойдзем, будзем таксама шукаць арганізатараў, лідараў, каб пачуць іхняе меркаванне на іншыя тэмы. Добрый дзень. Бачым шмат таксама і знаёмых людзей, і людзей, які ўпершыню сюда прыйшлі. Колона толькі павялічваецца, бачым людзей сталага веку. Зараз паразмаўляем з гэтымі людзьмі, хто яны. Добрый дзень, я выбачаюся, ці вы удзельнічаеце ў гэтай хадзе, калі ласачка, не адходзьце далёка. Ці вы выпадкова сюды патрапілі ў калону? Не, я не выпадкова. Вы прыйшлі удзельнічаць? Прыйшла удзельнічаць. Скажыце, калі ласка, чаму вы? Вы чалавек, які дакладна памятае Савецкі Саюз, так? Не, я не памятаю, я з Польшчы. А, вы з Польшчы? Выдатна. А тады скажыце, калі ласка, што вы пра гэта ведаеце? Што тут сёння адбываецца? Ну, адбываецца проста падтрымка для беларускай незалежнасці. Так. Таму проста знаю гісторыю Беларусі, бо ёй займаюся і проста як можна не падтрымоўваць той незалежнасці. Дзякую вам вялікі. Тады назавіце, можа вы вывучаеце беларускую гісторыю, вы напэўна навуковец, так? Так, Лена Глагаўская. Вельмі прыемна, вельмі прыемна. Універсітэт Казіміра Вялікага ў Быдгашчы. Дзякую вам вялікі, вельмі прыемна. А скажыце, калі ласка, як вы сюды патрапілі, чаму вы удзельнічаеце? Для вас што незалежнасць Беларусі? Ну, я, па-першае, беларуска, так? І хаця я жыву ў Польшчы, але я хачу прыязджаць у незалежную Беларусь, а не ў нейкую іншую дзяржаву. Я памятаю, прыязджаўшы ў Савецкі Саюз, і фактычна ад пачатку сваёй навуковай дзейнасці, ад 30 гадоў займаюся гісторыяй Беларусі, культурай Беларусі і сабе не ўяўляю, што
można w niejaki sposób tę niezależność białoruską pomięszać, likwidować i w ogóle sobie nie ujaulają, jak to może być. Ale все бывает, так что треба підтримувати. Я просто під ураженням усіх, які прийшли сюди, під ураженням бачу світлі твари, під ураженням кіровців, жихарів домов, які так як можуть підтримують це. Так що Ці є сподівання у білорусів на лепше будучині? От у зв'язку з тим, що ви сьогодні... Я думаю, есть. Не треба тратити оптимізму і не треба тратити надії. Бо вона фактично завжди білорусів тримала і тримає і веде у лепшу, думаю, будучиню. Бо найгорше це стратити надію. Дякую вам велике за уділ, за підтримку. Дякую, що ви тут. Найлепшого. Ну от так бачимо, несподівані тут зустрічі у нас відбуваються, навіть з вельми відомими людьми з різних країн, як оказується. Бачите, представники Польщі, бачили представників Росії, які є різні міркування все ж таки у людей. Ну і покуль стоїмо знову вже на переході, частка людей вже дійшла до площі Свободи, певно рушить далі, а ми зараз будемо розмовляти з іншими удільниками. Будемо розмовляти з іншими удільниками про їхній уділ. Протягується скандування «Живе Білорусь», протягується, все більше людей становиться на узбочинах, які назирають за цією акцією, і Гэта таксама вынік тое, што людзі зважаюць на тое, што такая калона ідзе, нават калі яны не ўдзельнічаюць. Сёння мы сустракалі такіх людзей, якія не ўдзельнічаюць, але падтрымліваюць тую тэму, тую ідэю, за якую выйшлі сёння гэтыя людзі. Ну і зноў жа бачым чалавека старэйшых гадоў, зараз паразмаўляем. Добрый дзень, ці можам з вамі паразмаўляць? Не. Не хочаце? Вельмі шкада. Ну я вас... Я разумею. Свободная країна і вельмі ризикуємо. Дякую вам, я вас разумею. Несвабодная краіна, і гэта небяспечна. Вот такі адказ спадарні, якая ўдзельнічае, але не можа проста адкрыта выказацца у эфір, бо у сённяшняй краіне гэта небяспечна для людзей. Зараз тут у нас невялічкая... Зараз мы тут спаткалі по дарозе Павла Северинца, які, фактично сочыць за ўсёй хадой. Правильно, Павел? Стараемся, каб светлафоры не разбивали колонну на часткі, тому што людзей шмат. Светлафораў у цэнтры таксама шмат, але людзі рухаюцца цывілізавана, культурна, па-еўрапейску і выказваюць свой пратэст супраць Расіі. Ці вы заўважылі, што зараз больш людзей, напэўна, у калоне стала, асабліва на ўзбочынах людзі рэагуюць? Так, безумоўна, это вельмі класны фармат, калі мы ходзім па ўсім горадзе, па прыгожых месцінах. Людзі выглядваюць з вокнаў, дастаюць бел-чырвон-белыя сцягі. Это вельмі класна. Я лічу, што это новы фармат у вулічных акцыях апазіцыі. І гэта вынікова. Наколькі вам падаецца выніковай сённяшняя акцыя? Сённяшняя акцыя выніковая, аналагічна працягвае ўчорашнюю драйвам, гукам, яркасцю, новымі маршрутамі і самае галоўнае моладзю. Абсалютная большасць людзей, якія удзельнічаюць, гэта моладзь. Павел, сёння я тут сустракала людзей з Расіі, з Польшы, так? З іншых гарадоў, пэўна ж, прыехалі, так? Але ўсё ж такі, як вы лічыце, вот гэтыя намаганні беларускіх грамадзянаў, да? Ці гэта змаганне за незалежнасць, это толькі наша ўнутраная справа? Ці могуць нас падтрымаць, ці мусяць падтрымаць? Якой рэакцыі бы вы чакалі, скажам, ад еўрапейскай супольнасці той жа? Безумоўна, еўрапейская супольнасць павінна адназначна заявіць, Беларусь будзе незалежнай і Еўропа, ЗША, Захад гатовы падтрымліваць эту незалежнасць. Мы хочам ад іх пачуць, што мы разам супраць расійскай пагрозы, супраць расійскай агрэсіі. Дзякуй вялікі. Павел, не ведаю, ці мы зараз яшчэ будзем з вами размаўляць на завяршэнне акцыі, але ўсё ж такі, напэўна, ідзе да завяршэння, так? Так. Мы павінны скончыць да цемнаты, цемра наступае ў 16:40 недзе. Мы зараз ідзем на плошчу, абвяшчаем яшчэ раз. 20-го 18:00 заклікаем все партыі і рухі далучацца і ідзем рыхтаваць. Дзякуй вялікі, дзякую. Все. Значить, Павел пайшоў у галаву калоны, якая рушыць далей на плошчу Кастрычніцкую. Мы зараз спыніліся на плошчы Свабоды. Бачым людзей, якія таксама ўдзельнічаюць. Паразмаўляем з вами.
Не, люди не готовы размаўляць, але спыняліся, глядзелі, што тут адбываецца, але размаўляць не готовыя. Ну, гэта таксама такая пазнака нашага часу, калі вельмі многія людзі маюць меркаванні, такія ж, які десяткі, сотні людзей тут прысутных, калі не размаўляць. Размаўляем з вами, так? Добрый дзень. Добрый день. Я, наколькі разумею, вы со сваёй дачкой. Так, і, ну, і з мужем, усёй сям'ёй. Чаму? Чаму это важно для вашей сям'і, для вашей дачкі? Ну, бо увогуле трэба жыць у сваёй краіне, быць хазяінам у сябе, размаўляць на сваёй мове, бо я ведаю, як жылі мае бабулі з дзядулей, вось яшчэ спачатку до 39-го года, як яны жылі пасля вось гэтага, і я не хацела б, каб было вось так, як жылі яны пасля вось там 40-х гадоў. Вось я хочу, каб мы былі вось незалежнымі, самастойнымі, і каб самі вырашалі, што нам рабіць, як нам жыць, і каб проста сябравалі, супрацоўнічалі, але былі самі ў сябе вось сваімі гаспадарамі ў сваёй краіне. Некаторыя маглі б сказаць, што для дзіцяці такія акцыі можа зарана, ці трэба яму расказваць пра такія палітычныя падзеі, ці не трэба, як вы лічыце? Ну, мы ўсё расказваем, мы заўсёды ходзім разам уже ад нараджэння амаль што, бо дзіцёнак жыве такім самым жыццём, як яго бацькі, таму трэба. Абавязкова. Ці ёсць спадзяванне на тое, што моладзёж будзе пераймаць, яна будзе падтрымліваць імкненне да гэтай свабоды? Ну, я думаю, што так, таму што сёння я бачу вельмі шмат моладзі, і нават хацела знайсці нейкіх сваіх знаёмых, але не так шмат іх убачыла. Яны, мабыць, не ведаю, стаміліся, нейкімі сваімі справамі займаюцца, а моладзі вельмі шмат, і я спадзяюся, што так будзе, што гэта, яны гэтую эстафету пероймуць, і мы неяк будзем усе разам. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, бачыце, людзі ідуць сем'ямі нават для таго, каб вот эта пераемнасць пакаленняў захавалася, каб не толькі бацькі, але і дзеці таксама разумелі, чаму важна быць гаспадарамі ў сваёй краіне, чаму важна мець сваю краіну. Мы зноў апынуліся у хвасце калоны, паколькі размаўлялі з людзьмі, то трошачкі адсталі, а бачым, мора чырвона-белых сцягоў рушыла наперад. Тая ж самая немалая калона людзей ўжо зварачвае на плошчу Каліноўскага, плошчу Кастрычніцкую. Двайная назва зараз у гэтай плошчы, афіцыйная плошча Кастрычніцкая, народная назва, плошча Кастуся Каліноўская, якая ўжо была названая ўжо амаль 10 гадоў таму. Я раньше 14 лет я когда увидел его, Будзем працягваць размаўляць з удзельнікамі акцыі, таксама бачым маладых людзей. З вами будзем размаўляць? Пагоня — гэта немалы знак на плечах. Ну, я стесняюсь. Чаму? Ну, не привыкла говорить на камеру. Вы мне расскажите, не на камеру, мне расскажите, чаму вы зараз в пагоне з чырвона-белым сцягам? Что для вас это символы означают? Ну, это исконные белорусские символы. Ну, это знак. Просто вы ими гоноритесь, скажите? Ну, конечно. А вы? Это мой брат. Он больше разговорчивый, чем я. Добрый, дзякуй вялікі. Бачым, маладыя людзі не прывыклі нават казаць, публічна выказвацца, але тым не менш, бачыце, пазіцыя іх зразумелая. Будзем рухацца далей, і зноў жа, як я ўжо кажу, людзі ёсць самыя розныя. Будзем размаўляць з вами, так? Скажите, калі ласачка, ці не цяжка вам зараз ісці? Вы нават ідзеце з кіёчкам. Цяжка, але вось другі дзень хожу. Чаму вы это робіце? Чаму? Ну, вядома, таму што мне не ўсё роўна, што будзе з нашай краіны. Я не хочу, каб мы былі часткай нейкага рускага міру. Мы незалежныя краіны, і мы павінны оставацца незалежнай краінай. Я выбачаюся, але вы, я думаю, што памятаеце яшчэ Савецкі Саюз. 28 гадоў, як яго не стала, але я думаю, што памятаеце, так? Так, вядома, памятаю. То чым дрэнны быў той Савецкі Саюз, чаму трэба, каб краіна была зараз незалежнай? Ведаеце, мы всех в Савецкім Саюзе выхоўвалі такі. Мы ўсе павінны былі мець адну
одну думку, все думають, однолькова думають, однолькова розмовляють. Таких от людей, виховальники, ні у кого не було своєї особистості. Ось некий ось такий середній чоловічок, ось це виховання совєтського чоловіка таке. Ніяких своїх думків не дозволялося. Чоловік повинен То не хотілося, щоб зараз було те ж саме. Не хочу, бо Росія іменно це таке нам нав'язує. Іменно ми можемо втратити свою самобутність, свою мову. Ми можемо перестати існувати як нація, коли ми цього допустимо. Тому я здесь, тому мені все одно, що відбувається з нашою країною. Дякую вам велике, дякую. Тим часом я попрошу оператора показати, де ми зараз знаходимося. Ми знаходимося вже біля Костричинської площі. Люди піднімаються по приступках вже з ходників на площу. І от зараз так само є шанс таки поглядіти на всю нашу колону. Не дуже великий шанс, тому що тут, бачите, високі такі огороджі, але тим не менше зараз ми поглядимо, яка це велика колона. Протягуються скандування «Живе Білорусь», який тут особливим рехом розходиться по площі. Бачимо, як несуть стяги Литви, України, Білорусі, стяги Європейського Зв'язу. Ось така колона, ну пойдемо далі і будемо розмовляти далі з людьми. Будем розмовляти з удільниками акції. Верим, можем, переможем, так само один з лозунгів. Но будем долучаться до молоді. Что скажет молодь? Добрый день, добрый день. Давайте будем розмовляти, так? Так. Телеканал Білсат, ми у прямому ефірі. І хотілося б вашого міркування. Чому? Може, не ведаєте, ви пам'ятаєте Совєтський Союз, але некоторі кажуть, що да, вельми добре було там. Не, мы с этим не згодны. Мороженое там было не смачно, и колбаса за 2,20 не хочется больше. Чому ви тут зараз, бо, як відаємо, гэта акція супраць аб'яднання з Росією? Ну, такі ж Савєцький Союз, ці що інше? Немагчыма сядзець дома, калі нами гандлююць. За то, что это не ведаешь, что там подписывают, як, и... Немагчыма сядзець дома уже не. Як вам падаецца, ці магчыма, ці могуць людзі выказаць сваю думку, яна будзе пачутая, ці патрэбна гэта рабіць? Патрэбна. Маша, мы сегодня убачили. Мы гэта сегодня убачили. Мы сегодня все показали свою позицию. Для гэтага мы вышли. Заявили свою незгоду с тем, что отбывается. Что мы сказали, резолюцию, яе перадали. Гэта все заснято, убачено наше, дзеля гэтага трэба хадзіць на такія мерапрыемствы. Чтоб вы сказали людям, якія не выйшлі. Долучайся! Долучайся! Дякую велике, дякую. Дякую велике. Ось так закликають удільники один другого долучитися. Ну, зараз тим часом колона дійшла вже до Костричинської площі, до Палацу Незалежності, до Палацу Республіки. Люди зайшли на приступки. Тут починалася сьогоднішня акція протесту, і вчорашня, до речі. І сьогодні вона мусить тут і завершитися. Люди припинилися в чеканні промови. Організатору В'ячеслав Сівчик узяв мікрофон. Зараз як один з організаторів буде промовляти до присутних. Великий червоно-білий стяг. Шановні добрі, шановне господарство, ми разом з вами ходили до амбассады Российской Федерации. Передали резолюцию схода на площадь Калиновского. Таким чином мы попередили країну-агресора об тим, что Беларусь была, есть и будет незалежной краиной. Дякую вам за это! Живе Беларусь! Живе!
хутка уже будем заканчивать сегодняшний цудовный день. И у меня есть 3 конкретные просьбы. До вас! Потому что, почну с першей, до вас, потому что, коли я бачу ваши белорусские твары, я цудовно разумею, что Беларусь будет нормальной европейской краиной. Самое главное сегодня, 20 снежня, о 18 године, тут, на площади Калиновского. Я вельми сподіваюсь на вашу активность, на то, что вы будете запрошать своих сябров, знакомых, будете активны в социальных сетках. И натурально, что вы придете. А кроме того, користаючись нагодой, я запрошаю всех лидеров оппозиционных партий и рухов прийти 20 снежня о 18 године на площадь Калиновского. Мы часом кричим «Милиция с народом». Еще не хапало, как белорусский народ почал скандировать «Оппозиция с народом». Тому закликаю оппозицию долучиться до белорусского народа, потому что вы так само заявляетесь громадянами Республики Беларусь, и вам гэтак же погрожает навал сходы, и нельзя спать. Другое. Хочу выкористать всех этой стримы и звернуться до белорусов диаспоры. 2 миллиона белорусов сегодняшняя влада уже вытеснила по замежье Беларуси. Шановные сябры, мы просим подтримки, мы просим солидарности с Беларусью. Коли ласка, организуйте в тех городах и краинах, где вы зараз находитесь, акции супроть так званой глубокой интеграции, супроть имперской России за Беларусь. Бо мы мусим быть в этом питании разом. Мы верим в вас. И самое опошнее, третье. Шановные люди, Беларусь мусить быть нормальной европейской краиной. И я вельми сподіваюсь, что вчорашние и сегодняшние акции были наши совместные, хотя и дробные, а лишь кроки до новой Беларуси, до той краины, где утульно будет жить каждому громадянину Республики Беларусь. Не губляйте веру в Беларусь. Беларусь — это святое. Коли мы, белорусы, здольны будем оборонить свою краину, то мы наведем до хутка лад и в нашем огульном доме. Тому, шановні, ще раз вам великий дякую. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Не капитуляции! Не капитуляции! Гэта быў Вячеслав Сівчык. Зараз слово бярэ Павел Севярынец, яшчэ адзін з арганізатараў сённяшняй акцыі. 20 снежня, 18:00. Площадь Калиновского, я наш площадь Кастрычніцка. Я прошу, дорогие, зараз той, хто яшчэ не ў партыях ці рухах, але хоча актыўна ўдзельнічаць у падрыхтоўцы той акцыі, якая павінна быць тысячной, мы просим долучаться до Молодого фронту, вось Денис Урбанович, калі ласка. Просим долучаться до народной громады, под стягами народной громады. До руху солидарности разом Вячеслава Сивчика. Запрошаем долучаться до Европейской Беларуси Макса Винярского, Евгена Афнагеля, Андрея Санникова. И запрошаем долучаться до белорусской христианской демократии. Сябры, запрошаем усіх лидеров, усе партии и рухи разом рыхтовать массовую акцию 20 снежня. Нехай тысячи людей скажут 20-го на площади Калиновского: «Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Долони! Живе Беларусь! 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 Вось так выступление наприкінці организаторов и лидеров акции.
прывіталі і развіталіся і нагадалі, што рабіць у бліжэйшы час. Арганізатары сённяшняй і учорашняй акцыі пратэсту Павел Савярынец, Вячеслав Сіўчык. Зараз тут прагучаць вершы, спевы. Ну і удзельнікі неўзабаве будуць расходзіцца, але пакуль што усе тут ёсць. И башеня вырвались с путь. Боже, не додал моему народу. Вось такім спевам завяршаюць сённяшнюю акцыю пратэсту. Нагадаю, што яна доўжылася ад 12 гадзінаў дня. Удзельнікі акцыі пратэсту выйшлі на вуліцы другі дзень запар, каб выказаць сваю нязгоду з планамі пра падпісанне інтэграцыйных пагадненняў паміж Расіяй і Беларусю. Учора трывала гэтая акцыя цягам 5 гадзінаў і сёння таксама. І удзельнікі былі каля амбасады Расіі, дзе перадалі петыцыю, у якой выказалі свае меркаванні. І вярнуліся сюда на Кастрычніцкую плошчу, каб вось такім чынам закончыць акцыю і прыйсці яшчэ раз сюда. Заклікалі удзельнікаў запрашаць сваіх знаёмых, сяброў, аднакурснікаў прыходзіць сюды 20 снежня, 18 гадзіне, бо менавіта на той дзень прызначана сустрэча двух прэзідэнтаў Расіі і Беларусі, якія плануюць падпісанне міждзяржаўных інтэграцыйных пагадненняў. Ні ўчора, ні сёння гэтыя пагадненні не былі падпісаныя, а таму удзельнікі, арганізатары заклікалі не пакідаць гэтую тэму па-за ўвагай, не пакідаць свае выказванне сваёй пазіцыі, каб прыйсці яшчэ раз яе выказаць. Какой любишь? Какой любишь? Какой любишь? Люблю Беларусь! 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 Сябры! Дорогие сябры! Вялізна дзякую всім вам! Вялізна дзякую беларусам! Давайте попляскаем уладкі тым старэйшым, хто не змог сёння прайсці ўвесь шлях, але быў з намі частку. Дзякуем! Дзякуй беларускай моладзі, якая зараз стаіць на плошчы. Молодь за Беларусь! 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 І дякую велике Господу Богу, який дав нам сьогодні вольне надвор'я, який дав нам сьогодні обістися без хапуна і затримання. Ми віримо, що врешті-решт, поводле волі Божої, тут, у Білорусі, буде незалежна країна. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Незалежність! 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 Слово человеку, який подимав бел-червон-белый стяг по адресе Сторожовская 8 на березе Свисточи, наш легендарный мастак Олесь Марочкин. Добрый вечер, дорогие. Я віншую вас усіх, хто пройшов гэтым колом по наших вулицах, але до Беларусі яшчэ не одно, до сапраўднай Беларусі яшчэ не одно коло мы павінны прайсці. І я ішоў з вами, пасля адлучыўся і пайшоў у майстэрню і вітаў вас бел-чорна-белым сцягам. Дзякую вам усім.
Будзе жыць наша Беларусь, будзем жыць і мы, колькі нам дасць Божа. Жыве Беларусь! Жыве! Дякую великий, Олесь Марочкин! І наприкінці представник той молоді, яка сьогодні йшла увесь час напереді з розтяжкою «Незалежність». Юрась! Привітання, шановні господари! У опошние дни и опошние ночи мне неспокойно спалося, я переживал. У моей голове часто были вершаванные радки, які я написал у паперу. І у підтримку молоді і нашої незалежності я їх зараз зачитаю. Перший вірш називається «Твоя наша незалежність». День святочний, то і отримали. До того готові ми не були і не чекали. Уласную країну, самостойність. У твоих руках есть твоя и наша незалежность. Господар цяпер ты на своей землі. Атрымаў ты, что цаной великой беражи. Думка беларуская над усім, самосвядомость. Дар багацця наша незалежность. Сцяг у руках наш бел чырвона-белы, а на ім з пагоняй гістарычным гербам. Рыцар на шчыце з крыжом, мячом і на коні. Незалежнасць уласную не страці, не згубі. Колькі мы прайшлі гадоў, стагоддзяў, праз якія страты мы прайшлі, няшчасці. Колькі рухаў і пастанняў нашых падаўлення за рэспубліку народную, за Беларусь краіну. Мы цану великую за скарб той заплацілі. Кожнага мы чалавека трэцяга калісьці страцілі. Колькі жыццяў на алтар прынесена свабоды на ахвяру. Каб всё не здарма было, што маем, захаваем. За бацькоў, дзядоў і продкаў нашых у памяць. Зберажэм мы разам, захаваем нашу незалежнасць. Толькі з ёй ты, гаспадар, сваёй зямлі. Не аддай, не здраці, і як жыццё цані. Незалежнасць наша ёсць дар агульны. Маем, чаго не было раней, уласную краіну. Хто б і кім не быў сусед, ці добры, злы, толькі ты адзіны гаспадар сваёй зямлі. Добрым, злым, адкуль-нибудь сусед з ім не гандлюй. Сваёй нашай незалежнасцю агульнай ты не ахвяруй. Бо што цудам раз мы атрымалі ўсе калісьці, раз, другі і трэці атрымаць складана будзе. Памятай заўсёды, ведай, хто ты ёсць. Ты жыхар, грамадзянін краіны Беларус. Толькі ад цябе заўсёды ўсё залежыць. Твоя наша уласнасць, незалежнасць. Сцяг нацыі твой, бел чырвона-белы. Герб продкаў, рыцар на коні, пагоня. Сімвал краю нацыі да неба ўздымі. Гэта край мой, моя незалежнасць, аб'яві. Аминь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Это радки от сердца, дорогие сябры. Я думаю, что каждый из вас переживал нечто подобное. Беларусь — нация поэтов. Пишите верши, пишите посты в интернете. Рихтуемся, выходим за Беларусь 20-го, 18:00. Площадь Калиновского. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Дякую, дорогі сябри. Зараз дома починаємо працювати на 20 снежня. Дякую усім. Вось таким чином мы заканчиваем сегодняшнюю трансляцию. Мы еще не закончим, у нас есть шанс поразмовлять с депутатом Верховного Совета 12 скликания. Павел знает. Павел, сегодня говорка про питание незалежности Беларуси. Вы человек, який, можно сказать, створали эту незалежность, правильно? В Верховном Совете 12 скликания, так? Я 13-та. 13-та. Ці некалі нешта падобнае ў гісторыі Беларусі, новай сучаснай Беларусі існавала, каб паўставала так острае пытанне незалежнасці Беларусі? Ну, было значна горш у 99-м, калі перасменка ўлады ў Расіі ішла, яшчэ частка камуністычнай думы, яна стаўку рабіла на Лукашэнку. Лукашенко ездзіў па рэгіёнам, яму пляскалі ўладкі, стоячы па некалькі хвілін, там Новосибірская акадэмія навук, это ўсё. Ён ужо амаль шапку Манамаха на сябе надзеў. Але ўсё там перамяніліся, схамянуліся, і вот эта саюзная дамова, якая зараз вот, паднятая з-пад сукна, яна вот, не спрацавала тады толькі дзякуючы таму, што Анатоль Чубайс
з Барисом Немцовым схамянуліся, што сапраўды камуністы зрабілі стаўку на Лукашенко, і ён мог там сапраўды трыумфальна здаўшы Беларусь патрапіць у Крым. У Кремль. Пасля таго, як уладу захапілі ў Расіі чекісты, так, то шансаў не стала. І вот эта бадзяга ўся, вельмі добрая кан'юнктура на нафтагазавым рынку сусвет прывяла да ўзмацнення Расіі, і яны зараз настолькі... Спрабуюць падняць падняць на нов, і от яны дайшло да таго, што вайну з Украінай пачалі, адцяпалі Крым. А зараз мэта вот гэтага вот ціску на Лукашенку, гэта значыць прымусіць яго здаць чарговыя актывы паступова. Беларусь ужо фактычна калонія. То бок вы лічыце, што гэта не яго ініцыятыва, а это ціск? Не, ціск. Да вы думаеце, тут бы ён дазволіў бы такую вольніцу? Зараз вот мусяць тыя, ён на іх спадзяецца, щоб сюды выйшла там, калі будзе сапраўды гарачая, да, і сапраўды будзе пагражаць. І ўсе гэныя міліцыі, все, што яны хочуць у Сірыю там ці у Чачню, ці дзе-небудзь туды свае пушачным такім мясам быць. Не хочуць. Ужо звыкліся, ужо выйшла і выросла новае пакаленне пры незалежнасці папяровай. Мы не служым у Расіі, там, дзе расстрэльваюць караулы і ўсё там акунаюць ва ўнітазы. Ну, вы ведаеце, што там творыцца. І ў гэтым плане Лукашенко, як не дзіўна, зараз можа абаперціся толькі на сацыяльна актыўную частку людзей. Іх там 3-5% не болей у любым грамадстве. Яны могуць уратаваць і паставіць на месца этой крамлёўскія галовы. Ці магчыма, што беларускае грамадства можа паставіць на месца крамлёўскай галовы? Ну, калі это дадуць, Лукашенко зразумее, што яго ўлада залежыць ад актыўнасці гэтых мас, таких, хто не боится, хто у душы мае Беларусь, хто за незалежнасць, не просто там сям'і сваёй, там дзетак, чтобы яны там, каго яшчэ дбае і клапоціць дзяржавай Беларусь. Калі яны, эта актыўная меншасць, 3-5% у кожным грамадстве, калі ім мабілізавацца, то яны могуць адстаяць. Іншая справа, што зараз мы ў такім прастрацыйным стане, падобным на такого, вы ж бачыце, колькі прыходзіць. Да летаргічнага сну падобная нават сітуацыя. Ніхто не верыць, я называў гэта ў артыкуле сваім на партызане шизофрэнічнай інтэграцыі, бо адзін гаворыць адно сямашка, той другое, пра сумесныя парламенты, всякую там лухту несуць, да, і потым абвяргаюць. Дайшло да этой шизофрэнічнай інтэграцыі, а насамрэч ідзе паступовая такая кавалкавая здача актываў, то есть эканамічнага суверэнітэту. Тады здалі пад тыя выбары Белтрансгаз трубу, так, газовую. Зараз могуць здаць яшчэ нешта, там Беларусь-Калі ёсць, 2 нафтаперапрацоўчыя, яшчэ нейкія, і даціснуць па валюце. І тады ўжо можна голымі рукамі ўжо яго выкідваць з прэзідэнцкай пасады, з Дроздоў, ставіць свайго любога там. Што для беларусаў, што для нацыі? Дзе ратунак для беларускай нацыі, для беларускай дзяржавы? У нас трэба мабілізавацца, кансалідацыя, трэба чыноўнікам давесці, што 25 гадоў, гэта ж не проста ганьба, гэта сорам. Чалавек звар'яцее, любы, нават нармальны, калі маючы неабмежаваную ўладу, так, распараджаючыся лёсамі найперш чыноўнікаў, тых, хто яму. Ён маім лёсам не распараджаецца, хаця можа там забіць дзе-то як Ганчара, да, ці Булахава. Таксама забіты. Я маю гэта, кажуць, сведчанне тых яго сябраў. Але ж яны найперш у яго служаць, так? Яны ж у небяспецы. Ён туды-сюды, каго ў турму, каго на пасаду, каго там тусуе, туды-сюды. Яны павінны ўсведамляць, што гэта для іх небяспека таксама, не толькі для Беларусі, дзяржавы, так, але і для іх таксама, для ўсёй чыноўнага апарату. Ад іх пазіцыі, каго болей? За Беларусь, за незалежнасць сярод іх, ці тых, хто ўжо гатовы прысягнуць і служыць там імперыі? Я не магу на это адказаць. Трусаў кажа 50 на 50, там, напрыклад, Олег Анатольевич. Я можа і так, можа трохі нас болей. Такая ситуація незразумелая. Дякую вялікі. Это Павел Знавец. Але будем змагацца. Мы недасфармаваная, на жаль, нацыя. Недасфармаваныя беларусы. Мы ўскочылі ў апошні вагон, в адрозненне ад Каталоніі нам пашанцавала. Каталонцам, там, іншым, там, не будем там Басконіі, іншым там шатландцам нават не пашанцавала. Яны дагэтуль, як кажуць, не дзяржавы, да?
де юре, Так, так, а так. частки держав. Так, так. А ми держава, хай паперовая, але держава. Дзякуй вялікі, Павел. Гэта быў Павел Знавец, депутат Верховного Совету 13 склікання, і уже зусім на завяршэнне яшчэ літаральна пару слоў да Вячеслава Севчыка, аднаго з арганізатараў гэтых акцый пратэсту. Вячеслав, сёння тут прагучалі вельмі шмат словаў і ад арганізатараў тым ліку. Аб'яднацца нацыі, народу, грамадству, палітыкам, дзяржаўным уладам і апазіцыі. Што для гэтага трэба, каб аб'ядналася апозиция? До вас, як лідера, одного з лідерів опозиції, як ви лічите? От тут 20-го, каб яны всі прийшли. Ну, я не ведаю, ці будуть вони 20-го, але ж я глибоко переконаний з історії, яка була в Совєтському Союзі, що, звичайно, тюремні камери не всіх об'єдновують. І ось ці дурні спречки, які були, наприклад, на початку Совєтського Союзу, коли були там різні партії, вони були всі зведені репресіями до нуля. Я би просто порадив коллегам своим по оппозиции не дотягивать до камеров, об опираться на белорусский народ, не гублять вот за этот момент, потому что сегодня никто не ведает, об чем 20-го домовится, ці не домовится Александр Лукашенко и Владимир Путин. Я глубоко переконаний, что нельзя ризиковать. Я, між іншим, лічу, що влади зараз себя поводят достаточно разумно, потому что люди уже напридумывали, что здесь Лукашенко это выгодно. Это совсем не так. Просто яны, в адрозненне от наших аналитиков, судовно разумеют, что в шерегу краінаў революции пачыналіся з рэпрэсіі. А гэтай пагадненні, это вельмі, акрамя всего іншого, акрамя кабалы Беларусі і анексіі, это вялікія мільярды даляраў, якія вельмі любяць цішыню, і натуральна яны не зацікаўлены зараз, каб народ прачнуўся і вываліў на улицы, што цалкам магчыма рэпрэсіі можна было зараз правакавана. Таму давайте разам все не аналізаваць сітуацыю. Яна і так зразумела, больш 25 гадоў страшного режима, які знішчае все беларускую. А не отрываться от белорусского народа, отстаивать его интересы. И давайте все разом будем 20 снежня о 18 године на пляце Калиновского. Дякую вялікі. Вам великий дякую и за стрим, и за то, что Белсат наогул есть. Дякую. Дякую вялікі. Гэта быў Вячеслав Севчык, лідар руху «Разам». І я нагадаю, што тэлеканал «Белсат» вёў прамую трансляцыю, 5-гадзінную прамую трансляцыю з Кастрычніцкай плошчы Менску, з акцыі пратэсту супраць падпісання беларуска-расейскіх інтэграцыйных дакументаў. Гэтая акцыя пратэсту доўжылася 2 дні. 2 дні Белсат быў у прамым эфіры. І зараз мы завершаем нашу прамую трансляцыю. Як уже казалі арганізатары, 20 снежня о 18 гадзіне тут адбудзецца новая акцыя пратэсту. Таму сачыце за тэлеканалам Белсат, сачыце за нашымі стрымамі у сацыяльных сетках, праз канал YouTube. А я з вами працавала Катерина Андреева і я, Галина Бакунчик. Мы з вами развітваемся до наступных сустрэч. Давай.